Іван Мележ. З палескай хронікі. Раман «Людзі на балоце». Бацьку, маці, бацькоўскай зямлі. Частка першая. Раздзел першы. Хаты былі на востраве. Востраў гэты, праўда, не кожны прызнаў бы за востраў. Аб яго не плёскаліся ні марскія, ні нават азёрныя хвалі. Навокал адно гніла куп'істая дрыгва, ды моклі панурыя лясы. Вёска тулілася ля берага вострава. Платы агародаў дзе-нідзе забягалі на куп'ёў з болатка. З другога боку, на поўнач, балоты крыху адступалі, дорачы людзям пясчанае поле. Адступалі балоты і на заходнім баку, дзе рунелі ці жаўцелі да краю лесу палі, таксама скупыя, няўдзячныя, хоць у іх глебе і было менш пяску. З поўдня балоты зноў падбіраліся да саламяных замшэлых радоў стрэх, але ў гэты бок ішла найбольш сувязь са светам. І тут па дрыгве была намошчана дарожка. Што это за дарожка? Можна меркаваць хоць бы з таго, што ездзілі па ёй смела толькі ў маразы, калі і непралазная твань навокал рабілася цвёрдая, як ток, ці ўлетку, калі дарожка перасыхала. Большую частку года востраў быў як бы адасоблены ад іншых вёсак і мястэчак. Нават у непаганыя дні рэдкія газеты ці лісты ад сыноў і братоў дабіраліся сюды ў паляшуцкай торбе нялёгка. Каму было прыемна лазіць па гразі без вельмі важнай прычыны, але і гэтая нямоцная сувязь са светам пры кожным зацяжным дажджы лёгка рвалася. Восенню ці вясной яна перарывалася на цэлыя месяцы. Багна, што страшна разбухала ад слоты разводдзя, адразала востраў ад свету мацней, чым гэта маглі б зрабіць абшары вадзянога прастору. Многія дні людзі жылі, як на плыце. Які злая нягода адарвала ад берага і занесла ў мора, трэба чакаць адно, калі спадарожны вецер ці лёс зноў падгоніць да зямлі. Але такое становішча тут не палохала. Людзям на востраве яно здавалася зусім звычайным. З усіх бакоў блізка і далёка ведалі яны такія ж самыя выспы сярод бясконцых багнаў, дзікіх зараснікаў, што разлегліся на сотні вёрст з поўначы на поўдзень і з захаду на ўсход. Людзям тут трэба было жыць, і яны жылі. Аднастайныя нудныя дажджы, што месяцамі лілі на мокрыя стрэхі, сцюдзёныя вятры, што люта білі ў замерзлыя вочкі шыбы завеямі, цёплае сонца, што ўставала ў пагодныя дні над купамі алешніку. Всё бачыла гэты востраў заклапочаным у няспыннай штодзённай руплівасці. Людзі заўсёды чым-небудзь былі заняты. Уранку і ўвечары, летам і зімою, у хаце, на двары, ў полі, на балоце, у лесе. Жылі ўжо курані і ў гэту чэрвеньскую рань. Калі сонца выпырснула першае праменне між вяршынь церамоскага лесу, з каміноў на куранёўскіх стрэхах віліся ціхія ранішнія дымочкі. У расчыненых хлявах там і тут чулася цырканне малака ў даёнкі, лагодныя строгія покрыкі жанчын. У некалькіх дварах гукі гэтыя перабіваў чысты, працавіты клёкат жалеза аб жалеза. Касцы ладзілі, адбівалі малаткамі косы, рыхтаваліся ісці на балота. На пустой вуліцы з торбай цераз плячо, ніжучы босымі нагамі цёмны след над пабеленай расой траве, ішоў, размахваў доўгай вяраўчанай пугай яшчэ санлівы хлопец-пастух. Ён час ад часу звонка ляскаў пугай і аднастайна хрыпата пакрыкваў: «Каровы! Каровы! Каровы!» Голас яго пасля сну быў нямоцны, высільвацца яму не хацелася, і ён як бы памагаў сабе лянівым, але звонкім ляскам пугі. Вароты на вуліцы хутка расчыняліся, каровы павольна, са шляхецкай паважнасцю сыходзіліся ў статак, які багацеў рыкам, пярэсціўся, шырэў на ўсю вуліцу. Калі ён дайшоў да краю сяла, з апошняга двара высунулася рудая з белай лысінкай карова, якую падганяла чарнявая дзяўчына з дубцом. Далучыўшы карову да статка, дзяўчына з дубцом подбегам вярнулася ў хату, але не выпаўз яшчэ статак з вуліцы, як яна ўжо з драўляным вядром у руцэ паявілася зноў на двары. Яна падышла да зруба калодзежа, які другім бокам выходзіў на суседні двор, бразнула, начапіла дужку вядра на крук вочапа, журавель варухнуўся, падаўся вочапам да вады, задаволена, радасна зарыпеў. Набраўшы вады, дзяўчына ўжо звыкла намерылася пацягнуць вочап і раптам адумалася, аслабіла рукі. Нахіліўшыся больш над калодзежам, прытрымліваючы рукой вочап, каб не вагаўся, стала глядзець уніз, чакаць, калі вада супакоіцца. Яна хацела, мусіць, паглядзецца в ваду, але з хаты раптам пачуўся нездаволены крык: «Ганно, дзе ты, нячыстая сіла? Я зараз нясу уже!» Дзяўчына заспяшалася, хутчэй зняла вядро з вочапа і, разліваючы на пясок ваду, падалася к хаце. На суседнім двары каля хлява завіхаўся пры калёсах барадаты, палатнянай доўгай сарочцы дзядзька, квачом з дзёгцем, што масляна пабліскваў ад сонца, мазаў восі. Поблізу яго, прывязаны да плота, стаяў нязграбны галавасты конь, ляніва штосьці шукаў у траве. У двары, што быў за гэтым, жанчына несла зелле свінні і падсвінку, якія рохкалі і вішчалі так прагна, што віск іх на час заглушыў усе іншыя гукі куранёўскай раніцы. «Ціхо! Няма на вас угамону!» — крыкнула на іх жанчына, падаючы спажыву, на якую свінні адразу накінуліся, душачыся, адпіхваючы адно аднаго і кусаючыся. Асабліва лютавала худая свіння, і жанчына пашукала вачыма дручка, каб супакоіць яе і адагнаць ад падсвінка. Але дручка не было. Яна злосна таўханула свінню парэпанай нагой, прыгразіла: «Ось я зараз цябе!» З кожнай хвілінай курані ўсё больш поўніліся людскімі галасамі, людскім рухам. На адным двары маці клікала сына, на другім плакала, залівалася слязьмі не ў час разбуджанае дзіця. У двор каля ліпы пажылы чалавек уводзіў з пашы каня, з двара насупроць выганялі парасят, і ішло за імі пакорлівае мурзатае дзіця, як старое, угінаючы плечы. Такі час з хаты, недалёка ад той, дзе дзяўчына брала ваду, выйшаў на ганак, пацягваючыся, хлопец з пахмурнымі заспанымі вачыма, з калматай, не то русявай, не то цёмнай чупрынай, з упартымі губамі. Маці пашкадавала будзіць яго раней, але і цяпер прачынацца яму было нялёгка. Калі яна будзіла, у галаве некаторы час мяшаліся і малюнкі перарваных дзіўных відовішчаў, і словы маці, і назойлівы бусліны клёкат. Жмурачыся ад сонца на ганку, Васіль успомніў пра гэты клёкат, паслухаў. Хтосьці блізка адбіваў касу: клё, клё, клё. У галаве варухнулася абыякавая думка, што гэта і быў той клёкат, які ў дрымоце здаўся за бусліны. За гэтым на памяць прыйшлі яму словы, якімі маці будзіла: «Встань, сынок, встань, бо ўсе всталі, позна будзе». Ён зірнуў на сонца, дзе яно, нізка ці высока, і на момант аслеп ад яго бляску. Ён, было добра прыкметна, адразу як бы ажыў, занепакоіўся. Сонца ззяла яму здалося высока. Не разбудзіла па-людску, калі ўсе ўставалі, падумаў нездаволена, нават узлавана пра маці, і тут жа заклапочана падаўся з ганка. Каня трэ хутчэй прывесці, а то выберася пазней за ўсіх цераз ету матку. Сорам будзе. Ён подбегам падаўся да ўзболатка, дзе пасціўся перад алешнікам спутаны конь. Калі ён уехаў зноў на двор, убачыў сутулаватага жоўтай лысінай дзеда Дзяніса, які корпаўся пры калёсах. Дзед колькі дзён таму, ловячы рыбу, вымак і прастудзіўся. Учора пластам ляжаў на печы, а сёння, на табе, таксама падняўся. Мо, Паправіліся уже, кінуў Васіль, саскочыўшы з каня. Э, паправіўся, панура пакруціў галавой дзед. Тым часам як дзіця якое першы раз устало. Так леглі б пайшлі. Улежаш тут у етакі дзень. Дзед правёў худой рукой под пузам коня. Наеўся непагано, наеўся. Васіль прывязаў коня да падмазаных яшчэ учора з вечара калёс і вайшоў у хату. Маці стаяла пры печы, варушыла ў ёй качаргою. Пачуўшы сына, не азіраючыся, стала завіхацца хутчэй, і Васілю ад гэтага маўклівага знаку матчынай увагі і пашаны да яго стала весялей. Ён, аднак, не паказаў, што заўважыў гэта. Чаму тут здзіўляцца, калі ён ужо не хлапчук, які там, а гаспадар? Кінуў ёй дзелавіта: «Збірайся, чарнушкі ўжо едуць». Ён вярнуўся ў каморку, зняў адбітую дзедам касу, паспрабаваў, як вучыў чарнушка, ногцем вастрыё, хоць гэта ён ужо рабіў учора некалькі разоў, выцягнуў з-пад палацяў лапці і стаў абувацца. Володька, малы бялявы брат, што спаў на палацях, раптам заварушыўся, расплюшчыў вочы, зірнуў на Васіля і мігам ускочыў. «Вась, а Вась, і я!» Васіль прамовіў: «Ляжы ты, нуда, чо ўспёрся ні свет ні зара? Вась, возьми мяне з сабою, трэба ты мне. Ну, возьми!» Дарэмна Володька чакаў адказу, пазіраючы на брата вачыма, якія прасілі і малілі, ніяк не хочучы верыць у братнюю чэрствасць. Васіль маўчаў. Ён быў непахісны. Абуўшыся, Васіль заклапочана пашаргаў хату, па-ранейшаму нібы не заўважаючы брата, што як прывязаны патупаў след. Калі маці падала на стол аладкі і нават, дзіва, скавародку з салам, Володька амаль не аддаў гэтаму ўвагі, па-ранейшаму чакаў: «Ну, вось!» «Дай тым часам паесці чалавеку», — сказаў дзед, які ўжо гарбата сядзеў каля стала, нічога не браў у брод. «І сам еш. Глядзі, от», — ласкава прыступілася маці. Яна знарок паклала перад Володькам аладку і кавалачак рудога сала, зірнуўшы на якое, Володька не ўтрываў і на час адстаў ад брата. Маці падала яму яшчэ кавалачак, дадала некалькі ласкавых слоў, і сэрца малога палагодняла ад гэтай дабраты, але неўзабаве яму давялося адчуць, што гэтая матчына дабрата была ўсяго-на-ўсяго хітрасцю, бо ледзь толькі Володька пад'еў, маці мякка, ласкава сказала: «Ты, сыночак, будзеш з дзедам, хату пасцеражэш, ды глядзі добранько. Всё добро тут на вашых руках, не дай бог што-небудзь учыніцца, згалеем зусім». «Я на балото хачу», — заявіў упарта малы. Выціраючы аладкай сковородку, Васіль жорстка кінуў: «Мала, што ты хочаш». З якой зайздрасцю і непакоем пазіралі Володькавы вочы, як каля хлява запрагаў старэйшы брат рудога гуза, пагрозна пакрыкваючы, як дзед укладваў касу, як маці прывязвала торбу з харчамі, абгортвала ўкінутай у воз травою дубовую беклашку з вадой. Сачыў малы то за маці і дзедам, то за братам, нахмурыўшы шаўкавістыя, выцвілыя на сонцы броўкі, ніяк не мог паверыць у чалавечую бессардэчнасць, чакаў з тайнай надзеяй жаданай перамены. Васіль тузануў вераўчанымі лейцамі гуза, і калёсы паволі пакаціліся па двары на вуліцу. Тут Васіль азірнуўся. На ўсёй вёсцы, амаль каля кожнай хаты, стаялі калёсы, касцы, жанчыны і дзеці. На ўсёй вуліцы было на рэдкасць людна, яна ўся жыла добрай чалавечай заклапочанасцю. Маці чамусьці яшчэ раз забегла ў хату, потым сказала дзеду, каб ён не высільваўся, пайшоў лёг, стала наказваць Володьку, што яму трэба і чаго не можна рабіць, каб быў пры хаце, каб слухаўся дзеда, каб не дурэў з агнём. І Володька адчуў, што апошнія яго надзеі прападаюць. «Не хачу», — адказаў адным словам Володька. «А е таго во. Хочаш?» — памахаў яму пугай брат. Володька толькі яшчэ больш нахмурыў бровы. Маці ж усё не траціла надзеі дамовіцца па-добраму. «Я табе кулеш у чыгунку у печцы паставіла, смачны, з малаком, а ў прыпечку яечку возьми, можаш узяць». «Едьце бо», — сказаў дзед, — «угаворваюць, ей бо, як пісара валаснога». Маці падабрала даматканую сваю спадніцу і звычна села на калёсы, спусціўшы з драбінак босыя парэпаныя ногі. Дак глядзіш, каб пільнаваў добра, бо ўвечар я прыеду. Володька, здаецца, нічога не хацеў слухацца, ні матчыных добрых слоў, ні дзедавай строгасці, ні братавай пагрозы пугай. Ледзь калёсы рушыліся па вуліцы, ён, набычыўшыся, падтрымліваючы рукой штонікі, што спадалі, маўкліва падаўся ўслед. «Вярніся, не слух!» — пачуў ён дзедаў загад, але і не падумаў спыніцца. Володя ведаў, што дзед не любіў непаслухмянасці і што маці таксама не дай бог увесці ў гнеў, але яму так хацелася ехаць на балота, што і страх не ўтрымліваў. Володька адно для бяспекі трымаўся наводдаль ад воза. Калі калёсы прыпыніліся і брат паказаў, што збіраецца саскочыць, малы адразу стаў таксама гатовы да ўсяго. Васіль пагразіўся: «Толькі пайдзі ўслед». Калёсы спыняліся яшчэ разы тры, і кожны раз то маці, то брат загадвалі вярнуцца, не на жарт абяцалі набіць, і, можа, Володька адолеў бы сваё вялікае хаценне, калі б не ўбачыў, што на другім возе, які выехаў услед сяла, сядзіць разам з бацькам яго найбліжэйшы прыяцель, супольнік ва ўсіх шкодах Хведька. Гэта надало Володьку жорсткасці, і ён яшчэ смялей кінуўся за калёсамі. «А, — закрычаў, душачыся слязьмі ён, — возьмите!» Маці злезла з калёс. «Вярніся, ідзі дамоў, чуеш?» «Не пайду». «Не пойдзеш?» Праз некалькі хвілін ён ляжаў на мяккай ралі між кусцікаў бульбы блізка ад дарогі. Узлаваная маці моцна і гучна пляскала яго па голых паружавелых палавінках. «Вернешся? Вернешся? Вернешся?» Володька, рыючы лбом пульхную зямлю, выў роў ад болю, ад крыўду, ад злосці, але не гаварыў нічога. Маці пайшла ад яго, так і не дачакаўшыся хоць слова. Седзячы ў бульбоўніку, ён цераз завалоку слёз зверавата пазіраў, як яна ішла да воза, як села і паехала, грозна глянуўшы на яго. «Кеп ты, кеп табе немач!» — кіпела ў ім неўтольная злосць. Паўз малога па дарозе ехалі і ішлі мужыкі, і амаль кожны падсмейваўся з яго бяды: «Ну што, усыпалі?» Гэта распальвала яго крыўду, невясёлы, адзінокі і, як мала хто ў свеце, няшчасны. Пацёгся ён дамоў, пацёгся цераз бульбоўнік, цераз агароды, толькі б нікога не сустракаць, нікога не бачыць. Калёсы, на якіх сядзелі Васіль і маці, ужо ўязджалі ў лес. Пасля поля тут было ад гушчыні маўклівых, нібы прытоеных хмурных хваін, цемнавата і сыра, хоць лясок і рос на пясчаніку. Ранішняе сонца чырвоніла хвойнік угары, яшчэ не магло прабіцца да нізу, да зямлі, і на рэдкай траве тут мутна трымалася раса, а на пяску значыліся вільготныя цемнаватыя плямы. Не зважаючы на расу і сырасць, адчувалася ўжо набліжэнне дзённай задухі. «Душно будзе», — сказала маці. Неўзабаве яны дагналі чарнушкаў. Можна было б ехаць за імі, аддаючы знак пашаны дзядзьку Цімоху, як старэйшаму, і, можа, у іншых абставінах Васіль так і зрабіў бы. Але побач з дзядзькам сядзела задзіра Гануля, яго дачка, Васілёва равесніца. Гэтая задзіра ў апошні час Васілю проста жыць не давала. Пры кожнай сустрэчы, калі б не трапіўся ён, смяялася ці нават здзеквалася з яго. От жа толькі пазаўчора пры ўсіх абсмяяла: «Васіль, а чаму это ў цябе вочы не адзінакія? Адно як вада светлая, а другое як желудок. І валасы он ззаду як не чорныя, а спераду рудзенькія, як у цяляця рабога». Стаяла і рагатала пры ўсіх. Каб няпраўду сказала, яшчэ б нішто, а то ж праўда ўсё, розныя вочы, як на грэх, і валасы ад сонца наперадзе зарудзеліся. Всё нелюдскае нейкае. Ці ж мог пасля ўсяго гэтага Васіль паслухмяна цягнуцца за чарнушкамі? Ледзь маці ўправілася сказаць дзядзьку Цімоху, што мусіць будзе задуха, як Васіль, тузануўшы гуза лейцамі, чапляючы калёсамі за нізкае галлё падлеску, порстка аб'ехаў чарнушкаў, пакінуў ззаду. Ён знарок не паглядзеў на Ганну, але, не пазіраючы на яе, Васіль адчуваў сябе ў поўнай меры шчаслівым. Вось як ён абступіў яе задзіру. Хто яна гэта ганарліўка, якая так абыходзіцца, нібы яна не толькі нараўне з ім, а бог ведае што. Каб яна была і праўда кім-небудзь асаблівым, тады патрываць можна было б. А то ж хто? Ну, усяго бацькава дачка. І гэтак абыходзіцца з ім, з чалавекам самастойным, гаспадаром. Што ж, ён паказаў ёй. Тут, калі Васіль быў увесь напоўнен слодыччу адплаты, стары, вельмі пацёрты хамут раптам разышоўся, і аглобля зашоргала па рудых гузавых нагах. Васіль трывожна заскочыў, нічога страшнага не было, проста парвалася супоня. Васіль хутчэй звязаў парваныя канцы, але калі паспрабаваў, пацягнуўшы з усей сілы, ці моцна завязаны вузялок, то і разышоўся. Прыйшлося зноў завязваць. Калі, паружавеўшы ад натугі, сцягваў супоню на хамуце, побач зарыпелі калёсы дзядзькі Цімоха. Што такое? Супоня, зараза! Гануля весела зіркнула. Ён супоню дома забыў. Васіль ад такой абразы аж перастаў сцягваць хамут. Калёсы дзядзька Цімоха, а на іх і дзядзька Хведька і здаволеная Гануля прайшлі паўз Васіля і сталі пакрыху аддаляцца. Ну, ты знаеш, Васіль не ведаў, што сказаць. У чужое проса не ўтыкай носа. Ён прамовіў гэтыя словы ціха, больш для маці ды для сябе, каб супакоіцца. І наогул, хіба добра было б яму, няхай маладому чалавеку, але ж мужчыну і гаспадару, старшаму ў сям'і, звязвацца з нейкай дзяўчушкай. Але ні слова, ні думкі гэтыя не вярталі яму спакою і раўнавагі. Васіль ехаў цяпер пануры, паглыблены ў свае думкі. Ён наогул быў схільны да развагі, не любіў вельмі адкрываць сваю душу, асабліва калі ў ёй варушыліся думкі невясёлыя і нядобрыя. Пахістваючыся, крыху горбячыся, хмурачы яшчэ дзіцячы лоб, ён міжвольна прыгадваў, дзе і калі яна казала што-небудзь крыўднае, думаў, як аддзячыць ёй. У думкі гэтыя хутка ўпляліся іншыя, спачатку пра старую, патлелую зямлі супоню, стары хамут, потым пра небараку Гуза, якога калісьці кінулі балахоўцы, не маючы на яго, мусіць, ніякай надзеі. І праўда ж, конь тады дадыхаў, і не было веры, што ён яшчэ ўстане на ногі. Колькі з ім папаваждаліся, каб падняць зноў. Ён устаў, але як няўпэўна ходзяць па зямлі слабыя яго ногі. Што ж з яго карысці з такога каня, які не мае сілы? Калі б быў у Васіля хоць такі канёк, як у чарнушкі, таксама не бог ведае што, не раўня таму, якога прывёў стары Корч з мазырскага кірмашу зімою. А ўсё-такі конь як конь, аснова. Дарога пачала паніжацца, і сыпкі пясок яе змяніўся мяккім, падатным, забалочаным грунтам, на якім вырэзваліся дзве чорныя вільготныя каляіны. У каляінах часта віднеліся вылузганыя жылы карнявішчаў, было многа ям, і калёсы амаль увесь час падскоквалі, моцна хісталіся з боку на бок. Камлі дрэў часам сунуліся паўз самыя драбінкі, і маці перасцярожліва схавала ногі ў воз. Васіль жа сядзеў па-ранейшаму, час ад часу нібы ў гульні, перакідваючы ногі цераз драбіны. Турботы было не толькі нагам, але і рукам. Вакол хмарамі звінелі, апаноўвалі асатанелыя камары, амаль безупынна даводзілася адмахвацца ад іх, біць. Маці закрыла хусткай ледзь не ўвесь твар, падкурчыла ногі, але ратунку і так не было. Камарэча даставала, цераз вопратку залазіла ў рукавы, за каўнер. Гуз адбіваўся, адбіваўся хвастом, галавой, не вытрымаў, патрухаў у подбег. Але гэта не памагло, і ён зноў пайшоў, круціў хвастом, матляў грывай, стрыг вушамі. Лес тут быў зусім іншы, як на пясчаніку. Рослыя, з чорнымі, быццам абпаленымі камлямі, з дзіўна паточанай карой, старыя алешыны танулі знізу ў густым балотным разнатраўі, у маладой пораслі алешын, у гнілым, асклізлым ламаччы. Алешнік вельмі часта мешаўся з лазняком, што рос моцнымі дружнымі купамі, уздымаючы ў лясны прыцемак шызыя кучары пераплеценага галля. У лесе буяла мноства злой палючай лясной крапівы, што дзе-нідзе ўздымалася загонамі ў чалавечы рост. Глядзі ты, колькі выперлася яе, я ты поскудзі. Мімаволі праплыло ў галаве Васіля, і якая, як каноплі. З-за павароту ён зноў убачыў наперадзе чарнушкавы калёсы, белую Ганніну хустачку, і думкі яго вярнуліся к дзяўчыне. Я таго табе не забуду. Пабачыш. Калі Васіль пад'ехаў да сенажаці, Чарнушка ўжо выводзіў за глобель распрэжанага каня. Хведька, прысеўшы наўколенцы, штосьці зацікаўлена разглядаў у траве, а Ганна перакладвала пад калёсы біклажку. Васіль знарок адвярнуўся, каб не глядзець у яе бок, але міма яго ўсё ж не прайшло ні тое, што яна рабіла, ні тое, як яна зірнула на яго. Зірнула з усмешачкай, і Васілю здалося, што з яе язычка зноў сарвецца штосьці кплівае, крыўднае. Яна помаўчала. «Васіль, а мо тут станем?» — прамовіла маці. «Разам з імі, мясцінка, глядзі, якая». Надзелы Чарнушкаў і Васілёвай маці былі побач. Васіль у іншы час так і зрабіў бы, як казала маці. Это было зручна і выгадна. Спакайней было б і за коні, і за калёсы, за якімі назіралі б і Чарнушкі. Але сёння сын панура заўпарціўся. Мясцінка як мясцінка. Ён суняў каня далей, крокаў праз 30, ля куста маладога арэшніку. Азірнуўся, акінуў позіркам даволі вялікае, акружанае з усіх бакоў лесам балота. На балоце там і тут кучаравіліся кусты лазы, якія дзе-нідзе зрасталіся ў цэлыя астраўкі. Але Васіль не даў ніякай увагі гэтым астраўкам, яго больш зацікавіла, што на балоце яшчэ было многа вады, часам цэлыя разводдзі. Вада была і на яго надзеле. Чорт бы яе пабраў, падумаў Васіль. Пры ўзлесках амаль усюды стаялі калёсы, завіхаліся людзі. Нямала людзей было і на балоце, ужо дзе-нідзе касілі. Стрыножыўшы гуза, Васіль пусціў яго пасвіцца, вярнуўся к калёсам і выцягнуў касу. Ён развязаў анучку, абгорнутую вакол нажа касы, і, ускінуўшы касу на плячо, перапоўнены гонарам, стрымана, паважна, падаўся да сенажаці. Маці, маўклівая і паслухмяная, пайшла ўслед за ім. «Тут, нашае адсюль і унь датуль, дзе калок», — сказала яна. Яна магла б і не гаварыць гэтага, бо Васіль і сам ведаў свой надзел. Відаць, ёй проста было няёмка стаяць каля сына. Васіль заўважыў на яе твару, у складцы родных губ, выраз нейкае шкадаванне вінаватасці і строга прамовіў: «Знаю». Ваткнуўшы канец кася в мяккую зямлю, трымаючы моцна рукой тупы край касы, Васіль стаў мянташыць. Адмахнуўшыся ад камароў, коса зірнуўшы на Чарнушкаў, убачыў, што Цімох яшчэ корпаецца каля воза, і задаволена падумаў, што пачынае раней. Расставіўшы па-мужчынску ногі, моцна ўпінаючыся ў грунт, ён размашыста правёў касой, і трава шыркнула, паслухмяна лягла злева акуратнай купкай. Ён правёў другі раз, трэці, трава злева стала выцягвацца ў вільготны зялёны рад. Хутка ногі яго ступілі на пакошу. Перад ім быў ужо лапік чыстага, скошанага ім. Хто это казаў, што ён яшчэ зялёны касіць, што яму быццам кашы яшчэ многа трэба? Кашы, можа, каму-небудзь і трэба, толькі каму іншаму, але не яму, не Васілю. Праўду кажуць, што касіць Справа не абы якая, мужчынская справа, тут трэба і сіла, і спрыт, умець трэба. Але у Васіля ўсё гэта ёсць. Глядзіце, як ладна шыркае ў яго каса, як кладзецца даўжэй рад. Шырк, шырк, згодна прамаўляла ў лад Васілёвым думкам каса. Ён адчуваў, што ззаду стаіць маці, пазірае ўслед, ласкава і гордая, і ад гэтага ў руках і нагах сілы быццам большала. Разам з маці, акрамя яе, ён адчуваў за спіной яшчэ адну істоту, зусім іншую, чым маці, кплівую і нядобрую, якая, можа быць, таксама сочыць за ім сваім падсцярожлівым позіркам. Што ж, няхай сочыць, яму гэта ніяк не абыходзіць. Васіль заўважыў, што дзядзька Цімох таксама пачаў павольна, мерна махаць касою. Ён ідзе паціху, крыху горбячыся. Васіль таксама крыху прыгорбіўся, так ходзяць усе сталыя людзі. Убачыўшы, як дзядзька ідзе, успомніў, што галоўнае пры касьбе не спяшацца, не высільвацца, каб не змарыцца да пары. Задумаўся, не асцярогся, і каса знянацку з усяго маху ўрэзалася ў нешта цвёрдае. Купіна, каб яна правалілася. Васіль хутчэй выцягнуў касу і коса зірнуў да чарнушкаў, ці не заўважылі. «Што там, Вась?» — адгукнулася маці. «Нічога», — ён сказаў рэзка, нездаволена, спагнаў на ёй прыкрасць. Няхай не крыўдзіцца, няма чаго стаяць ды глядзець, калі чалавек заняты. Маці нібы здагадалася пра яго думкі. «Я пайду к каню. Памагай табе Бог». Яна перахрысціла яго, блаславіла і, уздыхнуўшы, пайшла к калёсам. Васіль, не нагінаючыся, каб не паказаць, быццам нешта здарылася, агледзеў касу і супакоіўся. Каса была цэлая. Ён зноў правёў па траве. Каса ішла добра, як і раней. Касіў ён цяпер асцярожней, сачыў за куп'ем, якое пачынала трапляцца ўсё часцей і часцей. Трава была тут небагатая, найбольш асака. Эх, удзялілі дзяляначку, раз туды іх, падумаў ён і ўспомніў, як крыўдавала маці, вярнуўшыся дамоў пасля падзелу. Ведама, адна без чалавека, няма каму пастаяць. Нічога. Я-то апошні раз, цяпер я возьмуся. Няхай паспрабуюць зрабіць яшчэ так. Праўда, у чарнушкі таксама надзел не лепшы. Што ж, ён сам вінаваты, ціхі занадто. Яму хоць палец у рот пакладзі. Няхай сам аббіваецца, калі такая ўрода. А Васіль не дасць, каб клалі палец у рот, не дапусціцца. Нагам стала мокра. Спачатку вада толькі чулася, дзе па сталы ўціскалі пакошу, потым стала хлюпаць між куп'я. Неўзабаве Васіль ужо увайшоў у ваду, якая абступіла, нібы нанова абгарнула ногі. Анучы ўраз прамоклі, калошыны знізу таксама сталі мокрыя, і ногі зрабіліся важчэйшыя, быццам самі набраклі вадою. Ад намоклай тканіны ногі першы час, пакуль не прывык крыху, непрыемна казытала. Але Васіль амаль не звярнуў на ўсё гэта ўвагі. Хадзіць па балоце даводзілася ўжо нямала, і па сталах, і без пасталоў, і ўсе такія дробныя прыкрасці здаваліся звычайнымі. Горш было тое, што скошаны рад цяпер лажыўся ў ваду. Трэба будзе зграбаць у вадзе, несці на сухое і раскідваць там, каб прасохла. Столькі лішняга клопату. Во што добра, вада цёплая. Не студзіць ног, не гоніць дрыжыкаў па целе, як у іншыя дні ўвосень або зімою, калі ад халодных мокрых ануч аж дух займае. Цёплая вада і дзякуй Богу. Ідзі, хлюпай па сталамі, вядзі касой мерна, роўна, справа налево, справа налево. Праўда, трохі цяжэй стала ісці. Касу трэба амаль увесь час трымаць на весу, многа вады. Касіць тут не тое, што на сухім месцы. Запытай любого куранёўца, ён табе скажа, што мокуць чортава месца, гіблае для касца. А чаго яе етую сенажаць так завуць, мокуць, падумалася Васілю. Хіба ж толькі таму, што недалёка сяло, якое называецца Мокуць. Пэўна, каб сухо тут было, то на сяло не паглядзелі б, далі б лугу мянушку не такую, а так от мокуць і мокуць, мокрае, гіблае месца. Часам Каса чапляла ваду, уздымала, раскідвала пырскі, яны разляталіся, весела паблісквалі на сонцы. У вадзе каса шыркала інакш, як без вады, гушчэй, важчэй, працяжней. Всё мацней угравала. Пот мачыў цвёрдыя двух колераў валасы, поўз на лоб, абпалены сонцам, засцілаў вочы, цёк на кволыя, яшчэ амаль дзіцячыя грудзі, прыклейваў да спіны ўшчэнт змакрэлую сарочку. Каса станавілася ўсё цяжэйшая. Рукі наліваліся ўтомаю, балелі ў локцях і плячах, слабелі, нагам было млосна. Млосць расплывалася і па ўсім целе. Хацелася сесці. З цягам часу жаданне гэтае не толькі не адыходзіла, а ўсё мацнела. Сесть хоць на купіну, хоць у ваду пасядзець, трохі адпачыць, а там можна зноў стаць, зноў ісці. Але Васіль не сеў. Ён трываў. Это было ўжо не ў навіну цярпець, адольваць стому, адганяць прываблівую спакусу пагуляць, паленавацца. Зялёны гэты хлопец ужо з найпершае маленства адчуў, што жыццё не вясёлае, бесклапотнае свята, а найбольш доўгі і клопатны будзень, што трэба цярпець. З усіх мудрасцей жыцця ён, як адну з найпершых, уведаў: трывай, цярпі. Усім цяжка бывае, все церпяць. Цярпі ты. Этаму яго вучыла маці, вучыў небагата і немалы горкі вопыт. Ён цярпеў, аблізваў салёны пот з губ, выціраў валасы, выцягнуў ніз сарочкі са штаноў, каб ветрык мог дайсці, астудзіць. І ўсё ж, якая цяжкая была цяпер каса! Як цяжка было адганяць млосць і слабасць у руках і ў нагах, і як хацелася сесці. Проста дзіва! Ужо ні пра што не думалася, ні пра тое, дзе цяпер дзядзька Цімох, перагнаў ці не, нават пра тое, што вось ён, Васіль, не зялёны, а сталы чалавек, гаспадар. Толькі калі знямогся зусім, калі дрыготкія бяссільныя рукі апусцілі страшэнна важкую касу і не маглі ўжо скрануць, уваткнуў касё ў купіну, падаўся да калёс. Ішоў важка, павольна, цягнучы ногі, што хлюпалі ў цёплай вадзе. З выгляду это быў падлетак, худы, даўгарукі, з тонкай шыяй, а па хадзе, па прыгорбленай постаці мужчына. Васіль ішоў нібы напіцца. Маці, завязаўшы хустку па-дзявочы, як касынку, камары ўжо не назалялі, горача зграбала траву, а бярэмкамі на граблях зносіла на сухое, з травы цякла вада, і маці старалася трымаць аберэмак і граблі перад сабою. На сухой пакошы ўжо было крыху разасланай травы. Кінуўшы траву, яна зірнула на яго, і Васіль заўважыў, як на твары яе з'явілася шкадаванне. Хмурная страсянула мокрую спадніцу. Перадыхні, паляжы вунь там, у цяньку, управімся, нідзе не дзенецца трава етая. Калі ён паваліўся ў траву каля воза, нахілілася, пяшчотна пагладзіла па галаве. Пад вечар стары Чарнушка і Васілёва маці сабраліся ў сяло. Маці трэба было ехаць, каб накарміць Валодзьку, падаіць карову, дагледзець гаспадарку. У Чарнушкі ж дома была хворая жонка. Хведька і Ганна засталіся начаваць на лузе. Заставаліся тут і беклашка, і каса, і латаная світа, на што ж вазіць туды-сюды без прычыны. Трымайся каля Васіля, наказаў Чарнушка дачцэ, сеўшы на калёсы. І ты, Васіль, глядзі за імі. Дзеўка яна, дзеўка. І малое. Маці, здаволеная тым, што Чарнушка ўзяўся падвесці, ахвотна падтрымала: Жывіце дружненько. Васіль прамаўчаў, але калі калёсы схаваліся ў лесе, ён адчуў, што нічога горшага, як застацца аднаму з Ганнаю тут, нельга было б і прыдумаць. Лепш бы і ён паехаў дамоў, чым вярэдзіцца тут з ёю. Васіль знарок паказваў, што быць з ёю яму як кара. Ганна сціпла маўчала, але яму бачылася, што яна таксама не рада такому таварыству. Стаяць, маўчаць з ёю было як ні з кім не ёмка. Васіль не вытрываў, Паказваючы, што ў яго поўна галава клопатаў, раптам рынуўся да Гуза, які стаяў каля арэшніку. Хлопец звадзіў каня да азярца, амаль ушчэнт заросла асакою, напаіў. Да азярца было з вярсту, і, пакуль вярнуўся, на балота леглі першыя поцемкі. Павеяла сырасцю, стала халаднавата. Наводдалек у лазе пачаў збірацца туман. «Жывіце дружненька», — успомніў Васіль матчыны словы, убачыўшы Ганну, якая штосьці гаварыла брату. «Дружненько, і скажа ей богу». Ён падумаў, што будзе трымацца свайго воза і туды, да Чарнушкаў, больш не пойдзе. Але прыбег Хведька: «Дядзечко, хадзем к нам». «Чаго я то?» Васіль няветліва адвярнуўся. «А агеньчык раскладзем». Васіль пастаяў, зрабіў выгляд, што заняты, развязаў торбачку, стаў перабіраць у ёй, нібы чагосьці шукаў. Думаў, што малы не стане чакаць, але той не адыходзіў, сачыў за кожным яго рухам. Што з ім зробіш? Васіль сярдзіта пажаваў скарынку, завязаў торбачку, накінуў на плечы світку. «Ну, у нас є запалка», — радасна паведаміў Хведька, забегаючы наперад Васіля. Ганна ўжо раскладвала агонь сама. Кволы агеньчык, перад якім яна ляжала наўколенцах, ледзь-ледзь жыў. Ён быў такі немачны, што не мог запаліць нават жмуток сухога сена, які трымала над ім дзяўчына. Амаль прыпаўшы тварам да агеньчыка, нібы ў паклоне, старалася вярнуць Ганна яму жыццё, дзьмухала, падтрымлівала, а ён тлеў усё слабей. Дзяўчына была ў адчаі. «Дай я». Васіль стаў наўколенцы поруч з ёю. Яна крыху адсунулася, але не адышла. Так яны некалькі хвілін і ляжалі плячо каля пляча, намагаючыся ажывіць агеньчык, што канаў. Шчаку Васіля казытала пасма яе валасоў, незвычайна блізкая, але ён не адхіляўся. У яго быў адзін клопат, адзін непакой. Агеньчык патух. Ганна ўстала, уздыхнула, стала чуваць, як гудуць камары. «Нічога, я пайду пазычу вугольчык», — прамовіў суцешліва Васіль. Вакол у розных месцах свяцілася ў цемры некалькі агнёў. Ён выбраў самы блізкі, хутка нацянькі пакрочыў на вясёлы гэты бляск. Каля агнёў круг сядзелі стары глушак Халімон, празваны па-вулічнаму Карчом, сухенькі няголены фарсісты Карчоў сын Яўхім і іх парабак, малады рабаваты хлопец з-за Прыпяці. Вячэралі. Васіль павітаўся. «Што скажаш, чалавеча?» «Лагодна», — сціпла сказаў стары. «Вугольчык пазычце». Яўхім устаў, плюнуў на далоні, прыгладзіў чуб. Фарсун ён і тут ужо быў у крамным пінджаку, ў ботах. «Свой трэба мець. А вам шкода?» «Шкода, не шкода, а трэба мець. Цяпер жа уласць всё для такіх стараецца». «Яўхім!» — адгукнуўся строга, нават грозна бацька, паперхнуўшыся куляшом. Стары глушак лагодна зірнуў на Васіля. «Бяры, чалавеча, ён смяецца». «Не, я сур'ёзно. Аб гэтым напісана у беднаце. Яўхім!» — павысіў голас стары Корч. Пасля паўзы ён запытаўся строга: «Ты куды? Да долі салдаткі, ці то чырванаармейкі?» Парабак засмяяўся. «Як ты кажаш бацьку?» — пачырванеў глушак. «Ну, куды?» — Яўхім павёў плячамі. «Ну, пайду, пашукаю весялейшай кампаніі. Глядзі недалёка, чтоб на бандитаў не нарвацца. Чуў я, у Мокуці учора былі. Не нарвуся». Нёс вугольчык Васіль голымі рукамі, перакідваў з далоні ў далонь, нібы гуляў, чырвонае вочка весела бегала ў цемры. Часам прыпыняўся і дзьмуў на агеньчык, каб не гас. Калі прыбег да Чарнушкаў, там адразу зрабілася клопатна. Анна хутчэй падала жмуток сухога сена, схілілася разам, і зноў яе пасма казытала яго шчаку. Але цяпер гэта не толькі не замінала, а было нават дзіўна прыемна яму. Яны разам дзьмулі на вугаль, на сена, і гэта таксама было прыемна. Яшчэ больш прыемна стала, калі вугаль падпаліў сена і ўскінуўся жвавы агеньчык. Хведька, які бегаў каля іх, хутчэй паспрабаваў сунуць галіну. «Куды ты такую, дурны? Ну, і дурны ж ты!» Она адпіхнула Галіну і чамусьці засмяялася. Нічога асаблівага не было ў гэты вечар, але памяць пра яго грэла і трывожыла іх потым многія гады. Ганна памыла ў блізкай ямцы бульбу, насыпала ў кацялок і хацела паставіць яго пры агні, але Васіль перабіў: « Давай я ралцы зраблю. Ён, стараючыся не траціць паважнасці, па-мужчынску стала пакапаўся ў ламаччы, што было каля вогнішча, выбраў дзве дубовыя голькі, выразаў з іх ралцы і уткнуў зямлю. Зрабіўшы перакладзінку, паспрабаваўшы яе моц у руках, узяў у Ганны кацялок і павесіў над агнём. Так лепей, прамовіў Васіль пад канец. Ганна прамаўчала, але ў яе маўчанні ён пачуў згоду. Для Васіля гэта было ўцехай. Яны сядзелі адзін супраць аднаго, глядзелі на ваду, што пачынала кружыцца, зацягвацца белай малочнай плеўкай, і хоць не гаварылі ні слова, дзіўна разумелі, чулі адзін аднаго. Між іх жыла незвычайная лагода і добрая згоднасць. Не ўмаўляючыся, узялі яны кожны сабе абавязак і глядзелі яго. Ганна здымала накіп з вады, сачыла за кацялком, Васіль падкладваў ламачча, каб вогнішча не спадала. Пакуль варылася бульба, ён з Хведькам некалькі разоў схадзіў у лес, падбавіў галля і толькі тады, калі запас быў зроблены добры, зноў сеў перад агнём. Калі Ганна, зліваючы ваду, папрасіла яго вячэраць, Васіль ад звычкі, якой трымаліся амаль усе у куранях, ад прыроджанай схільнасці да адзіноты, все ж хацеў быў адмовіцца. Я пад'еў уже. Калі ты там еў, як гаспадыня, запярэчыла яна, садзіся. Нядобра без гарачаго. Васіль паслухаўся, але без ахвоты. Ён прынёс ад свайго воза паўкаравая хлеба, брусок сала і жменю зялёнай цыбулі, паклаў перад Ганнай на хустку. Вячэралі маўклівыя, насцярожаныя, нязвыклыя да такой нібы сямейнай блізкасці. Абдзіраючы ліпкую шкурку з бульбін, Васіль хмурыў лоб і ўсім сваім выглядам паказваў, што ён зусім не бянтэжыцца, што яму ведама, як належыць у такім разе трымацца мужчыну, але вачэй на Ганну не падымаў і ў думках злаваў на свае асабліва непаслухмяныя пальцы. Толькі адзін Хведька, мусіць, не зважаў ні на што. Душачыся гарачай бульбай, прыкусваючы салам ды цыбулю, выбіраў з кацялка бульбіну за бульбінай. Ён першы адступіўся ад кацялка. Услед за ім выцер рукі аб штаны Васіль. Шчэ еш, сказала Ганна, ты ж не пад'еў. Не, хопіць. Несмачная, можа, картопля? Картопля як картопля. Ён сапраўды не заўважыў, смачная ці нясмачная была гэтая бульба. Не да таго было. Ён нават быў рады, што гэта дзіўная цяжкая вячэра скончылась. Падумаў, што сказаў, напэўна, нядобра, што трэба было пахваліць бульбу, але хваліць бульбу — гэта значыла хваліць і Ганну. Ён ніколі ў жыцці нікога не хваліў, тым больш дзяўчат. Это ніхто з мужчын не рабіў. Як мог стрымана, паважна, як і належыць мужчыну, Васіль падзякаваў. Няма за што, адказала Ганна. Васіль устаў, паглядзеў на сіняватае, глыбокае, зорамі вышытае неба. Пагода павінна быць. Ён хацеў бы ўжо ісці да свайго воза, але Хведька папрасіў: дзядзечко, вы з намі застаньцеся. Васіль нерашуча стаў. Ганна брала хустку, маўчала. Васіль кінуў на яе насцярожаны позірк. За гузам глядзець трэба. Ганна адгукнулася: яго і адсюль відаць. Адсюль не так. Ён намерыўся ісці, але Ганна, зразумеўшы гэта, ўскінула на яго вочы, ціха, спалохана прызналася: мне страшна. Чаго я то? Бандыты раптам аб'явяцца. Яе шчырае слова, просьба уразілі яго. Адразу размякчылі ганарыстае мужчынскае сэрца. Такой просьбе ён не мог адмовіць. Сказаў, што застанецца. Прайшоў толькі да каня, паглядзеў, як трымаюцца путы, забраў з воза світку і зноў вярнуўся да вогнішча. Васіль, — сказала раптам Ганна дзіўна, нясмела і вінавата, — ты, мабуць, сердзішся, што я пасмяялася. Пра вочы, пра валасы розныя. Васіль нахмурыўся, прамаўчаў. Ты не сярдзіся. Яна пашкадавала. Як што за язык цягне мяне, каб цябе зачапіць. Але ты не сярдзіся, я не ад зла на цябе. Неяк не хацелася верыць таму, што чуў. Усё чакаў, што выкіне што-небудзь зноў, але не зарагатала. Пад канец дык проста збянтэжыла Васіля, аж пачырванеў. А што вочы такія ў цябе, дык мне е то па праўдзе даспадобы. Такіх ні ў кога няма болей. І сам ты харошы, толькі маўклівы, унурысты. Всё адно як грэбуеш дзеўкамі, ці баішся? Е чаго пагарджаць ці баяцца. Ну, а так здаецца. Помаўчалі. Ганна стала ладзіць Хведьку і сабе пасцелю. Хутка яна, абняўшы адной рукой брата, другой аббіваючыся ад камарэчы, ляжала каля вогнішча, а Васіль яшчэ сядзеў, праз меру уважліва пазіраў на агонь. Было вельмі радасна ад таго, што яна сказала пра кпіны сваей, пра яго вочы. І ўжо як і не было злосці на яе. Была толькі радасць і турбота, якая мяшалася з гэтай радасцю і з якой невядома, што было рабіць. Всё-таки класціся тут каля Ганны, хоць яна і прасіла, было няпроста, няёмка. Дядзечко, а вы чаго сидзіце? — не ўтрываў нарэшце Хведька. Не хочацца нешта спаць. А ты ляж, паспрабуй, заснеш, можа, — параіла Ганна. Васіль стаў ладаваць світу на другі бок вогнішча, але Хведька, ось жа зараза, папрасіў: «Сюды ідзіце, бліжай». Васіль, каб не падумалі чаго-небудзь непатрэбнага, што ён баіцца Ганны, напрыклад, перанёс світу бліжэй. Доўга не спалася Васілю ў гэту ноч, такую звычайную і незвычайную. Укрыўшыся з галавою ад камароў, ён толькі прыкідваўся, што спіць, але сон не ішоў да яго. Расплюшчваючы вочы, бачыў Васіль з-пад світы, як ападаў, гас агонь, як сівелі вугольчыкі, бачыў у парадзелай цемры воз і каня непадалёк, які час ад часу пырхаў, бачыў, як пануе далей белым возерам туман. І ўсё, што ён бачыў, было дзіўна сагрэта Ганнінай блізкасцю, яе стомленым дыханнем, якое ён слухаў, нечым цёплым, невыказным, незразумелым, што паявілася ў гэты вечар, што бянтэжыла яго і ад чаго аж млелі перапоўненыя радасным чаканнем грудзі. Але змора нарэшце ўзяла сваё. Абудзіўшыся ўранку ад штуршка, Васіль убачыў над сабою Яўхіма Карча, які, мусіць, вяртаўся з начной уцехі. А хітра прыладзіўся дзятлік, падміргнуў Яўхім. Такі нібы варона, як да дзеўкі. Не промах. Васіль спасцярожліва азірнуўся на Ганну. Яна ўжо не спала, ўсё чула, і губы яго задрыжалі ад гневу. Адыдзі ты. Яўхім дабрадушна усміхнуўся: да не бойся. Не адаб'ю, такога цвету па ўсяму свету. Ганна едка адгукнулася: чаго не ясі, таго ў рот не нясі, шчасце якое. Патрэбен ты мне, як хата сабаку. Патрэбен, не патрэбен, а, мабуць, не адмовіла б. Малы жук, ды вялікі гук. Яна сказала гэта з такой абразлівай насмешкай, што Яўхім адразу не знайшоў, што і сказаць. Не зважаючы на яго, Ганна папрасіла Васіля ласкава: Я хутка паснедаць што зраблю. Прыходзь. Добра? Добра. Ну, язык Бог даў. Яўхім плюнуў, павёў плячом. І ляніва пацягнуўся да свайго табара. Раздзел другі. Всё лета перад хатай Чарнушкаў ціха грэлася на сонцы маладзенькая, з тонкім, як дубец, камлём рабіна. Ніхто ў Куранях бадай не заўважыў, калі і хто пасадзіў яе. Не бачылі, як трэба, яе і тады, калі яна красавіцкай раніцай апранулася ў лёгкае празрыста-зялёнае плацце з кволых рэзных лісточкаў. Дні за днямі цікаўна, але не смела глядзела яна на вуліцу, на ўсіх, хто праходзіў міма, сціплая, непрыкметная, за нязграбным плотам блізка ад вялікіх дрэў. Ніхто не даваў ёй ніякай увагі, мылі яе, песцілі толькі цёплыя дажджы, ды любілі шумець маладым лісцем вятры. Людзі ж яе як бы не заўважалі. Спачатку таму, што проста не прыкмецілі, а потым таму, што непрыкметна прывыклі. І неспадзявана адбылося незвычайнае, ціхае, нявіднае, у жнівенскім росквіце рабіна заружавела, зазырчэла яркім кіткім хараством, гарачым полымем агністых гронак. І ні адны вочы, не абыякавыя, не ачарсцвелыя ў жыццёвых пакутах да хараства, глядзелі здзіўлена, зачаравана: глядзі ты! Як тая рабіна, цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэза, падлетак, а вось ужо, глядзіце, у самай добрай пары дзяўчына, ў самай красе сваёй, калі толькі вырасла. Глядзелі на Ганну, разважалі і, за малым выключэннем прыдзір жанок, згаджаліся: выспела. Невеста, нічога не скажаш. Часам пры гэтых гаворках асабліва жанкі ўспаміналі Ганніну маці нябожчыцу, казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку. З аблічча, ды як вылітая, і невялікая ростам, і не гладкая, худая, можна сказаць, і плечы, як у маткі, вузкія, і рукі тонкія, і косы чорныя, густыя, аж блішчаць, бы намочаныя, і смуглявасць на твары такая ж, і шчокі таксама ж выпінаюцца. Іншы раз языкі жанок, прыдзір ці зайздросніц, меркавалі, што грудзі ў Ганны малаватыя, як кулачкі. Чым толькі дзіця карміць будзе, калі давядзецца. Але пры ўсім тым нават прыдзіры і зайздросніцы не пярэчылі: Ганна ніяк нельга было палічыць за кволую. Збоку з аднаго позірку відаць было: крамяная ў дзяўчына, дужая, сілаю ўся налілася. Он якая пругкая ў хадзе, спрытная якая ў рухах, так і відаць маладосць, сіла ў кожнай жылацы. Той, каму быў час і ахвота прыглядацца, хто лепш бачыў Ганну, заўважаў, што перамянілася яна не толькі з аблічча. Багата што інакшае было і ў тым, як яна хадзіла між людзей, стрымана і паважней, як трымалася з хлопцамі, стражэй і з нейкай кплівасцю. Нават смяялася цяпер яна інакш, як дасюль. Смех быў ужо не бесклапотны, не пусты па-дзіцячы. У ім таксама звычайна чулася кплівасць, і штосьці як бы таілася ў гэтым смеху. І глядзела яна інакш, нядаўна адно дзікавата цікаўнымі вачыма. Як і раней, не было, здавалася, такой хвіліны, каб вочы яе, вільготна цёмныя, падобныя на спелыя вішні, былі абыякавыя, нудлівыя. Увесь час блішчэла, ззяла ў іх няўціхнае хваляванне. Але сачылі яны з-пад шаўкавіста-чорных смелых броваў цяпер з падсцярожлівай, пільнай уважнасцю і, здавалася, толькі і чакалі выпадку кпліва падсмяяцца. Іншы раз маглі яны, як і раней, бліснуць весялосцю, але часта, вельмі часта гарэлі ў іх недавер'е і насмешка. У іх таксама ж нешта таілася у цудоўных вішнёва-чорных вачах. Амаль усе куранёўскія цёткі і дзядзькі згодна лічылі, што, набыўшы паважнасці, Ганна разам з тым стала і больш неспакойнай і аж залішне задзірыстай. Ні аднаму ў куранях не даспадобы была і яе ганарыстая ўпэўненасць. Ледь не кожным учынкам Ганна, здавалася, паказвала, што ў яе на ўсё свае сталыя меркаванні, свой цвёрды погляд. Хлопцы і гарнуліся да яе і нібы пабойваліся. Акрамя таго, што стрымлівалі Ганніна задзірыстасць і ганарлівасць, ім помнілася, што не лішне асцерагацца яе язычка. Ведалі яны і тое, што Ганну не дай бог увесці ў гнеў. Тады яна ў момант страціць роўнасць сваю, забудзецца на ўсё, загарыцца адным. Гарачая, нястрымная, небяспечная яна, ганарліўка Ганна. Васіль не прыглядаўся асабліва, не перабіраў, не вымяркоўваў. Ён быў для гэтага вельмі ж здзіўлены, зачараваны. Жылі побач, бегалі з другімі на выган, пасвілі жывёлу. Колькі гадоў бачыў між іншых і не ведаў, не здагадваўся, хто такая Ганна. І нечакана пасля вечара на лузе адкрылася ўсё. І ўбачыўшы, адчуўшы такое, збянтэжаны, ўражаны, стаў як сам не свой, свет як бы перайначыўся адразу. Ён быў цяпер поўны цудаў і радасці, незвычайны свет. І ўсе цуды і радасць у ім тварыла Ганна, адны яе рукі, пераплёўшыся пальцамі з Васілёвымі, маглі рабіць яго многія ночы шчаслівым. Калі яна паслухмяна тулілася, яго поўніла дзіўнае, незразумелае і невыказна харошае тамленне ў грудзях. Туман таямнічы над балотам, ціхі шэпт груш, нават яны змяніліся, сталі інакшыя, дзівосныя, дзякуючы ёй. Калі яна была побач, радасць, шырокая, бязмежная, жыла ў ім ва ўсім, што акружала іх. У гэтай радасці ночы не плылі, а ляцелі, і світальныя зоры прыходзілі заўсёды вельмі рана. Цэлымі днямі, што б ні рабіў, Васіль зачаравана ўспамінаў Ганну, думаў пра Ганну, шукаў вачыма Ганну, чакаў ночы спаткання з Ганнай. Час быў не для кахання, гарачы жнівеньскі час. Людзі ўставалі раней за сонца, вярталіся ў сяло ў поцемку. Павячэраўшы, куранёўцы адразу валіліся спаць. Кароткія яшчэ ў жніўні ночы, вечар ледзь не сустракаецца са світаннем, а трэба даць уціхнуць зморы ў руках, у нагах, у чыгунелай спіне, адпачыць целу ад едкага поту. Васіль жа, ледзь толькі пачне гусцець поцемак, бачыў адно жардзяны плот каля чарнушкавага агарода, дзе стаялі першы раз, калі яшчэ не асмельваўся ўзяць Ганну за стан і дзе з таго вечара стаялі ўсе ночы. Як заўсёды, спяшаўся і ў гэты вечар, сербануў некалькі лыжак гурочнага расолу, схапіў гурок, каб даесці ў дарозе, ускочыў з-за стала. Маці, амаль не відная ў душным хатнім змроку, з другого боку стала параіла: «Возьми яшчэ, ці от рэдзькі укусі, наеўся ўжо». Васіль варухнуўся, нібы адганяючы стому, пачуў, як ные натруджаная за дзень спіна, млосна падгінаюцца ногі. «Не баўся вельмі?» — неўтрывала папрасіла ўслед маці. Зачыняючы дзверы, чуў, як уздыхнула. Спачатку, калі ўсё толькі пачалося і не ведала яшчэ, што з сынам, пыталася, куды ідзе, раіла лепш дома астацца, адпачыць, потым па шчаслівым Васілёвым твары, па гаворках жанчын зразумела ўсё, адно ўздыхала ўслед. Васіль саскочыў з ганкай, на момант стаў, думаючы, дзе ісці, вуліцай ці гумнамі. У іншыя дні хадзіў паўз гумны, каб не сустракаць нікога, не бавіцца марна. Сёння прыпазніўся, пакуль завёў каня на ўзболатак, а можна ісці і вуліцаю. І на вуліцы цяпер нікога. Всё ж падаўся на прыгуменне звыклаю сцежкай. Мінуўшы чорнае гуменца, што пахла старою гніллю і сухім свежым жытам, па загуменнай дарозе ўжо не ішоў, а бег, вясёлы, нецярплівы, да знаёмых, цяпер такіх мілых груш ускрай сяла. Яшчэ зводдалек заўважыў, што Ганна Ужо чакае. Прытулілася да кала, ціха стаіць каля плота. У цемры постаць яе ледзь значыцца, а твару і зусім не відаць, але Васіль ведае: гэта яна. Хто ж яшчэ можа быць тут, на іх запаветным месцы? Яна адхінулася ад плота, прамовіла: «Вельмі ж ты хапаўся?» «Вельмі», — не адразу зразумеў ён. «Ну і відно, пеўні скора заспяваюць. Гузанаў з болотак вадзіў». Васіль разумее, што апраўданне гэтае ніяк не апраўдвае яго, бачыць, што вінаваты. «Другі раз няхай прося гарбатая цябе столькі чакае, а я не буду». Васілій не апраўдваецца і не просіць, каб не злавала, ён не ўмее прасіць. Так яны і стаяць спачатку, блізкія і далёкія, стаяць, маўчаць, адзін вінаваты, а другая пакрыўджаная. Васіль няёмка корпае пальцам жэрдку, адкалупвае кару. Ганна хоць бы зварухнулася. Недзе на другім канцы завялі сумную песню, мусіць, сабралася купка моладзі. Песня хутка сціхла, знянацку віскнула дзяўчына, якую ушчыкнуў ці паказытаў гарэза хлопец. «Алена Зайчыкова, мабуць», — першая гоніць цягучую маўклівасць Ганна. «Мабуць, Алена. От любіць вішчаць. Шлакоткі страх як баіцца». Яна раптам упікае: «А вы ўжо і рады». «Я што? Трэба яна мне, як леташні снег». Мабуць, трэба. Да я каля яе ніколі і блізка не сядзеў». «Не брэшаш? От шчэ. Хрысціцца хіба». Васіль адчувае, што Ганна ад гэтых слоў яго мякчэе. Ён, праўда, яшчэ з асцярогай бярэ ў сваю яе цёплую руку, Ганна не адбірае. І Васілю становіцца радасна. Да яго зноў вяртаецца шчасце, вялікае, неабсяжнае, здаецца, шчасцем гэтым напоўнен не толькі Васілёвы грудзі, а і ўся ноч, вся цёмная, духмяная цішыня, што дрэмле над куранямі. Всё здаецца добрым, радасным, нават старыя патрэсканыя, дзе-нідзе аблезлыя без кары жэрдкі, за плотам гарбузнік, упарты хвост якога узлез поблізу на кол. Далей на агародзе, сярод гарбузніку, градак з агурочнікам, пахучым кропам і кіяхамі, непэўныя ў змроку абрысы груш, як вартавыя ў балахонах. Грушы то маўчаць, то шалясцяць, шэпчуць між сабою, як даверлівыя сяброўкі, шэпчуць, вядома, аб шчасці згоды, аб цеплыні рук дзявочых, аб гарачых юнацкіх поцісках. «Рукі якія ў цябе», — здзіўляецца Васіль. «Якія?» «Малыя, а дужыя, шурпатыя», — ціха гаворыць Ганна, — «як граблі. Не, не далікатныя, а?» «Далікатныя, то ж у дзяцей, у гарадскіх дзевак, кажуць, мяккія, гладзенькія, як падушачкі. Ведама, чыстая работа, не з віламі». Яны зноў маўчаць, але маўчанне гэтае радаснае, чыстае, ад яго весялосць у грудях шырыцца. Прыціскаючы да сябе Ганніны рукі, Васіль нарэшце гаворыць: «Ты, мабуць, б'ешся балюча. Баішся?» Лагодна смеецца Ганна і дадае: «Я злая, як што не па мне, хведька аж дзіва як баіцца. А я дак не баюся. Глядзі ты, які смелы стаў герой, і цябе, языка твайго, всё адно уга, смелы». Жартам сваім Васіль хавае дзіўнае жаданне, якое даўно не дае спакою. Чамусьці вельмі хочацца пацалаваць яе. І, разважыўшы, быццам нічога асаблівага, невялікі страх, а не можа Васіль асмеліцца. Не было яшчэ ніколі такога. Маці і то, як помніць, не цалаваў. Калі толькі падумае, што зараз пацалуе Ганну, неякавата робіцца, адразу сорамна і трывожна, але не адчэпа, спакуса ліха на яе не адыходзіць, нават з часам мацнее. У другіх хлопцаў гэта вельмі проста. Хоня Гарэза, то і на танцах пры людзях бывае, пацалуй яму, хоць бы што. А Васілю цяжка. У яго ўсё выходзіць няпроста. «Ой, не цісні так пальцаў», — просіць Ганна. Ну, я ж не вельмі, не вельмі, аж трываць не можна. Васіль адпускае яе рукі. Доўга пасля гэтага стаіць он моўчкі, тоячы ў душы крыўду. Падумаеш, якая далікатная. Трошачкі ад душы пальцы пацісну, яна ўжо трываць не можа. Не хоча. Ну і не трэба. Яно зусім можа за рукі не браць і не возьме. І так, не ў меру для сябе пагаварыўшы перад гэтым, адасоблены ў думках, ён маўчыць доўга. Маўчанне, як і раней, яго, аднак не бянтэжыць. Васіль яго нібы і не заўважае. Ён і то ж дзіва гаваркі з Ганнай зрабіўся. Другія, бывае, з яго слова не выцягнуць. Васіль не ахвочы да пустой гаворкі. Шумяць, шапочуць грушы. Недзе зайшоўся брэхам сабака. Яму падсабіў другі. Сабакі хутка ўціхаюць, і ўжо зноў толькі грушы шумяць. Васіль маўчыць, не зважаючы на тое, што Ганна пачынае неспакойна варушыцца, паглядвае на яго з нецярплівасцю. «Гляджу я на цябе і думаю, — кажа Ганна і знарок змаўкае. — Што? Кавалер з цябе вясёлы. Всё адно як вада ў роце. Васіль ужо гатоў быў зноў пакрыўдзіцца. Але Ганна добра, шчыра просіць: «Скажы што-небудзь». І ў Васіля ад гэтай яе добрай шчырасці, гатовая ўзняцца крыўда, ураз ападае. Ён падвесялелы думае, шукае, што і сказаць. У карча вараны жарабец нагу на цвік насадзіў, кульгае. Корч ездзіў у мястэчку па доктара. А я яго бачыла. Ён вёз яго ўжо пад вечар. Пад вечар. Ну, то бачыла. Стары сам як грак сядзеў з пугай. І што? Будзе ён бегаць, жарабец той? Кажуць, будзе. Але, мабуць, папарваў на сабе валасы стары корч, пакуль супакоілі. Са злой радасцю дадаў Васіль. Анна неспадзеўкі прамовіла: «Ты бо зайздросціш?» Я? Не? Е чаго? Ён зноў змоўк, і, можа, надоўга б. Але раптам успомніў важную навіну, якую пачуў днём на полі. Кажуць, землю нанова перарэзваць будуць. А е ж, і я чула. Жанкі на выгане гаварылі. Добра б, а то некаторыя расселіся, як паны, ўсё лепшае пахапалі. Мабыць, праўду кажуць. Парадкі цяпер такія, што могуць перадзяліць па справядлівасці. Корчы які кавалак адхапіў каля цагельні, а другім дак пясок ці балото. Зямлі мала, душацца людзі. Васіль думаў зрушана, недаверліва: не дадуць яны перамераць, гады такія. Хто? Багацеі? Але не вытрываў, сказаў горача, як мару: «Чтоб мне ў тым ражку, што за цагельняй, я б паказаў. Ахвотнікаў багато на тое. Ае, ухопіш за імі». Неспадзеўкі блізка прарэзліва кукарэкае певень. І Ганна азіраецца, заўважае, што неба на ўзболатку ўжо вельмі пасвятлела, нават крыху пачало брацца чырванню. Яна адхіляецца ад Васіля, заклапочана перавязвае хустку. Развідняе ўжо. Ісці трэба. Шчэ трохі. Не, мачыха хутка ўстане. Абдымаючы на развітанні, Васіль з рашучасцю, блізкай да адчаю, думае: ці цяпер, ці ніколі. Ён заплюшчвае вочы і прыкладвае губы да Ганнінага твару, пацалунак трапляе ў скронь. Учыніўшы гэта злачынства, ён опускае галаву і чакае прысуду. Ганна таксама стаіць, апусціўшы галаву. «Васіль, — ціха кажа яна, як бы перасільваючы сябе. — Ты мяне любіш?» А як жа? І я. Яна звешвае галаву яшчэ ніжэй. Потым неспадзеўкі вскідвае яе. І Васіль бачыць, што вочы яе, цёмныя, глыбозныя, у блеклым ранішнім святле радасна блішчаць. Яна раптам абхапіла Васіля моцнымі рукамі, прытулілася ўся. І з нейкай урачыстасцю, сур'ёзнасцю, з выразам чалавека, які ведае ўсю глыбіню бездані, у якую кідаецца, прыпала сваімі вуснамі да яго. Нібы праз туман даходзіла да Васіля, як жылі гэтымі днямі курані. Было найбольш звычнае. Як і летась, і пазалетась, і ўсе гады, якія помніліся Васілю, зарастала раскай цёплая, з душным балотным смуродам, нерухомая вада ў лужынах, у сажалках, у затоках. Усюды было безліч жаб, калі даводзілася ісці паўз балота ці сажалку, яны разляталіся па мокрай траве, пляскалі ў ваду амаль бесперапынна. Кваканне іх поўніла дзённую млоснасць, вечарам і ўночы дралі яны горла, як касатанелыя, на ўсе лады. Не было адбою ад камароў. Пад вечар Куранёўская вуліца, двары, сады, агароды аж гулі ад камарэчы, якая кіпела хмарамі, бязлітасна кідалася на ўсё жывое. Пасядзець, пагаманіць на вуліцы куранёўцу можна было, толькі расклаўшы дымны з мокрай лазы ці алешніку агонь. У такі час курані выглядалі як нейкі дзікі табар, як бы вярталіся на тысячы гадоў назад, там і тут чадзілі агні, і людзі туліліся да іх, кашлялі, варушыліся, адмахваліся у цьмяным невясёлым святле, яны вельмі нагадвалі дзікуноў. Агні спакваля тухлі, намахаўшыся ад назолы камарэчы, наеўшыся да дурноты дыму, людзі не вытрымлівалі, хаваліся па хатах. Толькі Васіль і Ганна не ўцякалі, туліліся адно да аднаго каля плота, як бы і не заўважалі напасці. Узболатак і балота не якія-небудзь далёкія, а зараснікі алешніку і лазы, можа, за 100 крокаў ад Ганнінага агарода кішэлі гадаўём. Малыя, як бы іх цягнуў хто, як на забаву, стараючыся не паказваць адзін аднаму, што сэрца трымціць ад страху, лазілі ў зараснікі, цікавалі, як варушацца ў гушчыні кустоў слізкія клубкі. Забавы не часта канчаліся адным цікаваннем. Куды больш было радасці, хвалячыся адвагаю, прыціснуць гадзюку дручком, зашчаміць яе, што грозна сычыць, у распірку і вынесці на выган. На выгане агулам учынялі расправу. Тут было завяршэнне відовішча. Глядзелі, як доўга круціцца без галавы гадзючы хвост. Аднойчы маці дачулася, што Володька таксама ходзіць у гадзючнік. Увесь вечар жахалася, палохала малога, расказваючы розныя страхі пра гадзюк. Васіль, збіраючыся на спатканне, памог ёй, прыгразіўся, калі смаркач хоць раз сунецца туды яшчэ, пабіць няшчадна. Гадзюкі былі не толькі ў зарасніку, яны запаўзалі на агароды, нярэдка грэліся на выгратай сонцам, перамешанай з цёплым пясочкам, кастрыцы прызбаў. Жартаўнік Зайчык казаў, што скора не будзе як сесці на прызбу ад гэтай поскудзі. Вужы жылі летне на кожным селішчы, пад палогамі, у хлявах, у прыгрэбніках. Ляснік Міця, гультай-свавольнік, якому з выгоды лезла ў галаву розная дурнота, дык нават выносіў вужоў на вуліцу пазабаўляцца. Забаўкай было і хлопцам узяць вужа на вячэрнія пасядзелкі, падпусціць у дзявочы гурток, што адразу ўшчынаў віск, лямант. Віску было на ўсё сяло, але больш з ахвоты, абы пакрычаць вужоў у каранях, не баяліся. Матка казала Васілю, што ў суседа Дамеціка вуж, які ўжыўся ў хляве, ссе карову. Але Дамецікавы не гналі яго. Васіль не здзіўляўся гэтаму, як і ўсе ў куранях, лічыў ён вужа добрай істотай, крыўдзіць якую грэх. У гэтым годзе багата бяды было ад ваўкоў. Летняй парой асцярожныя, можна сказаць, памяркоўныя ў іншыя гады, клыкастыя драпежнікі ў гэтае лета, здавалася, вачэй не зводзілі з сяла, з выганаў, не толькі ўночы, але і сярод дня выляталі з зараснікаў. Асабліва моцна воўчае племя церабіла авечыя чароды. У Куранях, можа, не было такога двара, каб не клялі драпежнікаў. Пастухі статак у лес не ганялі, рэдка пасвілі і каля лесу, найбольш трымаліся выгану, бліжэй да хат, да людзей. Некалькі дзён курані хваляваліся, пераказваючы адзін аднаму на розныя лады, як нахаба воўк напаў на Пракопавага каня. Меркавалі, абураліся, спачувалі, спутанаму каню давялося папаржаць, папакруціцца, адбіваючыся ад звера. Не раз каціўся воўк ад конскіх капытоў, але ўсё ж вырваў кавалак мяса са сцягна, і невядома, чым кончылася б, каб не падбеглі людзі. Але над усім былі клопаты. Спелі ягады. За суніцамі чарніцы, ад якіх аж чорна было між рослага папаратніку. Нядоўга было чакаць і малін, што густа спелі ў гадзючых зарасніках. Малеча і старыя, каго не бралі рабіць на сенажацці ў поле, з дня ў дзень снавалі па лесе з лазовымі каробкамі і кошыкамі. Кожны зручны момант хапаліся з лугу, з поля ў лес і жанкі, і мужчыны, працаўнікі, у лесе цяпер была важная праца. Ягады былі не якія там прысмакі, як у другіх. У Каранях ягадамі карміліся. Ягады збіралі, сушылі на продаж, на грошы, на чорны зімовы ці веснавы дзень. Лес быў памочнік полю, скупой ненадзейнай зямлі. Памагала полю балота, ціхія, цёплыя, зарослыя асакою затокі, зацягнутыя тванню канавы за склізлым ламаччам, смярдзючыя лужыны з цінай і раскай. У Куранях, мабыць, не было такой хаты, якая не мела б рыбалоўнай прылады. Прылады гэтыя былі асобыя. Ва ўсім сяле ні ў кога ніколі не вадзілася нерата. Васіль толькі чуў, што на Прыпяці ловяць рыбу нейкімі жалезнымі кручкамі. У Куранях ракі, прастору і глыбіні воднай не было, і снасць тут у людзей трымалася свая, балотная. Лазовыя баўтухі, лазовыя таптуны, венцеры, сплеценыя з канапляных нітак кломлі. З кломляй трэба было ісці ўдваіх, утраіх, а з таптухай і аднаму ўправіцца не цяжка. Скінуў на плячо, занёс лёгкую, амаль нячутную з белых высохлых дубцоў, сунь у ваду і тупачы, гані рыбу да яе. У Васіля была і таптуха, і кломля, всё дзедавага вырабу, снасць чужым вачам проста-такі зайздросная. За лета дзятлы, можа, разоў 20 выпраўляліся з двара з усёй гэтай зброяй. Ішлі ў поўным складзе не толькі матка, Васіль і дзед Дзяніс, але і Валодзька. Памочнік з малога такі, што каб сядзеў ён дома, лепш было б, але паспрабую трымаць дома гэтага недачэпу заразу. Цягнеш яго пад рэгвет, цераз чорныя брады, цераз канавы. Дзед у чорна-рудых штанах, якім было, можа, з паўсотні гадоў, сам выбіраў Васілю з маткаю рыбную мясцінку, але за гэтым адразу ж адасобліваўся. Трымаючы Валоддзю за руку, з таптухай ён знікаў у зарасніках і вяртаўся толькі тады, калі трэба было ісці дадому. Усяляк і яму лавілася, і ўсё ж не раз было так, што са сваёй таптухай ён прыносіў торбу паўнейшую і важчэйшую, чым тая, што вісела на Васілёвых плячах. Валодзька стомлены, чорны ад твані, аж ззяў ад шчасця. Дзед рэдка радаваўся ўдачы. Васіль прывык ужо да дзедава крактання. Нібы гэта рыба здрабнела, перавялася сапраўдная рыба. З дзедавых слоў выходзіла, што цяпер ні звера вартага не засталося ў лесе, ні рыбы ў балоце. Хто яго ведае, як там было раней. А толькі цяпер і праўда. У кломлю больш трапляла зялёнай мяккай ціны, камякоў раскі, чорнага ламачча, як той рыбы. Серабрыстым трапяткі бляск рыбы цешыў, як невядома што. Калі Васіль выкопваў з ціны і раскі рыбіну з далонь, сэрца заходзілася ад радасці. А ўсё-такі і гэта была нейкая падтрымка ядзе. Калі добра пахадзіць з лета да восені, то ўсё ж нешта збярэцца перабіць нішчымніцу. Ягады, рыба ды грыбы, всё адно да аднаго, ўсё неяк паможа пратрымацца і з дробнай картопляю. і нікчэмным збожжам. Ну, а да іх яшчэ мёд, сем дзедавых вулляў, якія, што не кажы, а прыводзяць жа нейкую капейчыну ў хату. Адным словам, старацца трэба. Лета год корміць, нельга марнавацца, маргаць. Усюды, дзе можна, трэба браць, запасіць на зіму, на год, у полі, у лесе, у балоце. Што б не рабіў Васіль, Ганна быццам была поруч. Думаў аб ёй, шукаў яе вачыма, чакаў. І мала было за лета такіх дзён, каб не толькі ўвечары, але і сярод дзённай мітусні не сышліся, не пабачыліся, не перакінуліся хоць некалькімі словамі. Сустракаліся часам выпадкам, але найбольш так толькі паказвалі другім, каб не плялі чаго лішняга языкастыя цёткі. Выпраўляліся нібы кожны будзённай сваёй сцежкай, нібы і думаць не думалі аб нейкім спатканні, мілаванні, а самі яшчэ з вечара ведалі, дзе і як пабачыцца. І сустракаліся, дзе толькі можна было, на загуменні, ў полі, ў балоце, пад ляснымі шатамі. Для другіх лета было як лета, як ва ўсе іншыя гады. Для сонца, для неба яно было такім, як і тысячы, сотні тысяч гадоў, всю тую спрадвечнасць часу, калі млела тут навокал дрыгва і гнілі мокрыя лясы. Для іх жа гэта было першае лета, лета песня, лета свята. З гэтага лета застаўся ў іх на ўсё жыццё ўспамін неабсяжнай, бязмежнай, бясконцай радасці. Шчасце гэтага лета было самае вялікае, шчасце іх жыцця. Але, ўспамінаючы гэтыя сонечныя дні, бязмежнасць і яснасць іх радасці, Ганна потым нязменна згадвала адно прыкрае выпадковае здарэнне. Вылезлі з вады з кломлямі, сядзелі каля лазовага куста, не блізка адзін ад аднаго, бо недалёка былі бацькі. Гаварылі тым спосабам, калі пра ўсё кажуць адны закаханыя вочы. Шчасце поўніла грудзі, шчасцем поўніўся бераг азярца, трава, асака, увесь свет. І раптам Ганна з жахам крыкнула, ускочыла: між іх паўзла гадзюка. Пакуль Васіль схапіў, выламаў дручок, гадзюка ўцякла. Здарэнне гэта праз некалькі дзён Ганне забылася. Але потым, калі мінуў ужо не адзін месяц, выплыла зноў памяць. Выплыла, ажыло, як бы вырасла, поўнае злавеснага сэнсу. Але гэта было потым. Пакуль жа цвіло іх лета. Лета песня, лета свята, за летам была свята восень. Кончыўшы у поцемку малаціць, Васіль павесіў на шула цэп і выйшаў з гумна. Не зачыняючы варот, ён некалькі хвілін стаяў нерухома. Жыта было нікчэмнае, малаціць яго адна пакута, і Васіль быў хіба здаволены тым, што адпрацаваў, што сёння больш рабіць не трэба і можна вось так ціха стаяць, не згінаючыся, не махаючы цэпам, выпрастаўшы спіну. Стаяць і чуць на твары халаднаваты пад вечар асенні вецер, ад якога пачынаюць браць дрыжыкі пад лапаткамі, слухаць мірныя гукі вячэрняга сяла. Цапы па гумнах ужо не цупалі, ляскаталі недзе ў поле калёсы, поблізу, мусіць, на суседнім двары, бэлькалі авечкі. Васіль прыслухаўся, што чуваць з чарнушкавага двара. Пачакаў, ці не пачуе Ганнінага голасу, але там было ціха. Здалося, што рыкнула іх карова, і Васіль падумаў, што Ганна мусіць доіць. У яго грудзях, як заўсёды, калі ён думаў цяпер пра Ганну, пацяплела, стала хораша. І разам з тым узяла нецярплівасць, каб хутчэй зноў пабачыцца. Ён замкнуў гумно і ўжо сабраўся ісці ў хату, калі яго гукнулі. Васіль спыніўся. На прыгуменне ішоў дробны, кульгавы грыбок Ахрэм. Жыто малаціў, сказаў ён. Жыто. Добрае? Да каляд на хлеб і аладкі будзе? Ат, паморшчыўся Васіль. Няма нічога. Зямля туды яе маць, вылаяўся грыбок. Зямля, пясок адзін. У карча, братку, урадзіла, каля цагельні, а е, зерне, братко, як боб, што сноп, то мех. Дзіво. Васіль ведаў, што ўся гэта гаворка і грыбкова цікаўнасць толькі так, для прыліку, і чакаў далейшага, гадаў, што ж прывяло да яго Ахрэма, і не сябры, грыбок бадай ці не ў тры разы старэй, і не суседзі, жыве грыбок наводдаль, і не мог збочыць так сабе, з нейкім клопатам прыйшоў. Грыбок не спяшаўся. Як дзед Дзяніс? Як здароў? Здароў. Узяў што з вулляў? Ат, пустое. Не кажы, братко, мёду таго возьмеш у рот лыжку, а чуеш? Ха, толку з яго без хлеба. Мудры стары, завяршыў з пашанай, круцячы галавой, грыбок. Пчалу тую лепш як чалавека якога разумее, і рыбу. Мудры. Мёду, мабуць, хоча папрасіць. Чаю закрасіць скажаць, яшчэ што выдумае, насцярожана сачыў за Ахрэмавай гаворкай Васіль, але той звярнуў на іншае, галоўнае, мяркуючы па тым, як сур'ёзна загаварыў. Землю перадзельваць хочам. Мо чуў? Чуў. Чтоб па-людску было, а не так, як дасюль. Даўно б пора. А калі тое было сабрацца? Дак от на нядзелю надумалі. Я так думаю, што трэба табе прыйсці. Матка ўсё ж сказаць жанчына? Ці мо Дзяніс няхай прыйдзе. Я прыйду, цвёрда сказаў Васіль. Ну, вот і добра. Грыбок ужо сабраўся ісці, але спыніўся. Я то пачаў апавяшчаць яшчэ пазаўчора, а цябе так не бачыў. То ты не крыўдуй, я то так, без хітрасці. Дак кажаш, няма мёду. Няма. Дзед нядаўна глядзеў. А мо е трохі? Хварэе малое ў мяне, паласавацца б яму, мо паправілася б хутчэй. Няма. Ну, калі няма, то няма, вінавата прамовіў грыбок і падаўся на дарогу за гумнамі. Ласы на чужыя каўбасы, мёду захацеў. Падумаў непрыхільна Васіль. А ж, чакай, надаешся вам усім. Васіль тут жа разважыў, што, можа, трохі і трэба было б занесці, бо што, як грыбок пакрыўдзіцца за адмову і каб на яго немач абдзеліць, наразаючы зямлю, як ніяк у камітэце ж гэтым. З кім там гаманіў? Сустрэў дзед Дзяніс, калі Васіль увайшоў на двор. Ат, грыбок, чаго ён? Сход, кажа, будзе пра землю. І мёду прасіў. Для дзіцяці, маўляў, хворае. Хворае? То трэба б даць лыжку, даць, надаешся кожнаму. А што на кірмаш павязём? Хлеба купіць? Дзед не стаў пярэчыць. Васіль у доме станавіўся як бы старэйшым па чыну, гаспадаром, забіраў уладу. Калі Васіль, павячэраўшы, устаў з-за стала, маці клапатліва параіла: світу вазьмі, на дождж бы збіраецца. На холад бярэ, азваўся Дзяніс, дажджу не павінно, але світу надзень. Васіль накінуў світу на плечы і выйшаў з хаты. На дварэ было цямней, хмурна і холадна, з блізкага балота несла гнілой вільгаццю. Ганна прыйшла на запаветную іх мясцінку каля плота в акуратным з дамашняга сукна жакеціку. Васіль ужо не раз сам сабе адзначаў, што яна прыбіраецца, ідучы на спатканне, яго гэта поўніла гонарам. Стараецца, каб падабацца яму, стараецца, як перад сапраўдным кавалерам. Васіль хацеў прытуліць яе, прыкрыць світаю, але яна ўперлася рукамі, адхінулася і доўга стаяла асобна. Вільготны ветер з балота варушыў яе валасы, яна час ад часу іх папраўляла. Жакетка, відаць, грэла кепска, Ганна мерзла, але не прызнавалася. Яна моцна застыгла, і калі Васіль зноў прытуліў яе пад світу, Перастала дрыжаць не адразу. Разам было цёпла і хораша. Васілю было чутно, як трапеча, б'ецца каля яго рукі Ганніна сэрца. Горнучы яе, Васіль марыў: кеп з таго кавалка, што каля цагельні дасталося, то б на дзелбу, мёду прадаў бы, насенне б купіў адборнага, пабачылі б. Ой, любіш ты хваліцца, а чаго ж? Мо не верыш? Да не, можа, і веру, калі не хлусіш, то, мабыць, праўда. Праўда. За мной не прападзеш. Уга! Ты ж не казаў, што хочаш узяць мяне. А чого казаць? І так відно. А я думала, ці не на Просю гарбатую памяняць сабраўся. Ні слова не кажа пра это. Васіль заклапочана, па-гаспадарску стала прызнаецца, дзеліцца з Ганнаю. У хаце холадна, цесна. Сцены пагнілі нашчэнт. Не хата, а проста дамавіна. Што дамавіна, то дамавіна. Хачу зімой трохі лесу купіць, думаў, куплю болей. За мёд думаў, а тут жыта пустое. Мёд трэба мяняць на хлеб, ну, але ў гэты год трохі, трохі ў другі. Недзе сумна, доўга, па-воўчы завыў сабака, Ганна трывожна стаілася, як скуголіць, аж страшно, бы на хаўтуры, сказала. Ганна доўга не магла супакоіцца. Васіль туліў яе да сябе, нязграбна важкай рукою гладзіў пругкае плячо, спіну. Раптам слых яго ўлавіў непадалёку шарганне крокаў, і ён, не выпускаючы Ганны, азірнуўся. Да іх ад могілак, трымаючыся плота, набліжалася панурая ў змроку постаць. За ёй Васіль разгледзеў яшчэ дзве. Яны падышлі і сталі, прыглядаючыся. Бач, прыліплі, нядобра сказаў першы. Другі груба, нібы загадваючы, кінуў: «Хто такі?» «А табе што?» — у тон яму таксама груба адказаў Васіль. «Пагавары, балда». У гаворцы яго Васіль улавіў ясную пагрозу. «Як зваць?» Яна ўжо вызвалілася з-пад світы і быстрым позіркам аглядвала незнаёмых. Толькі тут Васіль разабраў, што рэч, якую чалавек трымае пад пахай, якой Васіль не даў раней увагі, вінтовачны абрэз. Гэты абрэз пагрозна варухнуўся, адчуваючы, як між лапатак адразу пахаладзела, Васіль перавёў позірк на двух другіх, яны таксама былі з абрэзамі. Далей цямнелі яшчэ дзве ці тры постаці. «Васіль зваць». Да яе слыху дзіўна дайшло, як густа, цягуча шумяць грушы. Ён з трывогай зірнуў на Ганну, яна, здаецца, спакойна чакала, што будзе далей. Незнаёмы, відаць, заўважыў Васілёў позірк. «Твоя дзеўка?» «Моя». Другі раптам абхапіў Ганну за стан, прыліп, брыдка, здзекліва захіхікаў: «Цёплая, ядры яе!» Ганна гнеўна рванулася, з усяе сілы кулаком таўханула яго ў грудзі. «Адыдзі, чорт слінявы!» «Я?» Той ступіў крок, раззлавана хапіў Ганну за руку, крутнуў: «Вас зацягну зараз у поле!» Але тут, не помнячы нічога, як бясстрашны коршак, грозна рынуўся на яго Васіль. «Не лезь!» Ён штурхнуў чорта, тузануў за каўнер. Той адразу адпусціў Ганну, ствалом абрэза сунуў Васілю ў жывот. Невядома, чым бы ўсё гэта скончылася, калі б адзін з іх не крыкнуў пагрозна: «Кінь!» Чорт абвяў, апусціў абрэз, неахвотна адступіўся. Злосна праз зубы працадзіў: «Шчасце тваё! Памаліся Богу, авечка!» Той, хто выручыў Васіля, хрыпата запытаўся: «Грыбка Хрэма ведаеш?» «Ну, ведаю». Васіль гарэў перажытым палам бойкі, словы выходзілі важка. «Хадзем, пакажы». У Ганны вырвалася трывожнае, патрабавальнае: «На што?» «У госці». Грозны незнаёмы раптам загадаў: «Лезь да хаты. Ды глядзі, дзяржы язык за губою. Твоя нара?» Кіўнуў ён галавой у бок Ганнінай хаты. «Моя». «Так от сядзі, не дыш, калі хочаш быць цэлаю, ясно? І калі яму добра хочаш». Она адказала спакойна, дзёрзка: «Чого ж, зразумела». Ну так зматвайся. А з ім што? Не пайшла, кіўнула на Васіля Ганна. Жыў будзе, не з'ядзім. Ну, давай адсюль. Ужо злуючы, загадаў ён Ганне. Яна пайшла ціха, не хапаючыся, звычайнай сваёй сталай хадою. Калі бразнула клямка за ёю, хрыпаты скамандаваў аднаму: «Глядзі ва ўсе бакі. Калі што якое, страляй. І з хаты вачэй не спускай, каб не выходзіў ніхто. Чыста будзе». Хрыпаты варухнуў абрэзам. «Давай, па загуменню». Васіль зразумеў, што гэта яму загад, і сумна зашаргаў лапцямі па сцежцы. Не азіраючыся, ён чуў, што хэўра пацягнулася ўслед, чуў шум іх крокаў, смарканне, важкае дыханне хрыпатага, які сунуўся адразу за ім. Паўз агарод выбраліся на загуменную дарогу, гумны стаялі ў цемры панурыя, непрыветлівыя, нізка насунуўшы на сябе важкія, мокрыя кучомкі стрэх. У Васілёвых грудях нешта сумна, тужліва сціснулася. Нагам стала млосна, і ён мімаволі стаў. «Ну ты, варушыся!» — паддаў ззаду ствалом абрэза хрыпаты. Васіль неахвотна паплёўся далей. Адчуваючы халадок на патыліцы, ён мімаволі трывожна, пільна лавіў усё, што было там за ім, дзе ішла хэўра. Ён ужо не здагадваўся, а можна сказаць, ведаў, што ішлі ззаду бандыты з атрада Маслака, чуткі пра якіх ужо не адзін месяц страшылі людзей па ўсёй воласці. Яго поўніла разуменне вялікай неспадзяванай бяды. Нядаўняя смеласць, з якой ён абараняў Ганну, ўжо выветрылася. У пацверазелай яго галаве прайшла ясная думка, што не на дабро дапытваюцца яны Ахрэма, што за нешта палічыцца хочуць. Можа, нават і заб'юць. І вось яму, Васілю, выдалася няшчасце весці з сабой згубу. І ён вядзе, бо што ж рабіць? Няўжо ж самому на згубу аддацца? Хіба ж няпраўда, што свая сарочка бліжэй да цела? Хіба ж Грыбок, каб яму давялося, не зрабіў бы таго, што Васіль, хіба ж палез бы на ражон на смерць? Але думкі гэтыя не давалі спакою, і больш за ўсё таму, што трывожыла Васіля далейшае. Як там не ёсць, а заўтра, калі прыедзе з воласці міліцыя, Васіль будзе ўсё ж вінаваты. Прыцягнуць на допыт, паспрабуй тады апраўдайся перад імі. Памагаў гэтым, праводзіў. Зноў цягуча па-воўчы завыў сабака. Праўду Ганна казала, бы на хаўтуры, як чула ўсё роўна. Хоць бы душа на прыгуменнях, хоць бы цэп дзе-небудзь азваўся. Всё ж было б не так самотна, не так безнадзейна. Стукнуць бандзюкі, і людскае вока не ўбачыць. Маўклівыя, абыякавыя чарнеюць пустыя гумны пад панурымі кучомкамі стрэх. А можа, і лепш, што яны пустыя, не бачаць нічога. Ведаць ніхто не будзе пра Васілёву сцежку. Раптам поблізу заліўся брэхам нечы сабака, злы, няўціхлы, вылузнуўся з-пад варот, чорным камяком кінуўся пад ногі. Хрыпаты мімаволі стаў, адмахваючыся, крутнуў абрэзам. Васіль адступіў крок, насцярожана азірнуўся і ў той жа момант пачуў моцны ўдар па галаве нечым цвёрдым. «Улізнуць хочаш, сволач!» Сабака ўпарта не адставаў, заліваўся брэхам, абудзіў многіх іншых сабак, што падмаглі яму па дварах. Ён, відаць, не ў меру асмялеў, бо раптам енкнуў ад удару і захліпнуўся. «Дзе?» — нецярпліва запытаў хрыпаты Васіля. «Далёка?» «Зараз». Не даходзячы да грыбковага гумна, спыніўся. «Там селішча яго». «Не брэшаш? Глядзі, калі збрахаў яго». Васіль папрасіўся: «А цяпер пусціце». «Управішся, пачакаюць дома». Пакінуўшы аднаго на варце і Васіля пры ім, хрыпаты, ляснуўшы затворам, рушыў з іншымі на грыбкова прыгуменне. Першая на стук у акно у грыбковай хаце прачнулася жонка. Яна хвіліну слухала, не разумела добра, што стукаюць ім, слухала і спала. «Ахрэм, устань!» — нарэшце паварушыла яна мужа за плячо. Грыбок сапучы неахвотна падняўся, са смакам у голас пазяхнуў, пачухаўся. В хаце было душна і цёмна. Шоргаючы непаслухмянымі босымі нагамі па халаднаватай глінянай падлозе, ён паплёўся да нізкага акенца, з прасонку выцеўся аброх вушака, вылаяўся, прыціснуўшыся тварам да шыбы, пільна ўглядваўся ў постаць за акном, але яна цьмяна расплывалася змроку. Хто там? Свой, з воласці. Хто такі? Па зямельнай справе я, па зямельнай. Мало вам дня. Рыбок сапеў, думкі варушыліся неахвотна, а голас за шыбай тлумачыў: бяда выйшла. Запазніцца давялося, конь нагу вывіхнуў, па доктара ездзілі. Неспакойна ў нас, так я ж свой. З воласці упаўнаважаны. Жонка няласкава папракнула: ў лес суету, бяду, ноччу сну няма. Конь, кажуць, нагу папсаваў. Грыбок у поцемку намацаў конаўку, зачэрпнуў вады. Нешта вельмі сушыла смага, ён выпіў аж дзве конаўкі. У цішыні было добра чуваць, як булькала ў яго горле вада. Коўць, коўць. Адно з дзяцей з прасонку штосьці часта замармытала. Ён паслухаў, але не разабраў і, бразнуўшы клямкаю, выйшаў у сенцы. Ледзь толькі грыбок звыкла адсунуў засаўку і шэры ў зрэбным споднім паявіўся ў расчыненых дзвярах, постаць, якая чакала на ганку, тузанула за каўнер: «Пікні толькі, сволач!» Ён пачуў, як у грудзі ўперлася нешта цвёрдае, холоднае, нічога не цямячы, разгублены ад неспадзяванасці, выціснуў: «Братко, што ты?» «Мы табе не браты, юда!» Таксама ціха, злавесна хрыпаты прашыпеў: «Пайшлі!» Грыбок, скамянелы ад страху, пакорліва пацягнуўся ў бок хлява. «Пастой тут, пасцеражы, каб з хаты!» Дайшлі да яго словы кагосьці з бандытаў. «Маслакі!» Як маланка ўспыхнула ў важкай, быццам налітай вадой галаве думка гэтая, адазвалася ў сэрцы смяротным сумам: конец. Давядуць да хлява, паставяць, і конец. Як і не было яго, Ахрэма. Ім звесці чалавечае жыццё, што плюнуць. Не аднаго ўжо камітэтчыка паклалі. Чуў жа Ахрэм пра гэта, ведаў, што не прывядзе да дабра камітэт, а не ўтрымаўся. Чорт яго панёс. Дык ці ж ён сам набіваўся? Выбралі на яго галаву. «Стой!» — загадаў хрыпаты. Ён стаў. «Кайся!» Словы заселі ў горле. «Не хочаш?» «Браткі, — выціснуў грыбок, — пашкадуйце, невінны я не сам у камітэт, неахвотаю». «Чо з ім важдацца? — нецярпліва адгукнуўся адзін, які стаяў далей. — Развідняе скора, кокнуць і ўсё. «Невінны я, браткі!» Бандыт падняў абрэз, ляснуў затворам, памацаў пальцам, ці ёсць патрон. «Дзетак, калі не мяне, пашкадуйце!» Бандыты былі няўмольныя. «Самому трэба было шкадаваць». «За што ж мяне? Нагаварылі, мабуць. Не верце!» «Нявінны, кажаш? А перадзел зямлі хто захацеў? Не я. Сход рашыў, сход. Апраўдваешся, сволач? Сход, вобчаство. Вот як дам па мазгаўні, будзе вобчаство. Слухай, перадзел атаман Маслак адмяняе. Запомні, калі хочаш дзетак бачыць. Ясна?» «Ясно, але ж сход». «Калі будзе перамер, заказвай труну, — павысіў голас бандыт. — Загадзя лажыся. «Браткі, так хіба ж я адзін, браткі?» «І другім перадай, хай таксама, калі жыць неахвота, закажуць. Перадасі?» «Скажу». «На гэты раз усё, ідзі». Грыбок нясмела, яшчэ як бы не верачы, што ўсё гэта скончылася бачком, азіраючыся на хрыпатага, ступіў некалькі крокаў. Зараз крыкне, верне зноў, чакам са страхам Ахрэм. Але хрыпаты крыкнуў іншае: «Да раніцы, чтоб не рыпаўся!». Грыбок, узрадавана кіўнуўшы, пайшоў хутчэй. Ён яшчэ раз трывожна азірнуўся, калі бандыт свіснуў, але свіст гэта быў не да Ахрэма. Хрыпаты, напэўна, клікаў другога, які сцярог хату, той адразу рушыў на яго свіст. Грыбок асцярожна прытуліўся да плота, даў дарогу. Толькі схаваўшыся за дзвярамі ў сенцах, шаргануўшы засаўкаю, ён адчуў сябе вальней. Але спакою не было і тут. Жонка драмала, як бы нічога і не здарылася. Кладучыся побач, ледзь стрымліваючы дрыготку, ён штурхануў з папрокам: « Спіш? А што табе? Грыбок, увесь напоўнены нядаўна перажытым, не адказаў. Накіраваў куды іх, пазяхнула жонка. Накіраваў. Тут ледзь самога не накіравалі на той свет. Што ты пляцеш? Тое, што чуеш. Прападзі ты пропадам, такая жыдка. Чого ж ён? Упаўнаважаны е ты, упаўнаважаны. Такія ж яны ўпаўнаважаныя, як я, каб іх зямля не насіла. Хто што? Маслакі. Со страхам ускрыкнула жонка. Зачыніўшы дзверы, Ганна момант пастаяла ў сенцах, прыслухоўваючыся да таго, што адбываецца між бандытамі і Васілём. Але гаворкі іх яна не магла разабраць. Паспрабавала ўгледзець іх у шчылінку каля дзвярэй. Не было відаць. Яна ўбегла ў хату, зірнула в акно. У змроку ледзь разабрала. Васіля павялі наперадзе, а самі драпежнымі ценямі панура пацягнуліся ўслед. Пайшлі не на вуліцу, а кудысьці на прыгуменні. Божа мой, што яны хочуць з ім зрабіць? Яна тут жа апаліла сябе папрокам. Як яна магла паслухацца гэтай хэўры, адысці, пакінуць яго аднаго? Ганна кінулася ўжо да парога, але спынілася. Цёплай цішыні чулася роўнае, лёгкае дыханне Хведькі ды стомлены бацькаў сон. Ганна нахілілася над ложкам. Тато, тато. Мачыха нездаволена павярнулась. Чого табе? Бандиты, маслак. Сон ад бацькі ўраз ляцеў. Васіля на прыгуменне павялі. А божа! Спалохана перахрысцілася мачыха. Хацела сказаць пра дзядзьку Ахрэма, але стрымалася. Ён быў братам нябожчыцы маці. Мачыха вельмі не любіла яго. Калі бацька стаяў каля акна, прыглядаючыся да постаці, што тырчала зусім блізка за плотам, Ганна амаль з адчаем хапаючыся думала, што рабіць, чым памагчы яму любаму Васільку. За трывогай пра Васіля яна неяк мала думала пра дзядзьку. Іх тут мала, усяго чалавек пяць. З вінтоўкамі? Запытаў бацька. З абрэзамі. Ганну таміла яго павольнасць, яго марудлівы, маўклівы роздум. Людзей трэба апавясціць, нецярпліва прамовіла яна. Бацька зноў азірнуўся на акно, за якім цямнела поле. Як? Я сюды, гэтым акном, на агарод, на вуліцу. Стурнела, жахнулася мачыха. Да ён жа цябе з вінтоўкі ў мэнт. Не прыкмеціць ён. Загубіць захацела ўсіх. Калі сваёй галавы не шкода, то падумала б хоць пра бацькаву, пра Хведьку, падумала б. А вы пра Васіля падумалі? У голасе Ганны захліпаў плач. Нічога з ім не станецца, з Васілём тваім. Она ступіла крок да акна, але мачыха кінулася наўперад яе, раскінула рукі. Не пушчу, ці мог! Крыкнула яна бацьку на падмогу. Ты што ж стаіш, як ёлапень, не бачыш? Не трэба, мякка сказаў Ганне бацька, не зробяць яму нічога. Не зробяць. Ганна, душачыся слязьмі крыўды і роспачы, адышла ад мачыхі, апусцілася на лаўку. Трывога за Васіля, за дзядзьку Ахрэма, аднак хутка высушыла яе слёзы. Яна востра ўслухоўвалася ў цішыню сяла, чула зацяты сабачы брэх у баку прыгуменняў, з даўкім неспакоем, са страхам чакала, што вось-вось грукне стрэл, але і На прыгуменнях і ў сяле было ціха. Ні аднаго падазронага гуку не ўлавіла Ганна. Спяць, скажы ты, усе, як проса прадаўшы, здзівіўся ўголас бацька. Хто спіць, а хто сядзіць ды не дыша, адгукнулася мачыха. Яна з асцярогай ступіла да акна ў поле. Стаіць, як тое пудзіло. Потым Ганна пачула непадалёк сціхі свіст. Яна насцярожылася і ўзрадавалася. Цень пудзіла, што тычаў за плотам, пацягнуўся ад хаты. Пайшоў, з палёгкай адзначыў бацька. Постаць хутка знікла ў змроку поля. Ганна ўстала, моўчкі падалася ў сенцы. Ты куды? пачула яна за сабою голас мачыхі. Туды ж, пагляджу, пайду. Зноў сама на ражон лезе. Не чапай, уступіўся бацька. У сенцах Ганна асцярожна адчыніла дзверы, выглянула. Навокал было ціха, але цішыня гэта не толькі не супакойвала, а нават як бы насцярожвала. Сыходзячы з ганка, Ганна мімаволі ўслухоўвалася, баялася вокрыку. Тулячыся да сцяны, хутка перабегла за рог хаты і толькі тут на міг агледзелася, ці не цямнее дзе-небудзь постаць. Было па-ранейшаму ціха, ніхто не стаяў на дарозе, і яна, ўжо не азіраючыся, не слухаючы нічога, пералазячы платы напрасткі цераз мокрыя па-асенняму голыя агароды, паляцела да Васілёвага селішча. На яго двары ад павеці, што страшна чарнела пустатой, Ганна пайшла цішэй. У грудях зашчымела ад нядобрага прадчування: з Васілём нешта здарылася. Яна баялася ўявіць сабе, што з ім. Адганяла прыкрыя думкі, няясныя, няпэўныя, нешта нядобрае. Сама спрачалася з сабою, супакойвала, але страх за Васіля браў яе ўсё мацней. З гэтым страхам яна зноў папракала сябе, што адышла, пакінула аднаго ў такі час. Дробна, нецярпліва зазвінела шыбка пад яе пальцамі. Цётку Алена. Чакаць, здавалася, прыйшлося цэлы век. Яна прытулілася лбом да халоднага шкла, старалася ўгледзець, што там у хаце. Было цёмна, не разабраць нічога. Нарэшце хтосьці падышоў да акна, пачуўся голас старога Дзяніса. Хто там, ні свет, ні зара? Это я, Ганна Цімохава. Ведала ўжо, што Васіля дома няма. Пахаладзела, але выціснула: Васіля няма. За шыбай мільгануў стрывожаны твар яго маці. Васіля? Праз момант адчыніліся дзверы. Я ж думала, ён жа да цябе. Мы стаялі каля нашай хаты, толькі вы не бойцеся, яшчэ нічога не вядома. Ой, што ты кажаш, Гануля? На ганак выйшаў стары Дзяніс, закашляў. Мы стаялі, як раптам падышлі два чалавекі. З Маслакоў аказалось. Бандіты? Павялі яго з сабою. Мяне прагналі, а яго павялі. Божачку ж мой, жахнулася маці. Яны нешта пра дзядзьку Ахрэма пыталіся. Дык Васіля, мабуць, і пагналі, каб паказаў. Ахрэма, кажаш? адгукнуўся дзед. Нашто ім Ахрэм спатрэбіўся? Не сказалі, не на добрае ведамо, з роздумаў прамовіў дзед. Божачко ж, паківала галавой цётка Алена, і невядома было, аб кім цяпер гэты неспакой, аб адным сыне ці і аб Ахрэме. Толькі тут раптам уразумела Ганна всю прычыну такой трывогі. Не, не аб адным жыцці яго яна непакоілася. Калі ён паслухаецца іх, пакажа, яго адпусцяць, мусіць. Але няўжо ён пакажа? Прывядзе бяду к дзядзьку Ахрэму. Калі ён пакажа, ён усё роўна як стане заадно з імі, памагаты іх. Ці засудзяць яго, ці не засудзяць, яна пра гэта не думала. Ён пасобіць. Можа загубіць чалавека, злачынец будзе. Не, ён не зробіць гэтага, не павінен зрабіць, не стане іх хаўруснікам, няхай і не з ахвоты. Ён смелы, у них заступаўся за яе. Але ж тады яны могуць учыніць над ім бог ведае што. не ўчыняць. Хутчэй за ўсё, ён ці ўцячэ, ці шукае іх. Пакажа каго-небудзь другога. Васілёва маці збегала ў хату, вярнулася, завязваючы хустку. Ганна зразумела, што яна хоча рабіць, папрасіла: « Не хадзіце вы, я пайду пашукаю. Шчэ чаго добрага, яны тырчаць дзе-небудзь, хэўрая тая. Не, я пайду, не магу я. Боязно нешта за яго. Дзед Дзяніс патупаў на вуліцу, яны падаліся пад прыгуменне. Ледь только выйшлі за хлявы, убачылі постаць, што ціха сунулася па разоры насустрач. Васіль! Узрадавана заспяшалася маці. Жывы! Ён адказаў не адразу, неахвотна: цэлы. Ганна па яго насцярожанасці, па голасу яго здагадалася, што было з ім. Але яшчэ не хацелася верыць, калі запыталася, што там за хрэмам. Не быў там. Жывы, мабуць. Цяпер яна ўжо не сумнявалася, завёў, паказаў, памог ім, бандытам. І Ганна пачула, як спагада і пяшчота да Васіля быццам выветрыліся з яе. Здалося раптам, нібы не Васіль, а нехта іншы, незнаёмы, чужы стаіць. З крыўдай, як няшчасная, не развітваючыся, падалася цераз агароды ў свой бок. Ён неўзабаве кінуўся за ёй, здагнаў, ухапіў за руку, хацеў штосьці сказаць: Ганна! Яна спакойна, але рашуча вырвала руку, прамовіла непрыхільна: Адыдзі. Ісціна, што няма нічога тайнага, якое не зрабілася б яўным, была вядома куранёўцам, мусіць, больш за ўсякую іншую. Яшчэ напалоханы Грыбок нікому, акрамя сваёй жонкі, і слова не сказаў, маўчалі ўсхваляваныя кожны па-свойму Ганна і Васіль, а погаласка пра начную падзею плыла па вёсцы ад хаты да хаты, ад калодзежа да калодзежа. Чутка гэта, пераходзячы ад чалавека да чалавека, абрастала багатай, найбольш жаночай куранёўскай фантазіі, і пад вечар здарэнне разраслося так, што сэрцы не толькі малых, але і дарослых таміліся ў трывозе. Казалі, што бандытаў было не менш за сотню, а можа, і болей, што быў там сам Маслак, і што Маслак казаў, калі яны, куранёўцы, будуць перадзельваць зямлю, не жыць ім, не бачыць добра. Пасля гэтага звычайна ішлі здагадкі пра тое, што ж могуць зрабіць маслакі. Былі, вядома, сярод куранёўцаў і скептыкі, якія смяяліся з чутак, даводзілі, што ў іх 99% выдумкі. Скептыкаў у сяле жыло таксама нямала. Як бы там ні было, у Куранях панавалі непакой і насцярожанасць. Яшчэ ў той жа дзень, а можа, на другі ўранку, чутка перабралася цераз гразкую дарогу да цэнтра сельскага савета, бо назаўтра апоўдні ў нязграбнай, доўгай хлеў хаце куранёўскага грамацея Андрэя Дзятла, ці, як яго ўсе звалі ў сяле, Рудога, сядзеў міліцыянер Шабета і высвятляўся акалічнасці прыходу бандытаў. Шабета быў выдатны, амаль легендарны чалавек. Звычайны міліцыянер, ён меў тут такі аўтарытэт, якога, мабыць, не было ні ў аднаго не толькі валаснога, але і павятовага кіраўніка. Ён здзіўляў людзей у многіх вёсках рэдкай адвагай, адданасцю справе. Не раз і не два гразіліся яму бандыты, білі з абрэзаў, прастрэлілі каля локця левую руку, а Шабета бесстрашна, нястомна гайсаў на нецярплівым коніку з сяла ў сяло, высвятляў, супакойваў, наводзіў парадак. Першым Шабета выклікаў Грыбка. Ахрэм паявіўся ў хаце не адзін, а пад вартай сваёй сёння вельмі рашучай жонкі. Адаслаўшы на двор пасыльнага, плячысты, паўнацелы, здаровы, як асілак Шабета, які перад гэтым самым. Заклапочаным выглядам разбіраў нейкую паперку, халоднымі вачыма зірнуў на Грыбкову Адар'ю і загадаў: «Грамадзянка, прашу выйсці». «Чаму это выйсці? Ці чужая?» Грыбчыха нават не варухнулася. «Не положено. Тут зараз будзе следствие». «Ну і няхай». «Не положено, ясно? Ці ж ты не ведаеш мяне?» Грыбчыха гатова была абразіцца, але раптам перамяніла тон, відаць, падумаўшы, што так толькі ўзлуе яго. «Ведаеш жа, Антон, а так гаворыш». Яна сказала «ведаеш» і мякка, і з націскам, мабыць, напамінаючы пра тое, што некалькі разоў карміла яго абедам і нават закрашанай самагонкай частавала, пакляўшыся, што на кірмашы купіла. «Не положено. Ясно? Я ж хачу памагці табе в следствие тым», — подступила з другога боку Адар'я. «Самі разбяромся». «Не разберацеся, бо ён без мяне нічога вам не скажа», — ужо ўпарта загараючыся, заявіла Грыбчыха. Яна штурхнула мужа. «Што ж ты маўчыш, як язык прыкусіўшы?» «Яна праўду кажа», — кіўнуў маўклівы, унураны Грыбок. Шабета помаўчаў, быццам паказваў, што рашэнне гэтае не абы якое, і дазволіў застацца. Чорт з ёю, з гэтай упартай бабай, можа, і вартая яна кажа. І праўда, Грыбок, напэўна, нічога не сказаў бы. Ён быў так прыгнечаны прыходам бандытаў і іх пагрозамі, што адразу, як толькі Шабета пачаў допыт, папрасіў: «Братко, впусці мяне, я нічога не знаю». «Як не знаеш? Прыходзілі яны да цябе?» «Прыходзілі». «Колькі іх?» «У траіх былі на дварэ», — адказала за Грыбка жонка. «Былі між іх знаёмыя? Апазналі вы каго-небудзь?» «Не, — закруціў галавой Грыбок, — не пазнаў ён, бо цёмна. І два з тых бандитаў стаялі моўчкі. Толькі я думаю, што без сваіх тут не абышлося, я так думаю. Адкуль яны ўведалі, што ў нас дзяліць землю хочуць? Само яно хіба дайшло да таго маслака? Данёс нехто ж. Прыйшоў і сказаў, і скажы, ты нядаўно ж там быў. Бо пра дзяльбу і гаворка пачалася колькі таго часу. І мусіць, нехта ж з такіх, якім не хочацца землеўпарадкавання», — дадаў Шабета. «Ну, мусіць жа». «На каго вы падазраваеце?» — Мякка, шчыра падступіўся Шабета. Вочы Грыбчыхі патухлі. «Не буду Бога гнявіць, не знаю, а калі не бачыла, то і казаць няма чаго, не схапіўшы за рукі, не злодзей». «Хтосьці звязан з імі, факт, а хто?» — не адступаў Шабета. «Не буду казаць, не злавіла нікого». Кінуўшы спасцярожлівы позірк на дзверы, наблізіўшы да Шабеты твар, ціха прамовіла: «Пра дзятліка Васіля, который каля таго канца, кажуць, бы ён прывёў. Ён у той вечар сядзеў з Чарнушкавай Ганнай». Яна адразу ж адсунулася і на ўсякі выпадак голасна заявіла: «Не бачыла нічога, не знаю». Даючы знак, што сказала ўсё, яна ўзнялася з услончыка, папрасіла: «Толькі вы пра тое, што я казала, нікому». «Добра», — паабяцаў Шабета. Можа, ніколі не было ў Ганны такой цяжкай, поўнай супярэчлівых пачуццяў размовы, як у гэты дзень з міліцыянерам. Яна не трывожылася за сябе. Сумленне ў яе было чыстае, яна ведала, што паклікалі сюды за сведку. За Васіля трывожылася Ганна. І хоць Шабета спачатку і словам не ўспамінаў Васіля, дапытваючыся, якія былі бандыты, іх прыкметы, галасы, паводзіны, яна думала адно: зараз павінен будзе рашацца лёс Васіля. Што яна скажа міліцыянеру? «Значыцца, ў той вечар вы сядзелі з дзятлам Васілём», — паслухаўшы яе, не запытаўся, як бы паўтарыў Ганніны словы Шабета. Она кіўнула. «І вы нічога не чакалі, ні пра якіх бандытаў не думалі, А яны раптам падышлі і проста да вас. Так адразу і падышлі, як е то. Яны вас так адразу знайшлі? Не знаю. Мы там уже много разоў былі. Допустим, что вас бачылі там не раз. Допустим, что на вас накіраваў хто-небудзь, хто хацеў сам застацца ў ценю. Анна з палёгкай адгукнулася: «Я і сама так думала. Хтосьці паказаў, падвёў, чужымі рукамі хацеў за гарачае ўзяцца. Хто это мог быць? Не знаю. Загадка. Туман», — задуменна прамовіў міліцыянер. Ён пільна паглядзеў на Ганну. «Е адна здагадка, і вельмі простая, што дзяцел Васіль сам чакаў іх. Ён. Это дак выдумалі. Ён, можа быць, сам назначыў сустрэчу ім». Анна ўскочыла ўражаная, абураная: «Ён? Яны яго кеп трохі прыстрэлілі б, кеп яшчэ трохі канец быў бы яму, а вы кажаце, але ж ён павёў іх». «Я не знаю, як і што потом было». «Вы даўно ведаеце яго?» «Аладкі з зямлі разам ляпілі, хаты ж рукой падаць». Анна горача, парывіста дадала: «Няма ў яго нічога з тымі, з нелюдзямі, я знаю, паверце, нічога няма». Яна з непакоем, з надзеяй зірнула на Шабету, чакала, як прысуду, яго слоў. У грудях яе не гасла спадзяванне паверыць ёй, паверыць Васілю, бачыць жа, што не маніць яна. Ён не злы, добры ён. «Все добрыя. З каго толькі бандыты выходзяць». Ён устаў, сагнутымі пальцамі цвёрда пастукаў па стале, пагрозна закончыў: «Нічога. Я дакапаюся, выведу на чыстую воду». Выходзячы ад Шабеты, поўнай вялікай трывогі за Васіля, які зноў зрабіўся самым дарагім у свеце, яна раптам на ганку ўбачыла яго самога. Ён сядзеў, нявесела схіліўшы галаву, мусіць, чакаючы сваёй чаргі да міліцыянера. Парыве пяшчоты, спачування, што ў момант залілі ўсю яе, аддаўшыся гэтаму пачуццю, не помнячы нічога, ні аб чым не думаючы, нібы падхопленая хваляй, кінулася да Васіля. Яна адразу ж абвяла. Так няласкава зірнуў насустрач Васіль. Ён хутчэй адвярнуўся насцярожаным тварам і, як чалавек, гатовы на ўсё, рашуча пайшоў у сенцы. «Са мной так жа само», — прамовіў пасыльны, руды Андрэй, што курыў каля плота. «Ішоў, сядзеў, так сказать, всё маўчком, думае нешта. Перажывае». Ганна ціха сышла з ганка, падалася на вуліцу. Шабета сустрэў Васіля, стоячы за сталом, пільна, хутка аглядваючы. У важкім, як бы непадступным васілёвым позірку з-пад ілба, з-пад калматых непаслухмяных пасмаў шорсткіх валасоў, ва ўсёй панурай постаці ў расхрыстанай зрэбнай сарочцы, зрэбных у рудых плямах твані штанах Шабета ўлавіў штосьці нядобрае, звераватае. «Зброя е?» — запытаўся Шабета такім тонам, які гаварыў, што жартачкі з ім паганыя. «Чаго? Не дайшло? Зброя, абрэз ці наган е?» «Няма». Твар які чыста бандыцкі, мімаволі прайшло ў галаве Шабеты. Вочы такіх нічога не ўбачыш, як за хмараю. І адно не падобна на другое, зусім розныя, як ні ў аднаго чалавека. Адно нібы трохі серамяжае, а другое карае, звераватае, як у воўка. У яго дзіўна расло недавер'е да гэтага панурага куранёўца. «А што ў кішэні?» «Асялок». «Дастань, пакажы, стой там!» Шабета пабачыў усяго за сваю службу, усялякіх нечаканасцей, таму стаяў напагатове. Это была ўжо прывычка чалавека, які ездзіць адзін і адзін адказвае за ўсё. За ўсе свае ўчынкі, часам вельмі нечаканых абставінах. Асцярожнасць тут ніколі не лішняя. У руках у хлопца быў сапраўды звычайны асялок. Шабета загадаў падаць асялок, паклаў яго каля сябе, сеў, на што прынёс яго. Нож вастрыў, забыўся пакласці. Шабета знянацку ударыў пытаннем: «Даўно ў лесе быў?» «У якім лесе?» «Не прыдурвайся, ў бандзе». Такая нечаканасць, грубаватасць была яго звычайным прыёмам, калі ён дапытваў падазроных. Такія моманты пільным вачам яго нярэдка многае адкрывалася. Гэты ж куранёвец вокам не міргнуў, толькі яшчэ больш набычыўся. «Не быў я і не вадзіў іх па начах». Васіль маўчаў. «Чаго не адказваеш?» «Чаго ж? Знаете уже. Знаем, все знаем. І я раю не круціць дарэмна. Все роўна нічога не будзе. Давно з ім звязаны?» «З кім?» «Ну, не показвай дурня, з маслакоўцамі». «Не знаю я іх». «Як жа не знаеш, калі вадзіў?» «Табе прыставілі абрэз, но ты мяне не бяры руками. Я табе не прыяцель, не твайго десятка, знаю я таких. Каждый, як толькі ў пастку шчэміцца, авечкай хоча стаць. Бач, наставілі абрэз». Васіль не пярэчыў. Чаго казаць попусту? «Много было іх?» «Пяць, здаецца». «Здаецца. Хто быў? Прозвішчы іх?» «Не нашы, незнаёмыя». «Скрыць хочаш. Думаеш, на мякіне абвесці. Хто?» «Не нашы, кажу». «Горай толькі сабе робіш. Круціць хочаш». Васіль не сказаў нічога, Шабета нездаволена пабарабаніў аб стол. «Пра што яны гаварылі?» «Нічога. Загадалі, наставілі абрэз, і ўсё». Васіль кіўнуў. Шабета больш не пытаўся. Узяўшы аловак з нагруднай кішэні выгаралай гімнасцёркі, ён падсунуў да сябе кавалачак жоўтай абгортачнай паперы і, паказваючы Васілю, што, як і раней, сочыць за ім, стаў пісаць штосьці. Грамацей ён, відаць, таксама быў невялікі, бо літары паяўляліся цяжка і крывыя, нязграбныя. «Вот, подпиши протокол», — падсунуў Шабета паперку Васілю. Васіль узяў аловак, паслініў графіт, нахіліўся. «Тут, под нізам?» «Чо ж бярэшся падпісваць, не чытаўшы?» — строга зірнуў на яго Шабет. Все адно не разбяру. Неграмотны?» «Амаль што. Як протакол падпісваць, дак неграмотны. А як бандитаў весці, навукі хапіла. Протокол ето следствия. З изложением моих пытанняў і тваіх адказаў, ясно?» «Ясно. Тут все фактычна, без круцяльні. Пачытаць мне, можа?» «Не трэба. Парадак такі». «Ай, ну ладно, подписывай». Падпісаўшы, Васіль з палёгкай устаў. Надакучыла яму гэта гаворка. Ды і спяшаўся ён дакончыць перарваную справу, таму і задаволен быў, што, падпісаўшы, нарэшце адбыўся. «Куды?» — спыніў яго Шабета. Ён таксама устаў. Васіль не адразу зразумеў значэнне шабетавага пытання, адказаў спакойна: «Дадому». «Пачакай». Тон яго здзівіў Васіля. Гэта быў ужо загад. Шабета заступіў яму дарогу, згінам пальцам цвёрда пастукаў па аконнай раме. На гэты яго стук з двара неўзабаве павольна ўвайшоў Андрэй Руды. «Давай зараз да яго», — Шабета кіўнуў Андрэю Рудому на Васіля, — «і скажы, хто там у яго дома. Дзед е, так сказать, Дзяніс, матка. Скажы матцы яго, чтоб прынесла одеться». Шабета зірнуў на босыя, з попельнымі плямамі падсохлай гразі Васілёвыя ногі. «Абутак які-небудзь і харчоў торбу». «Харчоў?» — адгукнуўся Андрэй Руды і падтуліў губы. О, не на што. Нейкім дзіўным позіркам агледзеў Васіля. Харчоў і кеп хутко. Як умею, эх. Эх, Руды нявесела пачухаў патыліцу. Калі ён выйшаў, Шабета, не адыходзячы ад дзвярэй, загадаў хлопцу сесці. Васіль не паслухаўся. З-пад ілба з ваўкаватай насцярожанасцю зірнуў на Шабету. У вачах яго яшчэ было сумненне, а можа, гэта ўсяго выдумка? Ну, чаго ўпяўся? Нядобра прамовіў Шабет. Бегці, можа, думаеш? Не. Васіль раптам спалохана неяк па-дзіцячы запытаў: куды я то мяне? У Юравічы пойдзеш, у тюрму, под стражу. А. Васіль адразу патух, сеў. Шабета пільна зірнуў на яго, як бы вывучаючы, але з таго, як Васіль трымаў сябе цяпер, цяжка было вывесці што-небудзь пэўнае, такая скрытная была ў гэты момант душа яго. Ні баязні, ні шкадавання, ні якой-небудзь надзеі ці просьбы аб літасці. Нічога не адбівалася на яго, здавалася, безуважным холадна застылым твары. Як скамянеў, падумаў Шабета. Вокам не міргне. Ну і ты, мабуць. Уцякаць не спробуй, калі жыць не надакучыло. На всякий выпадак прыгразіўся ён. Ад мяне яшчэ ніхто не вылузваўся. Не было такіх здарэнняў. Васіль не адказаў. З той хвіліны, калі ён даведаўся, што дадому ўжо не вярнуцца, калі развеяліся такія ўпартыя надзеі, што шчасліва ўсё кончыцца, у душы яго сапраўды нібы ўсё звяла і скамянела. У гэты цяжкі ў яго жыцці момант, калі яму трэба было б, здавалася, бедаваць аб няшчасці, аб ганьбе, якія так бязлітасна блыталі яго надзеі, ён, дзіўна, ні аб чым не думаў. Нічога не шкадаваў. У анямелай душы яго была важкая і жорсткая спусцеласць. Свет быў для яго цяпер напоўнен толькі чужымі, абыякавымі людзьмі, і ён сярод іх жыў адзінокі, такі ж абыякавы, як і яны, і яму не шкада было нікога з іх. І ніхто з іх не хваляваў яго, нават тое, што недзе там дома маці, напэўна, ў слязах, ніяк не абыходзіла яму. Нішто не выбівала Васіля з цяперашняй жорсткай безуважнасці. Маці ўбегла задыханая, перапалоханая. Васіль пазнаў яе крокі, яшчэ калі яна была ў сенцах, але не варухнуўся, хмурна, унураны ў сябе сядзеў і тады, калі матка, выпусціўшы з рук мяшок і лапці, з жаллівымі прыгаворкамі, з лямантам кінулася да яго, прагна, трывожна прытуліла: Васілёчак, каласочак, сынку мой. Куды ж цябе, за што ж цябе, за якія грахі, дзяціначку маю? Васіль холадна, з ранейшым безуважным выглядам адвёў маці ад сябе. За што яго бяром, табе б, маці, лепей ведаць. Цвёрда адгукнуўся Шабета. Ён дзелавіта запытаў: Всё прынеслі? Всё, што загадано, адказаў Руды, які са світай цераз руку сумна стаяў каля дзвярэй. Всё, кіўнула і маці, стрымліваючы галашэнне. Дайце яму. Яна падняла з падлогі лапці і мяшок. Калі Васіль стаў накручваць парыжэлыя анучы, замотваць аборы, ціха назірала і толькі сутаргава хліпала, выціраючы вочы вялікімі патрэсканымі пальцамі. Калі ён абуўся, пачала гаварыць, што паклала яму ў торбу булку хлеба, гуркова, але Васіль, не даслухаўшы, пайшоў да Андрэя Рудога, узяў світу. Можна было б тую, у якой рабіў, прамовіў Васіль, надзяваючы світу на пашкі. Не ў сваты кябуновай. Это было ўсё, Што ён сказаў тут? Тая ж, як сіту, сыночак, вся ў дзірках. Васіль кінуў позірк на міліцыянера, чакаючы каманды. Калі Шабета, перакінуўшы сумку цераз плячо, даў загад выходзіць, і Васіль спакойна рушыў, маці зноў прыпала да сына, поўная гора, адчаю, забедавала: «А мой жа ты дубочак, месячык ты мой залаценькі, а як жа ты адзін?» «Ну от, не можна ей без етаго», — нездаволена нахмурыўся Васіль. Маці заўважыла, як бы прачытала гэты яго папрок, і крыху прыціхла. «Раней трэба было плакаць, — адгукнуўся Шабета ўжо на двары. — Як гадавала, вучыць трэба было, каб жыў чэсна». Шабета, не выпускаючы з-пад свае ўвагі Васіля, адвязаў ад дручковага плота гнядога коніка аж да сядла, абляпанага гразёю. «Ну, давай, ідзі», — загадаў Шабета. Васіль на міг як бы прачнуўся, зірнуў на маці пяшчотна, са шкадаваннем. Як яна тут адна са старым ды малым упраўляцца будзе? Адчуваючы, як у сярэдзіне нешта чула квола затрымцела, сказаў ёй: «Мамо, астаньцеся тут». Яна, душачыся слязьмі, кіўнула. Ідучы вуліцаю, Васіль бачыў: людзі стаялі каля варот, ліплі да вокан. Ішоў ён зноў абыякавы да ўсяго, з нерухомым, застылым тварам, нікога нібы не пазнаючы, не даючы нікому ўвагі. На вуліцы было гразка, ногі глыбока ўлазілі ў гушчу. Трэба было брацца бліжэй да плота сцежачкаю, але ён не бярогся, ступаў напрасткі. Праходзячы паўз свой дом, заўважыў дзеда Дзяніса без світы, без шапкі, Валодзьку, які глядзеў цікаўна, весела нават, але не падаў знаку. Всё было як у тумане, як выдумка, у якую самому яшчэ быццам не верылася. Несапраўдным быццам было ўсё, і гэта вуліца, і гразь, і ён, арыштант, і Шабета, які следам цярпліва цягнецца, ведучы на повадзе каня, і нават дзед. Толькі адно жыло, хвалявала Васіля: Ганна. Як не быў прыгнечаны, абыякавы, здавалася, да ўсяго, яшчэ здалёк заўважыў неспакойную яе постаць. Трымаючыся за слупок адчыненых веснічак, Анна глядзела на Васіля, нецярпліва чакала. І дзіўнае сталася з Васілём, хоць і сам чакаў яе, нібы назло сабе. Прагнуў апошні раз на развітанне зірнуць, адчуў, як падступіла да грудзей гаркота, насцярожаная непрыхільнасць. Стаіць, выйшла паглядзець. Знайшла дзіво. Мала што другія глядзяць. Успомнілася яе непрыязныя адыдзі, і бровы нядобра, самалюбна ссунуліся, вочы адарваліся ад яе, утаропіліся ў халодную гразь, што паўзла пад ногі. Так і падыходзіў, не зірнуўшы больш на яе, поўнячыся ўпартай помслівай непрыхільнасцю. «Васіль!» — адарвалася Ганна ад веснічак насустрач. Ён толькі на момант прыпыніўся, зірнуў на яе і адразу ж схамянуўся, важка пацёкся далей. «Васіль, не вінавата я». Васіль не азірнуўся, не адказаў, быццам не чуў. Ганна прайшла трохі ўслед, адстала. Моўчкі, час ад часу асклізваючыся, мясіў гразь ён, цёкся за сяло, дзе была гіблая дарога цераз балота. Невядомасць. Раздзел чацвёрты. Адразу пасля таго, як Васіль прайшоў, Ганна падалася ў двор. Ёй, чужой дзяўчыне, нядобра было не тое, што ісці за хлопцам, але і глядзець доўга ўслед яму. У каранях лічылася гэта за вялікі грэх для дзяўчын. Амаль палавіна вёскі была на вуліцы, сачыла за Васілём і, значыцца, за Ганнаю, і Ганне трэба было асабліва трымацца непісанага, але неадменнага закону. Яна ўжо і так парушыла гэты закон, сама падышоўшы да Васіля, парушыла на столькіх людскіх вачах. Цяпер трэба было як бы павініцца перад людзьмі, паказаць, што яна не абы хто, што яна шануе сваю славу, людзей, людскія звычаі. І яна ішла да хаты, з выгляду спакойная, паважна, ішла так, як і належала і з ёй ісці. Ні разу не азірнулася, нават не паглядзела, куды яго павялі. І, трэба сказаць, Ганне цяпер і не хацелася не ісці за Васілём, не глядзець услед. Ён так абышоўся з ёю, так адказаў на яе шчырасць, зняважыў перад усёй вёскай. Ідучы дваром, яна першы час несла ў сабе толькі крыўду. Мачыха была ў хаце, замешвала парасятам, і Ганна падумала: добра, што яна хоць на вуліцы не стаяла, не бачыла. Мачыха сцерла з паружавелых рук наліплыя бульбяныя камы, выпрасталася, кінула Ганне, як загад: «Занясі от!» Але калі Ганна ўзяла цэбар, не ўтрывала, неспадзеўкі папракнула: «І не сорам віснуць на хлопцы пры людзях?» Бачыла ўсё-ткі, в акно глядзела. Кеп яна ды прапусціла што. Хто вісне, скажаце? Бачыла. І ён добры, адвярнуўся, гаварыць не стаў. Пан які ганарысты. Анна хутчэй зачыніла дзверы за сабой, і без таго маркотна, хоць ты плач. Накарміўшы парасят, стала ў роздуме каля хлява, не ведала, куды ісці. Вяртацца ў хату не хацелася, ведала, што там зноў чакаюць мачышыны папрокі. Зірнула ў бок гумна. Бацька быў ці ў гумне, ці недзе поблізу, бо вароты былі адчынены. Убачыла бацьку на таку, горбіўся на ўколенцах у зрэбнай запатнелай сарочцы, з асцюкамі ў радкаватых, пабітых ніткамі сівізны валасах, шырока, мерна размахваючы лапаткай, веяў жыта. Мякіна і пустое калоссе зляталі на доль амаль каля яго кален, зерне ж ляцела вясёлым і пругкім залацістым струменем, шорхатам асыпалася на даўгаватую раскідзістую горку. Бацька быў стомлены, зірнуў на Ганну моўчкі, абыякава, ні на момант не прыпыніўся, чэрпаў і чэрпаў лапаткай, мерна кідаў ёю на горку пасярэдзіне тока. Нічога не пытаючыся, Ганна ўзялася памагаць яму. Адграбла к застаронку мякіну, акуратна прыбрала акалот, падмяла, дзе можна было, ток. У клопаце гэтым, у халаднаватай цішыні гумна, у гары якога толькі раз-пораз цвіркалі вераб'і, яна на нейкі час забыла пра сваю крыўду і скруху. Бацька, добры, ціхі бацька, ён таксама, здаецца, супакойваў яе сваёй стомленай, як бы непадуладнай ніякаму смутку постаццю. У гэтыя хвіліны супакаення Ганне падумалася, што і яе крыўда, і нават Васілёва бяда не такія ўжо страшныя, як ёй здалося. Васіля, вядома, не забяруць, давядуць да алешнікаў так, абы пастрашыць, чтоб іншым была навука, да і пусцяць. Ну, можа, прыгрозяць, кеп другі раз не вадзіў, ну, возьмуць слова, што не вінаваты ён сам па сабе, пусцяць. А тады няхай толькі вернецца. Яна яму пакажа. Ой, як пакажа, як папомніць зло, прыйдзецца яму папахадзіць за ёй, папамаліць, каб забыла ды даравала крыўду. Не даруе яна знявагі так проста, век напамінаць будзе, аж закаецца ён. Непрыкметна ў гумно паўзлі поцемкі. Але бацька не ўставаў з тока. Хацеў, мусіць, давеяць усё. Толькі крыху не давеяў. Поцемкі хутка пагусцелі, і ён паслухаў Ганну, паклаў лапатку, неахвотна падняўся. Мало ж і не ўправіўся, грэц яму. Жменя якая, прамовіў ён са шкадаваннем. Заўтра кончыце. Не ўцячэ яно, супакоіла Ганна. Не ўцячэ. Але неяк шкода кідаць, не кончыўшы. Ён адчыніў шырэй вароты, каб у гумне пасвятлела, і дастаў мяшок. У змроку яны сыпалі, што было павеяна. Бацька хацеў яшчэ наўздагад падмесці ток, калі прыбег Хведька і аб'явіў: «Трэба есці зараз. Мама кажа, картопля прастыне». Зараз ідзем. Бацька стаў моўчкі збірацца, узяў з-за старонка шапку, світу, выйшаў на прыгуменне, зарыпеў варотамі. Вячэраючы, Ганна спасцярожліва паглядвала на мачыху, чакала, што тая вось-вось зноў пачне гаворку пра Васіля. І праўда, мачыха нядоўга маўчала, як бы між іншым паведаміла: «Васіля дзятліка забралі». Бацька толькі скоса зірнуў на Ганну і не сказаў нічога. Шабета павёў. В Алешнікі, паспрабавала зноў завязаць гаворку мачыха, але і на гэты раз Чарнушка прамаўчаў. Яна змоўкла. Ганне на момант стала лягчэй. Усё ж яна не была ўпэўнена, што мачыха зноў не вернецца да горкай падзеі. Сядзець за сталом Ганне было неспакойна, хутчэй павячэраўшы, яна, хапаючыся, перахрысцілася на абразы, устала, не пераадзяваючыся, падалася да дзвярэй. «Ты куды?» — перапыніла яе мачыха. «Нікуды. На вуліцу пагляджу. Не прыйшоў ён, а я не да яго». Бразнула клямкаю, выскочыла на двор і, чуйная, пільная, з такім адчуваннем, быццам за ёй сочаць, пайшла на вуліцу. Знарок старалася не глядзець у той бок, дзе іх плот, дзе учора стаялі, гнала ад сябе неадступную думку: а можа, ён там, можа, прыйшоў. У ёй невядома чаму жыла, не адступалася ўпартая ўпэўненасць: ён там, ён прыйшоў, выглядвае. Яна мімаволі чакала яго воклічу і думала, рыхтавала яму адплату за крыўдную зневагу перад людзьмі. І як не прымушала сябе не азірацца на плот, не ўтрывала, глянула. Там нікога не было. Яна, аднак, прагнала трывогу. Это яшчэ нічога не значыць. Васіль мог проста не ўправіцца прыйсці. Ён і ў іншыя дні, бывала, пазніўся, а тут жа такая прыгода, конь не кормлены, гаспадарка не дагледжана. Калі выйшла на вуліцу, падумала: «К Хадосьцы пайду», падумала, хочучы пабачыць не Хадоську, а Васілёў двор, Васілёву хату, Васіля. Ёй здавалася, што пабачыць Васіля ёй хочацца не таму, што сумуе, трывожыцца па ім, а проста каб пераканацца, што ён дома. На Васілёвым двары было ціха, пуста, сумна. Сумнай выглядала і хата, што маўкліва чарнела ў змроку. Ні гаворкі ў ёй, ні святла ў вокнах, хоць не бачыла, што там у хаце, яна здавалася нежылою, нібы ні душы ў ёй. Она ўспомніла Володьку, вось хто мог бы памагчы. Пабачыць бы зараз яго, даведацца пра Васіля. Звычайна, калі не трэба, Володька многа разоў на дзень трапляўся на вочы, цэлымі днямі ў іх Чарнушка ў хаце або на двары з Хведькам гуляў. Цяпер жа нібы знарок не відаць, не чуваць яго. Можа, хіба Хведьку пайсці папрасіць, каб паклікаў. Яна ўжо намерылася вярнуцца дамоў, пабачыць Хведьку, але адразу ж адагнала гэту думку: зноў трэба будзе бачыцца з мачыхаю. Да таго ж мачыха наўрад ці дазволіць Хведьку у такі час пайсці куды-небудзь, а калі і дазволіць, то не інакш будзе дапытвацца, дазнаецца ад Хведькі, аб чым яна просіць. Гэтага Ганна баялася больш за ўсё. Всё, што было ў Ганны з Васілём, іх начныя гамонкі каля плота, думкі трывогі, ўсё сарамліва. Насцярожана берагла яна ў сабе як дарагую, чыстую таямніцу. Гэтую таямніцу не павінен быў ведаць ніхто, тым больш мачыха. Тое, што адбылося ў дзень, калі яна знянацку выказала таямніцу ўсяму сялу, яшчэ больш насцярожвала яе. Успамін пра апошні злы Васілёў позірк зноў затушыў агеньчык у сэрцы, вярнуў ёй горыч неперажытай крыўды. З крыўдай гэта і з важкай, поўнай нядобрага прадчування трывогай яна пайшла да Хадоські. У Хадошчынай хаце на шыбе варушыліся глянцавітыя водсветы ад агню, што палаў у печы. Ганна прытулілася тварам да шыбы, стараючыся ўбачыць сяброўку, гукнула: «Хадоська!» На голас яе ад печы насунуўся цень, пачуўся матчын адказ: «Няма яе. Хто я то, Ганна?» «Аге, я. А дзе яна?» «Хто ж бо яе знае? Гуляць кудысь падалася». Ісці шукаць Хадосю у вясёлых дзявочых гуртах, што там і тут гаманілі, смяяліся на прызбах, на калодах каля платоў, а не хацелася. Апошнімі днямі яны з Васілём мала былі на зборах дзяўчат і хлопцаў. Яе прыходам, напэўна, вельмі здзівяцца, пачнуць, мабыць, шаптацца між сабой, гаварыць пра Васіля. Калі ж ён не вярнуўся, злыя языкі без літасці асудзяць. Не ўправіліся хлопца звесці з сяла, як яна ўжо ў гурт з'явілася. Ат, няхай гавораць, што хочуць. Чалавеку рота не залепіш, калі язык свярбіць. Толькі ж хіба ёй абавязкова слухаць усіх? Мала што каму прыйдзе на язык. Ці ж ёй так і марнець адной, таміцца невядомасцю, гадаць па зорках, што там з Васілём? Адной быць з трывогай аб ім і крыўдай, ганьбай, якую не забыць, не задушыць? Што ж, калі праўду казаць, то і ідзе яна не да хлопца якога, которые ёй цяпер проста ненавісныя, а да сяброўкі сваёй. Адразу як знойдзе Хадоську, яна пакліча яе з сабою, абедзве пойдуць з гурту. Тут можна будзе і даведацца аб усім, што непакоіць. Хлопцы і дзяўчаты гаманілі ў цемры зусім недалёка на бярвеннях, складзеных перад грыбковай хатай. Она сказала добры вечар знарок абыякава, як бы загадзя папярэджваючы непатрэбную гамонку, з такім выглядам, нібы зайшла не так сабе, нібы спяшаецца, заклапочана запыталась: «Хадоські тут няма?» У Куранях было некалькі дзяўчат Хадось, але Хадоськай звалі адну. Яе быццам выдзялялі з усіх гэтым лагодным, ласкавым імем. Хадоська замест адказу радасна пазвала: «Ой, Гануля, хадзі сюды, хадзі ты, што скажу табе». «Дак ты тут, ціхо, хадзі». Хтосьці з дзяўчат крыкнуў добразычліва: «Пасядзі, не грэбуй кампаніі». От сказала, ці ж калі грэбавала? Ну так пасядзі ў гурце. «Часу няма, — нецвёрда прамовіла Ганна. — Матка чакае». Гарэзны хлапечы голас засмяяўся: «Усіх нас маткі чакаюць». Дзяўчаты зарагаталі. Пад гэты добры рогат Ганна падышла да Хадоські, села побач. Дзяўчаты і хлопцы, што хвіліну назад бачылі і слухалі адну яе, цяпер ураз як бы забылі аб ёй, загаманілі кожны пра сваё. Ганна, чуўшы, што за ёй ніхто асабліва не сочыць, ужо хацела прытуліцца да Хадоські, запытацца аб тым, што трывожыла, калі Хадоська раптам горача абняла яе, голасам, поўным бязмежнага спачування і жалю, абпаліла: «Бедная, бедная ты моя Ганулечка, няшчасная». Значыцца, няма. Не вярнуўся Васіль, здагадалася Ганна і раптам зноў успомніла, як ён ішоў па вуліцы, нягледзячы ні на кого, дзікаваты, злосна мясіў гразь. Шабету успомніла з канём на повадзе, твары людзей, якія ўсё бачылі, Васілёва яе ганьбу, прыкрасць і жаль, сорам і боль зноў ажылі ў ёй, замуцілі свет. Чаму ўсё так сплялося? «Забралі яго, — як бы не паверыла, ціха прашаптала Хадосьцы. — Павезлі у Юравічы, кажуць». Ганна нічога больш не пыталася, нічога не гаварыла, ёй не хацелася і думаць нічога. Всё было такое незразумелае, блытанае. Доўгі час яна і не заўважала нічога навокал. Не магла слухаць, як бы праз туман прайшлі праз яе смутную прыгнечанасць першыя словы, якія нечым кранулі ўвагу, прымусілі яе адгукнуцца. І цяпер калачуся, як успомню, пачула Ганна. Яна мімаволі нявесела стала слухаць. Бацька сам едзе, ні жывы, ні мёртвы, хрысціцца сам сабе, губы сашчапіў, не варухне губамі, кеп той, крый Божа, не пазнаў, што малітву бацько робіць, не ўгнявіўся. Аб чым я то яна? Не зразумела Ганна. Ведьмака сустрэлі. Ціха, засцярогай прашаптала Хадоська, неспакойна азірнулася ў цемру, быццам баялася, што іх слухаюць. Яна перахрысцілася: не дай Бог пачуе. Яна зразумела яе страх, ведала, што ведзьмакі не любяць, калі іх так завуць, помсцяць за гэта. Ведзьмакі хочуць, каб іх звалі чараўнікамі. Чараўніка? Здзівілася Ганна. Якога? Што, ў Хвоянцы? А еш. Всю дарогу калаціліся, апавядала гарбатая Прося. Як, скажыце, жывыя з лесу выбраліся. Лес той то быў ціхі, а то зрабіўся страшны, гудзе, скуголіць, як на хаўтуры, а ў тым гудзе чую, як бы костачкамі стукае мерцвяк, ідзе, ідзе за намі, блізенька, рукой дастаць, і стукае, стук, стук, стук. Страхоцце якое, жахнулася адна з дзяўчат. Мабуць, пачуў, што бацько моліцца. Ён і раней, мабуць, чуў, таму і злаваў, пужаў, стукаў костачкамі, а падысці баяўся. Ці малітва не давала? Е такія малітвы, што як пачуе ён, дык як ліст затрасецца, сказаў нехта тонам знаўцы. Толькі трэ знаць яе, тую малітву, і казаць не пужацца, хоць што. Бо ён хоць і пужае, а баіцца яе, не любіць, страх. А конь што? Перабілі знаўцу. Ідзе сабе? А е? Ідзе? Адгукнулася Прося. Ідзе. І ён сам не свой, хістаецца, як п'яны, як не падае. Вушы наставіў, грыву натапырыў і вачмі ўсё зірк, зірк, а вочы круглыя, перапуджаныя. Але дзякуй Богу, хоць хістаецца, а ідзе, ідзе, толькі ён і выратаваў, а то там нам і канец. Добра яшчэ, што памараку на каня не нагнаў, зноў загаварыў знаўца. А то бывае, як нагоніць чараўнік памараку, то конь ідзе, ідзе, ды толькі не туды, куды трэба. А то і так бывае, здаецца, ідзе, ідзе ён, а сам на месцы. Дзякуй Богу, што пачуў малітву, пачуў і заступіўся, сказала Хадоська. Чысты хлапечы голас, у якім чуўся прытоены смех, раптам ворваўся ў ціхую гаворку, дзіўна, весела і звонка. Бог! А знаеце, дзе ён цяпер? Ганна пазнала, пытаўся Хоня па-вулічнаму бацько і матка. Хадоська даверліва пацікавілася: дзе? У Нароўлі ў воласці за сакратара. Кеп табе язык адсох за такія твае словы. Праўда, у Нароўлі бачылі яго. Ён, праўда, не прызнаецца, баіцца, кеп не прагналі з работы, бо не пралетар сам. Хлопцу не далі дагаварыць, мусіць, нехта закрыў рот. Дзяўчаты абурана гаманілі, клялі адступнікаў ад Бога, ад якіх, казалі, усе няшчасці ў сяле. У гэтым гомане і Прося, якая расказвала пра сустрэчу з ведзьмаком, не адразу зноў заваявала ўвагу. Прыехалі. Паклаліся спаць, бацька ўжо жагнаецца, ніяк супакоіцца не можа, і я як гляну ў цемру. Всё бачу яго, вочы, як тыя вугалі, зырчаць агнём. Страх. Прыйшла б да мяне ў павець, я супакоіў бы. Зноў ворваўся Хоняў голас, хлопцы зарагаталі. Зарагаталі куды больш дружна, чым тады, калі іх таварыш асмеліўся зачапіць Бога. Дзяўчаты, бясконца зняважаныя недалікатнай парадаю іхняй прыяцельцы, заступіліся за яе. Пачалася вясёлая валтузня з няшчырымі пагрозамі, з нязлоснымі дакорамі, між якіх былі чутны мяккія ўдары дзявочых рук па хлапечых спінах. Добры які аб'явіўся, сказала Прося. Дзяўчаты падтрымалі Просю кпінамі з хлопцаў і смехам, але Не апаў яшчэ гэты смех, як яго працяў такі прарэзлівы візг дзяўчыны, быццам ёй пусцілі за пазуху вужа. Ай, девочки! За гэтым пачуўся часты пляскат рук па твары. Ну, ну, кабулка, не брыкайся! Ай, памажыце! Алена Зайчыкова аж заходзілася ад рогату. Не шлакачы, чорт паганы, ой, чуеш, не лезь! Пятро, дзе ты ёй шлакочаш, што яна так смяецца? Пацікаўся адзін з хлопцаў. У якім месцы? Бо мы не знаем. А ты ж знайшоў такое. Ганна слухала гэтыя гарэзныя смешкі, спрэчкі, але ні разу, ніводным словам не адгукнулася на іх. Яна звычайна і сама ахвочая да кпін, спрэчак, задзірыстая, слухала цяпер, сачыла за ўсім так, як сочаць дарослыя за дзіцячай гульнёй. Бесклапотны смех як бы не даходзіў да яе, не кранаў душы. Ганна была задаволена, калі ў хвіліну зацішку, які прыйшоў на змену рогату, Хадоська завяла. Шумяць вербы ў канцы грэблі, што я пасадзіла. Галасок яе быў нясмелы, кволы, здавалася, ён лагодны, задуменна журботны, з недарэчнай скаргай, крыўдай, вось-вось патоне ў выбуху рогату, але хвіля за хвіляй ішлі, а ён не тануў. Ён, праўда, і не мацнеў. Нейкі час все маўчалі, як бы слухалі, чакалі, як бы не ведалі, не здагадваліся, пра што шумелі, жаліліся вербы. Раптам скарга, якая на момант сціхла, прапала ў вячэрнім змроку, загучала зноў, але ўжо мацней, балючай, на многія галасы. Няма таго міленького, што я полюбіла. Ганна заспявала разам з усімі, заспявала звыкла, не думаючы асабліва пра словы песні. Даўно-даўно была знаёмая Ганне гэтая песня, але не даспявала дзяўчына і першых слоў, як яе знянацку ўразіў новы нязнаны сэнс іх, такі блізкі, такі балючы: няма таго міленького. Абуджаныя гэтымі словамі сум, крыўда зноў ажылі, горкай хваляй падступіліся к горлу. Няма яго, да і не будзе, паехаў в Адэсу, паехаў, павялі ў Юравічы. Ганна ў вялікім наплыве журботы змоўкла, сціснула губы, слухала так, як бы гэта была і не песня даўняя, чужая, а яе скруха, яе бяда. Калі яна маркотна далучалася да ўсіх, здалося, што не спявае яна, як раней, як усе, а нібы думае ў голас, гамоніць з сабою. Плачце, воч, плачце, кары, така ваша доля. Полюбіла казачэньку пры месяцы стоя. У гэты час перад гуртам дзяўчат і хлопцаў зацямнела некалькі постацей, і зухаваты, не ў меру радасны голас увіўся ў песню, перарваў яе. Хто тут каго полюбіў? Корч прыпёрся. Пазнала Ганна і раптам пачула, як усхвалявана трапеча прытуленая да яе Хадошчына плячо. Яўхім, прашаптала Хадоська. Другая постаць паздароўкалася далікатна, ветліва, і Ганна пазнала Яўхімавага брата Сцяпана, які вучыўся ў Юравічах у школе. Сцяпан сціпла прысеў на бервяно, Яўхім, схіліўшыся, стаў узірацца ў твары дзяўчат, паказытаў адну, жартам звонка цмокнуў перад другой, абышоў, абгледзеў, хто сядзеў тут, спыніўся перад Хадоськай. Ох, Хадзюля, канаплянка! Прамовіў ён весела, падсмейваючыся з яе твару, абсеянага, як канапляным насеннем, рабацінкамі. Якая е? Знарок непадступна строга адказала Хадоська, млеючы ад чакання. Яўхім спакойна, упэўнена абняў яе за плечы і тады заўважыў. Побач Ганну. Ян выпусціў Хадоську. Прамовіў стрымана: «І Чарнушка тут прыйшла. Можа, папытацца трэ было?» Пытацца няма чаго, месца хапае, не цесна, толькі ж даўно нешта не было відаць. А табе што, карцела? Па праўдзе сказаць, не дужа, ён зарагатаў. Ганна, якую зачапіў гэты, здалося, нядобры рогат, заўважыла, што дзяўчаты і хлопцы прыціхлі і прыслухоўваюцца да іх. Яўхім усюды выклікаў да сябе ўвагу. Ідны быў хлопец з норавам, паважалі і пабойваліся яго, мала хто з дзяўчат адважваўся пярэчыць. Ведалі ўсе, што і ў Ганны характар не саступіць. Маўчалі, чакалі, што будзе. А я цябе дак зранку да вечара выглядала. Лагодна, з прытоенай яхіднасцю сказала Ганна. Ну, вот не знаў, у тон ёй здзівіўся Яўхім. Шкада. Вельмі ж бо трэба было. Няўжо на што? А вераб'і насядалі на жыто, кеб на іх немач, пужаць не было каму. А дятлік хіба не мог, падчапіў Яўхім, не баяліся яго, чуб не такі. Хтосьці з дзяўчат прыдушыў смех. Уцэліла Ганна. Лепш нельга было ўцэліць, Яўхім сваім чубам ганарыўся, фарсіў ім. Чуб быў яму святой мужчынскай красою. І вось красы гэтай такі здзек. Яўхім на момант як бы анямеў ад гэтай абразы. Усе чакалі, што ён выбухне злоснай лаянкай, можа, ударыць Ганну, але ён нават не варухнуўся. Часу, пэўне, ў дзятліка не было, сказаў ён. Ён жа ўсё па начах, то з дзеўкай, шчэ з кім. Тут ужо Ганна не адразу знайшла, што адказаць. Шчэ невядома, ты з кім. Пачулі ўсе як бы пагрозу. Я з такімі, як ён, не ваджуся, я з людзьмі. Людзі розныя бываюць, па загуменнях не хаджу. Яўхім кінуў апошнія словы так, што ўсе адчулі, яму надакучыла гэтая нудная непатрэбная гаворка. Ён зноў весела абхапіў рукамі Хадоську. Канаплянка мяккая ты, як булка ёселева. Яўхім зарагатаў. Шчэ што скажаш? Задаволена запярэчыла Хадоська. Могу яшчэ сказаць. Хочаш, скажу? А што? Хадзем ко мне ў свіран. Чаго я то? Проса таўкці. Хлопцы засмяяліся. Хадоська паспрабавала вырвацца, але Яўхім не адпусціў яе. З лагодным дакорам сказаў, што не трэба ж быць такою ганарліваю. І пасмяяцца нельга. Ён жа і не думаў крыўдзіць яе, проста язык з нуды пачасаць хацелася. Слухаючы яго добры вінаваты шэпт, Хадоська перастала рвацца, пакорліва схіліла галаву. Я страх як не люблю, калі вы чашаце языкі, ціха прамовіла яна. Ахвота вам паскудство всякое казаць. Далікатная вельмі ты, якая я. Хадоська зняла яго руку з плеч, але мякка так, для прыліку, таму што так трэба было на людзях, такі быў звычай. Она адчувала, што Хадоська ўжо супакоілася, зноў сядзіць шчаслівая. Мімаволі, са здзіўленнем, з прыкрасцю думала, што яна, добрая, ласкавая канаплянка, знайшла ў гэтым карчу, аж млее, калі сядзіць побач. У ім жа нічога прывабнага, багацце хіба адно, бацькам нажытае, боты хромавыя з рыпам, ды чуб. У гэты вечар пасля спрэчкі з Яўхімам Ганне нават яго хараство, упэўненасць, дасціпнасць здаваліся агіднымі. Пасядзеўшы яшчэ, колькі трэба было, каб злыя языкі не сказалі, што яна паддалася, уцякла ад Яўхіма, Ганна ўстала, успомніла, што гаварыла, калі прыходзіла ў гурт, спакойна прамовіла да Хадоські: «Мабуць, уже заўтра пагаворым. Я прыйду ўвечары». Аге, прыходзь, Гануля. Ганна хоць і не глядзела ў той бок, дзе сядзелі прыяцелька і ягідны корч, заўважыла раптам, як Яўхім выпусціў Хадоську з абдымку, варухнуўся з нейкім намерам. Ты чаго ж адна? А мне і адной непагано. Яна знарок павольна, паважна пайшла з гурту. Ужо адышоўшы, пачула ўслед, як ён сказаў: « Хлопцы, няўжо ніхто не хоча правесці? Ёй здалася ў словах яго насмешка, хоць прамовіў ён здзіўлена і неспакойна. За гэтым Ганна пачула за сабой паспешлівы хлюпат ботаў па гразі, які ў момант нагнаў яе. Хоць па-ранейшаму не глядзела на таго, хто ішоў побач, ведала, адчувала: гэта Яўхім. Она насцярожылася, падрыхтавалася да абароны, да любой неспадзеўкі, а ён ішоў і ішоў, маўклівы, ціхі, не дабіваўся нічога, нічога не гаварыў. Яе, аднак, гэта не супакойвала. Яна чакала, што ён тоіць нешта незразумелае, хітрае. Гарачая ты, ей-бо, прамовіў Яўхім раптам лагодна. Наравістая. Слова табе не скажы супроць. Ганна не адказала. Ішла строгая, непадступная, паказвала гонар свой, але мацней за клопат аб гонары з'явілася цяпер у яе здзіўленне. Это Еўхім так гаворыць з ёй? Так мякка, нават вінавата? Так ён і Хадосьцы гаварыў, знарок нагадала яна сабе. Гаворыць, прыкідваецца, сам, можа, смяецца, але нагадвала яна гэта дарэмна, адчувала, бачыла: Еўхім не прыкідваўся. Каса на камень найшла, усміхнуўся ён па-сяброўску. Я і сам як жарабец неаб'езджаны. Мне кеп хто пярэчыў, ды яшчэ дзеўка. Ну, я, акрамя таго, не магу ж я на людзях паказаць, што я перад дзеўкай, разумееш? Ну, ніц, значыць, перад дзеўкай. Нішто, нуль. Уцяміла? Ён шчыра ад душы зарагатаў. Смяяцца з мяне будуць усе. Сабакі пазаву і тыя. Дайшло. Яна паслізнулася і упала б, напэўна, але Яўхім спрытна падхапіў яе за локаць. Не падай. Гразь холодная, пажартаваў ён і паслухмяна выпусціў Ганніну руку. Неўзабаве прыйшлося ісці адзін за адным паўз самыя платы, бо пасярэдзіне былі глыбокія, поўныя гразі ямы. Скорей бы замерзло, прамовіў Яўхім, хоць бы хадзіць па вуліцах можна было. Ён сказаў, адчувала Ганна, толькі для таго, каб завязаць гаворку, але яна прамаўчала. Калі нарэшце стала можна ісці побач, Яўхім нагнаў яе: ну не злуй, ей-бо, не злуй. Ты ж сама варонім пудзілам мяне паставіла, я, бач, смяюся. Ну, на мировую, а? Яўхім сам узяў яе далонь, паціснуў. Здзіўленая усім сяброўскім ладам яго гаворкі, нечаканай добрай шчырасцю, яна цяпер не вырвала руку. Калі дайшлі да Ганніных варот, Яўхім папрасіў яе пастаяць трохі. Але Ганна в адказ адступіла ад яго, узяла руку. Яе здзівіла, што і тут ён не стаў дабівацца свайго, сказаў спакойнай ночы і ціха, пасвістваючы, пайшоў у змрок гразкай вуліцы. Ступаючы па двары, Ганна хвіліну думала пра яго, думала здзіўлена, як пра загадку. У той жа час, калі ў галаве варушыліся гэтыя думкі, вочы яе выбралі з цемры абрысы плота калоў. Там было пуста, сумна, як каля свежай магілы. Грудзі яе паліў боль. Васіль, Васіль. Вечарам, памыўшыся над цэбрам, выціраючыся, бацька сказаў мачысе: Быў Яўхім Карчоў. Малаціць сабіраюцца. Казаў, кеп Запросу адрабілі. Ужо ж адрабілі. На касавіцу, адгукнулася мачыха. 3 дні адрабілі, а два яшчэ засталося. Бацька пагладзіў парэпанай рукой рэдкія, ад сівізны ўжо зямлістыя валасы, зморана згорбіўшыся, сеў на лаўку. Мачыха, выцягваючы з печы чыгун, не ўтрывала. Ат корч стары, а? Это ж 5 дзён за жменю. Жменя, не жменя, бацька разважліва зазначыў. Не хацела, дак не брала б, ён не набіваўся. Не набіваўся. Каб жа не трэба было. О, то-то ж. Так жа гараваць за жменю колькі. Думаеш, другі дзешавей даў бы? Ое, возьми. Бацька ўзяў скібу хлеба, стаў нецярпліва жаваць. Прагладаўся вельмі. Але мачысе ўжо не так лёгка было забыцца пра карча. Думала яна марудна і была заядлая, упартая, так што калі што ўбівалася ў галаву яе, выходзіла адтуль не хутка. Вось і цяпер, наліваючы боршч чыгуна ў вялікую гліняную міску, як бы падумала ў голас пра старого глушака: не памалаціў яшчэ свайго, малатарню маючы. Сваё нікуды не дзенецца, зарабіць хацеў. У Алешніках траім памалаціў. Крываротаму, кажуць, дзень стараўся. Вспомнила Ганна, кладучы на прыпек наколаную лучыну. Агонь, што ледзь асвятляў хату чырвоным мігатлівым святлом, гатоў быў вось-вось згаснуць, і яна падлажыла ў яго смалісты сук. Якому крываротаму? Зацікавіўся, нібы не паверыў бацька. Таму, што ў сельсавеце за старшыню. Ну, на етым не вельмі пажывіцца, не пажывіцца? Едка адгукнулася мачыха. А е, стаў бы ён задарам старацца. Чаму ты думаеш, што задарам? Табе хто сказаў, што задарам? Бацька паглядзеў на Ганну, як бы чакаў, што яна пацвердзіць яго словы. Ах, хоць бы ніхто і не казаў, што задарам, мачыха кінула ўпарты позірк. Я ўсё адно знаю, што не ўзяў ён грошай. Корч не ўзяў. Хай мне хоць руку адсякуць. Яна паставіла на чорны, без абруса, вышчарблены ад старасці драўляны стол міску, адну на ўсіх, села побач з бацькам. Бацька ўзяў шчарбатую драўляную лыжку, такую ж чорную, як і стол, прамовіў прымірэнча: Не ўзяў, не ўзяў, ахвота табе пляскаць гарэц яго. Бо знаю, што не ўзяў, от пабачыш. Тут свая выгада. Начальство, я табе, ты мне. Я табе памалачу, а ты мне аддзячыш сваёй ласкай. Падатак там збавіш, ці яшчэ што. Я табе, ты мне. Цяпер я то не так просто, в сельсавеце не пры цары. Калі пры цары было яно, то цяпер і казаць няма чаго. Хітры тхор, сказала Ганна, адчуваючы, што мачыха, напэўна, не памыляецца ў здагадках пра старога глушака. А я адразу адгукнулася мачыха і, як звычайна, не ўтрывала, каб разам не ўпікнуць і свайго чалавека. Е ты свайго не ўпусціць. Затым, што яна сказала, яшчэ як бы чулася: не тое, што ты. Бацька прамаўчаў на гэты яўны ўпік, і гаворка абарвалася. Цяпер было чуваць толькі дружнае, працавітае сёрбанне, трэск і шыпенне смаляка, ад якога ў хату ішоў пах дыму і смалы, што перамешваўся з пахам грыбнога баршчу. Святло ад прыпечка не магло тут ніяк саўладаць чырванаватым прыцемкам, які то крыху слабеў, адступаў, то зноў насоўваўся так, што трэба было напружваць вочы, каб бачыць, што бярэш у місцы, што ў лыжцы нясеш. Можа, таму такія сур'ёзныя, заклапочаныя былі твары ва ўсіх чатырох чарнушкаў. Нават у Хведькі, які, седзячы між бацькам і Ганнай, ледзь даставаў лыжкай да міскі. Разам з заклапочанасцю на тварах была відна ўтома, нейкая пакорлівасць абавязку. Як бы вячэра была не радасцю, не ўзнагародай, а таксама абавязкам, працай. З усіх толькі Хведька сядзеў неспакойна, еў, хапаючыся, всё выцягваў шыю, стараўся зазірнуць, што там у місцы, ці не можна падчапіць грыбка, але, навучаны немалым вопытам, тут жа спасцярожліва паглядваў на маці і пад яе строгім позіркам прыціхаў. Ад цьмянага, сумнага святла всё ў хаце здавалася сумным, суровым. Нават святыя з абразоў у кутку глядзелі з-пад ручнікоў так, быццам гразіліся за смех страшным судом. Выцягнуўшы з міскі лыжку, Хведька ўжо намерыўся паднесці яе к роту, калі ў вачах яго мільганула цікаўнасць. Ён момант разглядаў лыжку, потым сказаў задаволена: « Прусак! Цыц ты за сталом! — крыкнула была Ганна, думаючы, што ён жартуе. Хведька ўжо неаднойчы пацяшаўся з яе гідлівасці. Але сёння ён не смяяўся, у лыжцы сапраўды быў вараны прус. Уваліўся, спакойна прамовіла мачыха і загадала Хведьку: вынесі, вылі ў цэбар. Калі Хведька вылез з-за стола, знарок трымаючы лыжку з прусаком бліжэй перад Ганнай, мачыха сказала безнадзейна: развялося пошасці етай. Надысь ноччу устала, падпаліла лучыну, дык яны па прыпеку. Шась! Ну, як войска якое. То-то я гляджу, боршч сягоння смачны, паспрабаваў бацька перавесці гаворку на жарт, як бы з салам. Скажаце, ей-богу, папракнула Ганна, устаючы з-за стола. Яна ўжо не магла есць, бацьку гэта павесяліла. Французы, тыя жаб ядзяць, жывых, не тое што вараных, ядзяць да яшчэ дзякуюць. Ім жаба, што качка. Жаб, тьфу ты, гідліва скрывілася мачыха, нехрысці, пэўне. Нехрысці. Ганна ўжо надзела жакетку, сабралася ісці, калі бацька, скручваючы цыгарку, напомніў пра пачатак гаворкі. Дак Корч прасіў, каб з жанчын хто прыйшоў. Ці ты, старая, ці мо Ганна, няхай Ганна. Мачыха забрала са стола міску, падалася ў куток, дзе стаяў посуд. Бацька згодна кіўнуў, лічачы, што гаворка скончана. Але Ганна стаяла каля парога. А мо б лепей мне тут, пры хаце, астацца? Чаму я то? Так, нядобра мне, Карча. Яна заўважыла, што бацька чакае, каб яна растлумачыла, чаму ёй нядобра ісці, і адчула: цяжка дагаварыць усё. Як тут раскажаш пры мачысе пра ўчорашняе заляцанне Яўхіма, ад якога засталіся ў душы асцярога да яго ды віна перад Васілём. Яна дала яму, гэтаму Карчу, ісці за сабой, дала трымаць руку, нібы абнадзеіла. Мачыха абурана паглядзела на Ганну, потым на бацьку, як бы чакаючы падтрымкі сабе. Унь бач, яна не пойдзе, не вытрывала старая, не дачакаўшыся Цімохавай падтрымкі. Хай матка старая лепей, ёй нядобра, бачыце, не да ўпадобы ёй. Чарнушка паморшчыўся на гэтыя словы, лагодна, спачувальна сказаў: « Трэба ісці, Гануля. І так е ты доўг, як скула. Ці ж яна разумее? Ганна ведала, што працівіцца больш няма сэнсу. Мачыха ўсё роўна не адступіцца. Каб скончыць гаворку, прамовіла мякчэй: Ну, хай уже пайду, калі вам так страшно. На дварэ ціха церусіў нявідны дождж. Ён ішоў з мінулай ночы амаль без упынку, то драбнеючы, то зноў спарнеючы, і на вуліцы яшчэ ўдзень было столькі страшнай ліпкай гразі, што ніводзін куранёвец не наважваўся вылазіць. Людзі хадзілі цяпер толькі праз мокрыя слізкія агароды ці па загуменню. Два рады хат былі адарваны адзін ад аднаго, ды можна сказаць, што адасоблены былі і многія хаты, каму ахвота была лезці ў такую макрату без вялікай патрэбы. Цяпер у цемры гэтая макрата была страшнейшая. Вся вёска, вялікія і малыя, жанкі і мужчыны туліліся бліжэй да цёплых чараноў, да дымных агнёў на прыпечках, хаваліся, драмалі па цёмных задушных сваіх норах. Маўчалі каровы, не бэлькалі нідзе авечкі, не перагаўкваліся сабакі. Хоць бы адзін гук дайшоў ад блізкага лесу, з балот. Цішыня. Важкая, чорная, стыла ў нячутнай сяўбе дажджу над сялом. Над звадзянелымі, дрыгвянымі абшарамі, над светам. Ну і чарнеча ж, хоць вока выкалі, падумала Ганна, падымаючы каўнерык жакеткі. Чыста сусветны патоп. Яна асцярожна, каб не паслізнуцца, саступіла з ганка і пайшла ў цемру. Неўзабаве Ганна ўжо сядзела каля Хадоські перад комінкам, на якім палала, чадзіла лучына. Канапляначка, схіліўшы галоўку з залацістым пушком над ілбом і каля вуха, па-дзіцячы выпінаючы добрыя губы, старанна вязала рукавіцу. Тут жа каля комінка, падсунуўшы да агню слон, на якім тырчала прасніца з барадой кужалю, сядзелі і маці, цётка Аўдоцця. Маці прала. Адставіўшы руку, цягнула і цягнула пальцамі з барады на прасніцы кужаль, спрытна звівала яго ў нітку. Нітка ўсё даўжэла, бегла і бегла на верацяно. А яно круцілася, скакала ў яе руках, як бы цудоўнай полетцы. Хадошчын бацька Ігнат, чарнявы, сіваваты, ускудлачаны, гнуўся трохі ў баку, час ад часу пакрыкваў на жонку, што мяняла паставу, засланяла святло, каб адхілілася. «Ціхо бо ты, старое верацяно!» — зазлаваў ён нарэшце. Жонка адхілілася, прымірэнча сказала: «Што ты ўсё бурчыш, стары лапаць? Як, скажы ты, іголкі збірае. Іголкі не іголкі, а і на лапаць нібыто святла трэба». Ён корпаўся з выслізганым, вастрадзюбым подплеткам і лазоваю дзяжкаю. Плёў лапаць. Дзеці, дзве Хадошчыны сястрычкі і брат, сядзелі на печы, то гаманілі аб нечым, то спрачаліся, але як толькі ў спрэчку ўмешваўся знізу грозны бацькаў голас, адразу ўціхалі. Можна сказаць, Ганна адна тут была без справы. Яна шкадавала, што не ўзяла нітак, магла б таксама не марнаваць часу, павязаць. Ганна і Хадоська гаварылі мала, навін ні важных, ні дробных не было, гаварыць тут пра сардэчныя клопаты, пра Васіля нельга было, яны найбольш маўчалі. Ганна то сачыла за тым, як Хадоська вяжа, як цётка Аўдоцця прадзе, то спрабавала пражу, хваліла, то глядзела на іх саміх, параўноўвала. Яны былі вельмі падобныя адна на адну, канапляначка і матка. Абедзве нізкарослыя, з кароткімі спрытнымі рукамі, абедзве як бы гладкія, мяккія, як булкі, успомнілася раптам, што сказаў Хадосьцы Яўхім. У абедзвюх на тварах, таксама мяккіх, светлабровых, быў адзін добры лагодны выраз, толькі ў Хадоські быў ён больш ясны, чысцейшы. І давер'я больш было ў яе вачах. І каса была гусцейшая, цудоўная, расявая, з водблескам золата каса, што ляжала на плячы. І нейкая радасць, патаемная, шырокая, якую ёй цяжка трымаць. Што за радасць? Ай, Гануля, каб ты знала, схілілася раптам да Ганнінага вуха Хадоська, ціха-ціха прашаптала: «Я заўтра іду к яму малаціць». Ганна прытулілася да сяброўкі, але не вясёлая, а здзіўлена. Я ж таксама. Адрабіць доўг трэба. Ну і нам доўг. Але я-то ўсё адно. Ён хацеў, чтоб прыйшла я. Так і сказаў. Вот і добра, будзем удвюх, спакойна адказала Ганна. Што это вы там шэпчацеся, а? Лагодна, без крыўды папракнула цётка Аўдоцця. Ай, чую, пра кавалеру. Не інакш пра кавалеру. Тот-то унь моя такая вясёлая, вочы, як тыя вугалькі. Скажаце вы, мамо? А што ж, дзеўка нібыта ў саку, азваўся бацька. Толькі от жаніхоў нешта няма. Будуць, дай выраўняцца, яблуко ж яшчэ горкае, зялёнае, вырасце, адбою не будзе, чую. Скажаце. Хадоська пяшчотна тузанула маці за руку, загадала маўчаць. Вярталася Ганна дамоў тою ж слізкаю дарожкай цераз мокрыя агароды і платы пад тым жа бясконцым дажджом. У чарнаце ночы думала пра Хадошчыну радасць, пра заляцанні да абедзвюх. Глядзі ты, корч які спрытны, адразу ўдзвюх меціць. Мімаволі падумалася ёй, але думку гэтую тут жа змяніла развага, з чаго яна ўзяла, што корч меціць і ў яе. Паплёўся адзін раз услед, паглядзець не інакш хацеў, якая яна бліжэй, ці такая, за якую ўдае сябе. Падступіцца паспрабаваў як бы па-добраму, каб пасмяяцца потым, а яна, недарэка, паверыла, што ён напраўду ўсё кажа. Разгубілася, як малая. Руку вырваць з яго рукі забыла, язык прыкусіла. Ён, можа, вярнуўся, ды смяяцца стаў з яе, даверлівай дурніцы. І заўтра смяяцца будзе. І ўсё ж, не зважаючы на гэтыя думкі, яна глядзела цяпер на працу сваю ў карчоў без асаблівай трывогі. Што ёй з таго, што здарылася ў той вечар? Хіба ж яна не можа трымацца з карчом так, як бы ў іх ніякай гаворкі і не было? Нібы яна яго не ведае і ведаць не хоча. Калі трэба будзе, калі ён абсмяяць захоча, хіба яна не знойдзе, што сказаць, не паглядзіць, што карчоў сынок? Да таго ж яна будзе не адна, а з Хадоськай, это ўжо само па сабе мяняе многае. Дзівачка, як яна радуецца, што будзе рабіць у свайго Еўхіма. Як бы не на працу, а на свята збіраецца, падумала Ганна, пералазячы цераз мокры халодны плот, за якім быў ужо родны двор. Дома ўсе даўно спалі, на яе прыход ніхто не азваўся, яна вобмацкам, асцярожліва выставіўшы ўперад рукі, дайшла на цыпках да свайго ложка ў куце каля акна, дзе чутно было бесклапотнае сапенне Хведькі. Хутка скінула кофту, спадніцу і нырнула пад коўдру. На другі дзень Хадоська забегла да Ганны, як было яшчэ цёмна. Ганна, якая акурат уставала з-за стала, хутка надзела старую даматканую паддзёўку, і праз момант яны ўжо ішлі па двары. Вакол было даволі відно, у халаднаватай шэрані добра акрэсліваліся дрэвы наводдаль, хлявы, гумны. Дажджу ўжо не было, толькі мутныя кроплі на жэрдках, на скручаным лісці напаміналі аб ім. У каляінах на загуменні, якім яны ішлі, усюды холадна бялела вада, там і тут разліваліся лужыны. Вада ў ранішняй шэрані здавалася густой і важкай, як волава. Вялікае, толькі летась пабудаванае гумно, строгая роўная страха, якой яшчэ нідзе не зелянела мохам, а сцены толькі пачалі цямнець, было адчынена. Дзяўчатам абедзвюм падумалася, што корч, напэўна, іх даўно чакае, і яны мімаволі заспяшаліся. У той час, калі яны падышлі да гумна, адтуль якраз паявіўся Халімон Глушак, маленькі, сухенькі, такі дробны ў параўнанні са сваёй шырокай, самай вялікай у куранях будынінай. Ён кінуў на дзяўчат востры позірк тхарыных вачэй, адказаў на прывітанне і дробнай, пастарэчай асцярожнай хадой, цягнучы ногі, падаўся к прываду. Пляцецца, як бы ледзьве кеўля, падумала Ганна, пазіраючы ўслед яму. Дзьмухне ветер і, здаецца, паляціць, як пясчынка тая, рассыплецца бы трухля. Яна глядзела ўслед, хоць не першы раз бачыла, дзівілася, ведала, што, пэўна, ветру такога ў свеце няма, які б мог не тое, што сарваць з зямлі яго, хоць бы з ног збіць. У карча ў руцэ была маслёнка. Ён нахіліўся з ёй над прывадам, там, дзе быў кулачок каля прывадной шасцярні, уткнуўся носам амаль упрытык, агледзеў падліў масла, нахіліўся над шасцярнёй, рабіў ён усё не хапаючыся, паважна, нават урачыста, з нейкім набожным выглядам, з якім, мабыць, і ў царкве на малітве не стаяў. Калі Халімон Наўколенцах згорбіўшыся, штосьці разглядаў шасцярні, падышоў яго сын Сцяпан, папрасіў: «Тато, дайце я абгляджу». Стары нават не паварухнуўся, не сказаў слова. Такая звычка была. Нічога важнага нікому не давяраў. Сынам нават рабіў сам. Тут жа было нешто якое, не драбяза. Тут было яго багацце, яго гонар, конная малатарня. Анна чула, што з усяго свайго набытку Халімон найбольш даражыў новым гумном і купленаю ў Мазыры малатарняю. Але гумно ўсё ж было гумною, другіх ёсць гумны, няхай горшыя, а малатарня — рэч, якая тут у аднаго яго на ўсю акругу. Ні ў каго. Тут, ну, прайдзі сёлы на дзесяткі вёрст між гэтых балотых хмызнякоў, не знойдзеш яшчэ такога. Такое калісьці не ў кожнай памешчыка вадзілася, а гэта ж трапіла ў гумно к яму. Сцяпан хвіліну для прыліку пастаяў пры бацьку, паглядзеў на яго працу, падышоў да дзяўчат. «Всё яму самому хочацца, — сказаў ён ветліва, абы не маўчаць. — Бы я горай зрабіў бы». Сцяпан выглядаў бледным, хваравітым. «З навукі, пэўне, — падумала Ганна. Ён было відаць хацеў трымацца з імі як дарослы кавалер. Не толькі Хадосьцы, а і Ганне гэта падабалася. Не грэбуе, значыцца. Як-ніяк ён быў у сяле самы вучоны, можна лічыць, гарадскі чалавек. «Надоўга да нас?» — запытала Ганна, адказваючы далікатнасцю на далікатнасць. «Дак от бацька сказаў, пакуль не ўправімся». Ну, канешне, не да вучэння, калі дома няўпраўка. «Канешне, — падтрымала гаворку і Хадоська, якая ўвесь час паглядвала то на вароты ў гумно, то на двор. Ты, казалі, у Йоселя жывеш, который булкамі торгуе?» «У Йоселя. З Аронам яго ўдваіх. Там закутак е такі, што яго як паставілі ложкі, дык і размінуцца няма як». «А які ён да цябе, Йосель, не крыўдзіць?» «Не-а. Бацько ж плоціць за мяне. Ён, Йосель, — засмеяўся Сцяпан, — добры да ўсіх, хто дае зарабіць. Нады смех пшаніцы завезлі. А не нудно там на чужыне? Аднаму, без маткі?» «Цяпер не. А спачатку, калі меншы быў і без прывычкі, нудзіўся. Проста суботы дачакацца не мог, кеб дадому бегці, а цяпер прывык». Анна зірнула на яго хваравіта бледны твар, прамовіла спачувальна: «Трудно, мабуць, вучыцца. Сухота адна». «Не, мне не трудно, мне лёгка даецца, асабліва пісьмо. Па пісьму я самы першы ў класе. Толькі арыфметика падводзіць». «Якая карыхметика?» — адарвала позірк ад двара Хадоська. «Ну, задачы, складанне, дзялення». Паўз іх назад у гумно прашаргаў ботамі стары з маслёнкай, хутка, але востра, пільна зірнуў на сына, і ўсе прымоўклі. «Значыцца, жыць там непагано?» «Не, можна жыць. Толькі адно, што коса глядзяць некаторыя». «Чаму?» «Збагацею». Ён пачырванеў, дадаў жорстка: «Кулацкі сынок». Хадоська спачувальна ўздыхнула, але сказаць нічога суцяшальна не паспела, бо ўбачыла, што на дарозе ад хлявоў паявіўся Яўхім, а за ім рабаваты хлопец Іван, які парабкаваў у Глушакоў, вялі коней. Яўхім ішоў першы, трымаючы гладкага, агністага колеру каня на кароткім повадзе, сам такі ж гладкі, дужы, як конь. «А што мне трэба яно, гэтае багацце?» — схвалявана, з нечаканай крыўдай прамовіў Сцяпан. «Што я яго нажываў? Ды па мне, што яно е, што яго няма. Скажаце бо». Яўхім быў ужо зусім блізка. Ганна, і не пазіраючы ў яго бок, чула, як ён падыходзіць, чула яго крокі, фырканне каня і ўсё больш насцярожвалася. Зноў успомніўся той вечар, яго праводзіны, але няёмкасці такой, як раней, ужо не было, мацней за ўсё брала насцярожанасць. Яўхім, дайшоўшы да іх, дужай рукой прыпыніў неслухмянага каня, весела паздароўкаўся. Вольную. Руку падаў спачатку Хадосьцы, якая пры гэтым адразу паружавела, потым Ганне. Ён і знаку не паказаў, што між ім і Ганнаю было штосьці асаблівае. Яўхім стаў толькі на хвіліну, адразу ж павёў каня к прываду. Калі ён запрагаў гнядова, з варот выйшаў стары, павёў вочкамі па хмурным небе. «Матка ж калі будзе?» «Собираліся уже. Обедать трэба будзе, пакуль саберацеся». Халімон гаварыў ціха, роўна, але Ганна пачула, што ён вельмі недовольны. Стары Глушак, усе ў Куранях ведалі, любіў парадак, дысцыпліну і умеў стрымлівацца, ніколі не ўзвышаў голасу. «Позови», — ціха кінуў стары Сцяпану. Але маці ўжо ішла сама. Убачыўшы старога, што стаяў, глядзеў на яе, здагадалася, напэўна, што запазнілася, адразу заспяшалася, пайшла ў подбег. Корч жа як стаяў, так і стаяў. Глядзеў ёй насустрач, чакаў аж, пакуль не падышла. «Будзеш са Сцяпанам коней ганяць», — сказаў Халімон загадным тонам. Ён мелькам зірнуў на Сцяпана і, не чакаючы ні ў сына, ні ў жонкі згоды, павярнуўся да Хадоські і Ганны: «А вы к малатарні, у гумно». Дзяўчаты пакорліва пайшлі за ім. Глушакова гумно здалося ім не ў меру светлым, і ток вельмі гладкі, чысценька падмецены, і смалістыя новыя плашкі як бы вымытыя. Акуратна абкораныя дубовыя сохі аж паблісквалі, а страха знізу нібы ззяла. Жоўценькі паплёт, жоўценькая салома. Палавіна гумна была прасторная, пустая. У застаронку каля сцяны ляжала толькі купа саломы, другую старану цесна, ледзь не да самага вільчыка, поўнілі роўныя рады снапоў. Але самым важным, што асабліва прыцягвала ўвагу, што, можа быць, і надавала гумну святочнасці, было маленькае ярка-чырвонае дзіва на таку — малатарня. «Чырвоная, як тая скула», — нарываючы, прыйшло раптам Ганне. Стары ўзяў з кутка ля варот вілы, падаў Хадосьцы, сказаў, што яна будзе з Іванам адграбаць салому, а Ганне кіўнуў галавой наверх: «Палезеш туды падаваць снапы». «Не баішся?» — спачувальна азваўся Яўхім. «Чаго? Высоко, галава кеп не закружылася». Ён зарагатаў і ўраз абарваў смех, перахапіўшы строгі позірк, што кінуў бацька. «Не на вячоркі пазваны», — прамовіў Халімон. Яўхім паслухмяна прамаўчаў, паказваючы сыноўнюю пакору. «Драбіну прынясі». Яўхім кінуўся на двор. Стаўляючы драбіну к снапам, павёў вокам да бацькі, калі убачыў, што той адвярнуўся, па-прыяцельску падміргнуў Ганне: «Не бойся, няма чаго». «Патрымай трохі», — папрасіла Ганна сяброўку, беручыся за драбіну, — «каб я часам не забілася». Драбіна ледзь даставала да верху і стаяла крута, здавалася, вось-вось адарвецца ад снапоў, стане на момант роўна і паляціць назад, і Ганна паляціць спіной на застаронак, на вострую яго агароджу з плашак. У яе халадзела ў сярэдзіне, але трэба было лезці і лезці, не марудзіць, бо там унізе чакаў стары Корч. Ледзь яна з палёгкай стала на снапы каля сахі, рабаваты парабак падаў ёй вілы, схіліў на бок, узваліў на плечы драбіну. Глушак крыкнуў прываду пачынаць, і малатарня лёгка і звонка загаманіла. Ганна заспяшалася, падчапіла пад перавясла першы сноп, напружыўшы руки, узняла і спусціла ўніз к мастку, дзе стаяў побач з бацькам Яўхім. Вілы, аднак, не даставалі да мастка, і сноп прыйшлося скінуць Яўхіму на руки. Яўхім, ухапіўшы сноп, мігам развязаў яго, падсунуў па мастку да бацькі, які ўзяў, звыкла разраўняў і пасмай пусціў на барабан. Барабан, што ашалела круціўся, прагна ўхапіў жыта, замалаціў па ім, задаволена, аж надрываючыся, засвістаў, завыў. З гэтага часу глушакова гумно было поўна гулу, ляскату, пылу, што разыходзіўся да сцен, падымаўся да Ганны, да вільчыка, вырываўся недзе ў расчыненыя вароты, ў шчыліны. Ганна сноп за снопам падчапляла на вілы, узважвала, кідала Яўхіму, які спрытна хапаў на ляту, клаў на масток. Позіркі іх час ад часу сустракаліся, Яўхім лавіў яе вачыма, ад якіх цяжка, немагчыма было ўцячы. Было ў яго вачах штосьці такое, што напамінала пра той вечар, адчаго ёй зноў станавілася няёмка, трывожна. Яна старалася паказваць, што не заўважае, не разумее гэтага позірку, помніць цяпер толькі адно: хто яна і для чаго тут, работніца, парабчанка. Барабан, што выў і выў шалёна, ненасытна, як бы напамінаў Ганне пра яе абавязак. Ён не даваў марнавацца. Не да думак лішніх было, не да разваг. Трэба было выбіраць снапы, падчэпліваць так, каб не спадалі з віл, кідаць удала ўніз. Вось адзін сноп ледзь узняла яго на вілах, стаў разлазіцца, аб'язджаць, пэўна, перавясла было нямоцнае ці адкруцілася. Яна хутчэй апусціла сноп, узялася перавязваць яго, зірнуўшы ўніз, каб кінуць сноп, заўважыла, што стары ўжо чакае, нецярпліва, нездаволена. Калі брала снапы блізка пад рукамі, то можна было і не спяшацца асабліва, перадыхнуць хвілінку. Снапы ж, аднак, ляжалі не толькі блізка. Былі і далей, і, можна сказаць, далёка, дзе-небудзь у дальнім кутку. Тут ужо нельга было не хапацца, не гнацца. Пакуль данесеш, трымаючы на вілах, стараючыся не паслізнуцца, не спаткнуцца, не вывіхнуць нагі, хадзіць па снапах гэта не па зямлі, ледзь управішся ў пару. Пахадзіла, пабегала так, дыхаць пачала часта, засаплася, рукі, ногі, спіна наліліся цяжарам утомы. Але яна як бы і не заўважала ўтомы. Не ў навіну гэта, усе клопаты, усе думкі былі аб адным: не пазніцца, ўпраўляцца. Яе ўзялі рабіць, а рабіць гэта не цешыцца, не радавацца. Рабіць гэта пот плыве на вочы, на шыю, спіна чыгунее, рукі ломіць ад натугі, а ты не зважай ні на што. Падчэплівай сноп пад перавясла, кідай на масток. На тое Корч і пазваў, а Корч не любіць, каб рабілі абы як, абы адбыць. Рабіць гэта рабіць, пакутаваць. У гэтай пакуце адно жыве цярплівае, тупое, салодкае, як мара, жаданне. Некалі ж павінна гэта спыніцца, гэты ляскат, гул, гэты гон, і можна будзе разагнуцца добра і пастаяць, і аддацца радасці спачыну. Толькі калі гэта будзе? Невядома, адно ведае: не скора. Не скора. Гудзе, грыміць гумно, пыл круціцца, устае да вільчыка сноп, яшчэ адзін, яшчэ адзін, яшчэ. Калі стары махнуў ёй, што падаваць ужо не трэба, Ганна ледзь магла стаяць. Ногі падгіналіся, рукі знеможана дрыжалі. Хацелася паваліцца і нічога не бачыць, не чуць. Як праз сон дайшло да яе, што барабан гудзе ўжо зноў звонка, пуста, не малоціць. Неўзабаве ён і зусім змоўк, гумно як бы амярцвела, адно чуліся галасы за сцяной. «Пакармі коней», — сказаў стары Глушак сваім роўным, сіплаватым галаском Яўхіму, потым падняў вочы на Ганну: «А ты злазь, ды пакуль тое саломы адграбці памажы». На дварэ было ўжо не так хмурна, як раніцай, праз хмары гатова было вось-вось прарвацца сонца. Пасля змроку і пылу ў гумне Ганна аж зажмурылася ад яркага, здалося, святла. Густы, немоцны ветер крануў спатнелы твар свежасцю, пагнаў па спіне, па руках халадок, і ёй стала лягчэй. Амаль адразу ж услед выйшаў і стары Глушак, запылены, з саломінкай у шырокай, коротко пастрыжанай рудой барадзе, паглядзеў на стог саломы, паморшчыўся: «Рэпа расселася, утаптаць трэба». Ён заўважыў, што Хадоська хацела штосьці сказаць, напэўна, апраўдацца, апярэдзіў: «Пакуль Іван вернецца». Іван павёў з Яўхімам карміць коней. Хадоська заспяшалася пакорліва, супакойваючы: «Зараз, зараз, дзядзечко». Халямон не сказаў больш нічога. Ціхай, дробнай хадой падаўся да прывада, нахіліўся над прывадным колам, штосьці стаў разглядаць. Утоптваючы стог з Хадоськай, Ганна бачыла, як вярнуліся ад хаты старая Глушачыха, што несла чыгун, накрыты латкай, і Сцяпан з лазоваю каробкай за плячыма. Каля гумна ляжала тоўстая учарнелая шула. Старая паставіла чыгун пры ім, взяла ад Сцяпана каробку, пачала выкладваць на шула хлеб, нож, лыжкі. Калі ўсё падрыхтавала, зірнула на чалавека, што важдаўся каля прывада, але не пазвала, села на шула, стала чакаць. Толькі як Халімон падышоў сам, узяўся рэзаць хлеб, замітусілася: « Сцяпанко, дзе ты падзеўся? Абедаць ідзі, бацька сядзіць, чакае, дзеўкі, вы злазьце, бо пасёрбайце боршчыку. Калі ўсе сышліся, паселі, дзе каму ўдалося, не толькі Ганна і Хадоська чужыя, але і Сцяпан і старая, з асцярогай, чынна, стары Глушак пачакаў, як бы даючы ўсім адчуць важнасць моманту, перахрысціўся. Дай Божа. Ён узяў лыжку, зачэрпнуў з чыгуна баршчу, тхарынымі вачыма павёў па ўсіх, хто сядзеў. Усе хрысціліся, браліся за лыжкі, такія ж стрыманыя, паважныя, як стары Глушак, нібы стараліся быць падобнымі да яго. На Хадошчыным твары Ганна заўважыла зачараванне і страх. Всё адно як не корч стары, а цар перад ёй. Мімаволі усміхнулася Ганна, але усмешка адразу ж і згасла. Стары так зірнуў, нібы пачуў яе. Як, скажы, ты чытае ўсярэдзіне, мільганула ў яе ў галаве. Абед здаўся і нясмачным, і доўгім. Яна ўзрадавалася, калі Глушак падняўся. Дзякуй Богу, кончылася. Адышоўшы крыху з Хадоськай, пачула, як Глушачыха, збіраючы лыжкі, пажалілася старому: «Нацягалася я за канём». У голасе я пачулася пакорлівая просьба: «Хай мо б хто маладзейшы». «Для малатарні ўвішнасць патрэбна», — прамовіў Халімон строга. Ён помаўчаў. «Ну, няхай, будзеш салому адкідаць». Глушак пазваў Хадоську, загадаў станавіцца коням. Іх акурат прывялі з двара, і стары сам пайшоў да іх. Ганна чула, як ён запытаўся, ці добра накармілі, напаілі, бачыла, як ён узяў нагу гнядога, памацаў пад капытом. За гэтым ён павёў парабка к шулу, падсунуў яму чыгун, даў хлеб, моўчкі стаяў, калі той, хапаючыся, жаваў і сёрбаў. Ганна не стала чакаць Глушаковай каманды, пайшла сама ў гумно, хацела паляжаць на снапах у зацішку, але як толькі ўвайшла, заўважыла, што следам хтосьці ідзе. Гэта быў Яўхім. «Утамілася? Можа быць, я сам запарыўся. Бацьку можа запарыць усякаго». Яўхім кіўнуў на снапы, з-за якіх ужо выглядвалі верхнія два рады бярвенняў. «Палезеш? Хочаш, пасаблю, абыдуся». Яна чакала, што ён адыдзе, але Яўхім як бы не разумеў, ці знарок хацеў збянтэжыць, падсмяяцца. Анна пастаяла і раптам злавалася, што ж, няхай стаіць, няхай глядзіць. Ухапілася адной рукой у шчыліну за бервяно, другой за сноп, абаперлася наскамі аб бярвенні і снапы, стараючыся прытульваць спадніцу, падзерлася наверх. Ужо на снапах азірнулася, перахапіла яго гарачы прагны позірк. Але сказаць нічога не ўправілася. У гумно уваходзіў стары. Да вечара змалацілі ўсё. Што значыць малатарня? Столькі жыта за адзін дзень увабраць. На другі дзень да самага вечара круцілі веялку, ссыпалі чыстае збожжа ў мяхі, адграбалі мякіну. Стары корч рабіў усё разам з іншымі і сам хвіліны не пастаяў, і другім стаяць не даў. Яўхім рабіў тут жа, каля веялкі. Быў ён, здавалася, такі ж, як заўсёды, і рабіў, як усе. Але калі б хто мог зазірнуць у яго душу, то пабачыў бы, што не жыта, не веялка, іншае зусім цікавіць і трывожыць яго. Дзе б ён ні быў, што б ні рабіў, ён адчуваў, бачыў адну Ганну. Ён добра ведаў, што не закаханы. Яўхім нават з пагардай думаў пра яе. Было б аб чым думаць, па чым сохнуць. Дзеўка б было якая асабліва, то ж грудзі як грудзі, ногі як ногі, грудзі нават дробныя, як яблукі, і ногі танкаватыя, кволыя. І прыкра было думаць, што з-за гэтых дурных ног заснуць не мог паўночы. Бачыў усё іх, смуглую, пругкую лытку, голае калена. Лепш бы не глядзеў, калі яна лезла на снапы. Не так сабой не асабліва відная, драбната. Паглядзець няма на што, і твар худы, косткі на шчаках выпінаюць. Толькі красы, што язык як брытва. Але колькі не абгаворваў яе сам сабе, колькі не хаяў, не памагала ўсё ж. Нібы апояны зеллем, думаў і думаў пра яе, сачыў за ёй неспакойным позіркам. Ад чаго? Дело маладое, наше дело не раджаць. Засмяяўся ён, задаволены такім простым, ясным тлумачэннем. Яўхім быў грубы па натуры, схільны да цынізму, які ён лічыў абавязковай адзнакаю сапраўднага мужчынскага характару. Пры ўсім гэтым вывад яго быў блізкі да праўды. Яўхім тады і сам не верыў у сур'ёзнасць сваёй прыхільнасці да Ганны. Стары Глушак хутка заўважыў яго позіркі, асцярожныя, нібы незнарок заляцанні да Ганны, адвёў Яўхіма за рог гумна і стукнуў па галаве лапаткай. За што? Кеб не рабіў, чаго не трэба, жарабец дурны. Уже і пасмяяцца з дзеўкамі не можна. Не для таго пазваны, знайшоў каго. Глушак адаслаў сына з гумна далей ад дзяўчат, і Яўхім тут за ўвесь дзень больш не паяўляўся. Але калі вечарам стары павёз у Свіран апошні мех, калі на гумнішчы засталіся толькі Хадоська і Ганна, якім Халімон загадаў падгрэбці, прыбраць усё, Яўхім паявіўся зноў. Ой! Убачыўшы ў поцемку яго, узрадавалася Хадоська. Ганна сустрэла едкаватай усмешкай. Дзе я тут прападаў так доўго? Работку даў стары, адказаў няпэўны Яўхім, і, каб змяніць небяспечны кірунак размовы, непрыемныя роспыты, запытаў: «Ну, а вы як тут?» «Дзякуй Богу, — адказала Ганна, — не сумавалі адны». Хадоська ціха з дакором шмарганула яе за руку. Яўхім жа як бы не пачуў, не зразумеў кпіны, пастаяў, павёў вачыма па гумнішчы, прамовіў спакойна: «Цёмно уже, можна і канчаць». Ён раптам папрасіў: «Знаеш што, Хадоська, ідзі ў Свіран, мо бацьку там памагці што трэба. А ты, — кіўнуў Яўхім Ганне, — даграбі да стога, ды і дадому». Але як толькі Хадоська знікла, ён падышоў да Ганны, стаў перад ёю. «Злая ж ты». Яўхім памаўчаў, чакаў, што яна скажа. Ганна не сказала нічога. «Ты век такая?» Ён гаварыў весела, хацеў добрай гаворкі. «А табе не ўсё адно?» Ганна варухнула граблямі, як бы прасіла адысці, не замінаць грэбці. «Кеб усё адно, то не пытаўся б. Дак не скажу. Гарачая ты, мабуць». Ён узяў Ганніну руку, як у той вечар, яна спакойна, цвёрда забрала яе. «Мабуць. Ды адышоў бы ты, грэбці не даеш». «Управішся. Гарачая, значыцца. Для каго як, для каго як печка, а для каго лёд, угадаў, здагадлівы. А для мяне як? Для цябе? Па праўдзе, не думала ніколі. Пэўне, для цябе ніяк. Як і то? Не тое, не сёе, сярэдне? А так ты для мяне як кукаль на разоры, што ты еш, што цябе няма, адно. Бо не знаеш. Ты ўсё пра дзятліка свайго думаеш. Таксама кавалера знайшла, які е, абы да душы. Попусту сохнеш. Цяпер ён не хутка выберацца. За такія штучкі мало не даюць, бандитизм. За это так запротораць, што і свету белага не ўбачыць. Ат птушка, такі з выгляду рахманы. А? Цішэй травы, ніжэй вады, а глядзі, з бандзюкамі знюхаўся. Ганна абарвала, да дзе ўсё ж ёй. Не радуйся чужой бядзе. Яхім зразумеў, што перахапіў, схібіў, паспрабаваў паправіцца: Я і не радуюся. Шкода проста цябе, а ты не шкадуй. Няма чаго. Я чалавек не злы, спагадлівы, асабліва да дзевак. Ён жартам стараўся як можна загладзіць памылку, растапіць яе непрыхільнасць, якая стала такой калючай. Тут час такі, збыту матка не дае, жаніся, ды жаніся. От я і прыглядаюся. Калі так, то не туды глядзіш. Не выглядзіш тут нічога. У другі бок глядзеў бы. Хадоська унь. Ночы не спіць, Хадоська. Любіць дурная, за што толькі даўмець не магу. Хадоська, што Хадоська? Вада, смаку ніякага. От ты, по-мойму, са смакам. Дык яна ж у сто разоў лепей за цябе. Ты, по-мойму, не слухаў яе Яўхім, як самагонка, пяршак. Яўхім раптам схапіў яе за руку, она паспрабавала вырвацца. Не вырывайся, мабуть, такі гарачая, пусці. Ганна рэзка крутанула руку і вырвалася, але ў той жа момант, адкінуўшы яе руку з граблямі, якія яна атрымала між сабой і ім, Яўхім абхапіў Ганну аберуч, сціснуў так, што ёй зацяло дыханне. Ад валасоў яе, ад твару пахла Яўхіму ветрам, саломай, нечым такім завабным, жаночым, што ў галаве яго муцілася. Ён адчуваў тугія грудзі, яе жывот, цвёрдыя калені, всё цело яго поўнілася нецярплівай гарачай прагай, якая ап'яняла, паліла, туманіла развагу. Пусці, чуеш? Ой, балюча, не цісні, ой! І рвалася яна, непрыхільная, гнеўная, ўсё яшчэ трымаючы граблі. Яе вочы былі блізка, былі добра відны ў поцемках, непакорныя, дзікаватыя, як у птушкі, што б'ецца з сілка, і плечы, і рукі, і ногі яе, вся яна была наліта непакорай. Але ён не зважаў на гэта. Пусці, чуеш, адыдзі! От нецярплівая, паспрабаваў ён пажартаваць, патрывай, бо трохі, пусці, закрычу, ей-богу, закрычу. Ён не адказваў, не мог гаварыць, лавіў, лавіў яе рот, а яна не давалася, адварочвалася. Перад ім была то скроня, то раскудлачаная галава з хусткай, сунутай назад. Яўхім, аднак, не адступаўся, всё дужэй сціскаў дзяўчыну, і не было, здавалася, такой сілы, якая празарвала гэты абдымак. І раптам у Ганны вырвалася спалоханая, як маланка ударыла: «Бацько!» Яўхім адразу выпусціў яе, адскочыў. Трывожна азірнуўся. Спачатку на дарогу к свірну, туды, адкуль ён мог паявіцца, але там не было нікога, тады кінуў позірк у бок, к суседскаму гумну на загуменне. Не відаць нікога. Яўхім мімаволі глянуў на яе, як бы просячы яе памагчы, убачыў. Яна ўжо стаіць наводдаль, папраўляе валасы і хустку. Не шукай. Няма яго. Кпліва прамовіла яна. Ён са злосці аж вылаўся: ты чорт! Але тут жа адчуў, што паказваць злосць сваю значыць страціць зусім мужчынскую годнасць, стаць проста нікчэмным. Паспрабаваў засмеяцца: А я паверыў. Лоўка ты выдумляеш. Так абдурыла, так у лужыну пляснула, подлая. Дурань! Палахлівы ж ты, оказывается. Ад гэтага здзеку ён гатовы быў рынуцца да яе, як разгневаны звер, але яна наставіла граблі, пагрозна папярэдзіла: падыдзі толькі. Яўхім прыпыніўся, як бы разважаючы. А думаць было цяжка, сэрца шалёна калацілася, ў скроні біла кроў, у галаве стаяў важкі туман. Яна ж хітрая. Не траціла часу марна, скарыстала замінку, заўважыла постаць, што праходзіла нібы далёк па загуменні, крыкнула: «Цётка Лена, то вы?» Постаць стала, прыгледзелася да іх. «Это я. Аўдоцця, пазналі абое голас удавы сарокі. А то ты, Ганна? Аге? Пераказаць мо што Алене? Не, сама уже скажу. Яўхім, слухаючы гаворку, аж кіпеў. І ў гэта ўсё было здзекам з яго. Знарок спыніла жанчыну, смеецца кожным словам. Пачакай. Няхай адыдзе толькі. І трэба ж знарок, каб пачула жанчына, Ганна лагодна прамовіла: « Да я уже зрабіла ўсё. Пайду уже. Ён прасіпеў: « Ідзі. Яўхім не глядзеў ёй услед, але чуў яе крокі, чуў, здаецца, смех, які яна несла ў сабе. І трэба ж так даць абдурыць. Не мог ніяк супакоіцца ён. Яму было так прыкра, што хацелася лаяцца. Але ён разам з тым адчуваў, што прыкрасць гэта не толькі на тое, што даў ашукаць сябе, але ад таго, што яна так працівіцца яму. Такая непадступная, як прынцэса, каралева зрэбная галадранка. Плынь яго думак пра куранёўскую прынцэсу, аднак, тут жа абарвалася. Бо на сцежцы ад дому появілася постаць. Ён пазнаў Хадоську, падумаў мімаволі: А мо яна тут паблізу была, не захацела падыходзіць, калі я з Ганнай. Бачыла, як Ганна адшыла мяне. Ну і хай, калі на тое, пляваць мне на ўсё. Хадоська, падышоўшы да Яўхіма, азірнулася: А дзе Ганна? Пайшла ўжо. Не бачыла, значыцца, кеп трохі наляцела, пале не бачыла. Яўхім і Хадоська нейкі час стаялі моўчкі, яму проста не хацелася гаварыць. Яго яшчэ хвалявала перажытая прыкрасць, а яна як бы чакала чагосьці, што ён павінен быў абавязкова сказаць. Можа, ёй тады было дастаткова аднаго добрага: «Ну і ты ідзі ўжо, канапляначка». Яна пайшла, тоячы радасную надзею. Але ён не гаварыў нічога. Яна стаяла, адчуваючы, як цесна робіцца ў грудзях сэрцу, узрушана круцячы пальцам ражок хусткі. Еўхім заўважыў, як яна круціць мне ражок, як бы прачнуўся. Акінуў вачыма ўсю яе. Хадоська стаяла, апусціўшы галаву, добрая, пакорлівая, і раптам падумаў: чаго ён тлуміць попасту галаву сабе? Чаго шукае, дабіваецца? Нашто яму здалася ганарыстая чарнушкава каралева? Еўхім абняў Хадоську. Адчуў, як яна радасна аддана прытулілася, аж затрапятала ад шчасця. Канапляначка. Ён пацалаваў. Яна не адвярнулася. Адказала доўгім, доўгім пацалункам, такім, што ён ледзь не задыхнуўся. Утаміўся я, сказаў ён, нібы адкрыўся другу ў бядзе. Пасядзім давай. Пяшчотна трымаючы яе за стан, Яўхім павёў Хадоську к стогу. Яна ішла спачатку лёгка, з той жа добрай пакорлівасцю, але раптам заўпарцілася: Не трэба, я не хочу. Ну, пасядзім трохі, ногі баляць. Пасядзім і толькі. Ён гаварыў ціха, ласкава, нібы прасіў пашкадаваць. Голас яго пераконваў: нічога баяцца не трэба, нічога кепскага не будзе. Глядзіш, кеп без глупства. Хадоська паслухалася, села каля яго. Ён абняў яе, прыцягнуў, стаў, задыхаючыся, цалаваць, шаптаць штосьці гарачае, бязладнае, разарванае. Яна спачатку хоць і стрымана адказвала на яго пацалункі, потым стала трывожна кідаць, стараючыся вырвацца з яго абдымку. Ой, не трэба, не хачу. Дурная, ну чаго ты, ну чаго? Няўжо я не падабаюся табе, такі паганы? Не, ну дак чаго ж ты? Баюся я. Устанем лепей, не любіш, значыцца, устанем давай, не любіш, люблю. А калі любіш, дурная канапляначка, канапляначка моя, ён не чуў сваіх слоў. Ён адчуваў толькі яе, маладую, жаданую, непадатную. Хто б мог падумаць, што яна такая добрая, мяккая, здаецца, закаханая без памяці, будзе так працівіцца. Ён злаваў ад гэтага непаслушэнства, ад упартасці яе нецярпліва гарэў. Яўхімку, мілы, не трэба. Чаму? От выдумала, баязліўка ты, Яўхімку, не жаніўшыся, грэх. Граху цяпер няма, грэх выдумалі. Все грашаць. Пабойся Бога, Яўхімку, Бог не асудзіць. Татачку, як дазнаюцца ўсе, ніхто не дазнаецца, яму нясцерпна. Надакучылі яе трывогі, надакучыла ўгаворваць, і каб скончыць гэта, ён сказаў: «Жанюся ж з табою». Жэніся. Жанюся, сказаў. Дык пачакай, пасля вяселля. Яўхім ашалеў. Яна гэта адчула і прысмірнела. Яна яшчэ з адчаем змагалася і з Яўхімам, і з сабою, са сваім каханнем, змагалася, чуючы пад сабой страшную бездань, але змагацца станавілася ўсё цяжэй, яна ўсё слабела, яна адчувала, што не ўтрымаецца. Яўхімку, мілы, пасля, адразу, ну, заныла, калі ты зараз, божачко ж. Гэта быў апошні вокліч, апошняя надзея, мальба аб літасці. Калі Яўхім праводзіў яе па загуменні, з-пад лба зладзейкавата сочачы, ці не падглядвае хто-небудзь за імі, Хадоська была ўжо ціхая, ласкавая, пакорлівая. Развіталіся каля яе гумна. Яўхім, шкадуючы, вінавата абняў яе за плечы. Хадоська сама паднялася на пальчыках, дацягнулася да яго губ, пацалавала. Яўхімко, што ж? Голас яе кволы, пакутлівы задрыжаў. Што ж мы нарабілі? Вот дурная, нібы што такое? Грэх які? Ён хацеў сказаць што-небудзь бесклапотна жартаўліва, але Хадоська раптам прыпала да яго грудзей, горка, з глухім, поўным трывогі, адчаю стогнам зарыдала. Яўхім азірнуўся, он плакса, як у дамавіну жывая кладзецца, ну, яшчэ пачуе, хто угледзіць. Бацькам напляце, будзе гаворкі, ну ціхо ты. Людзі ходзяць. Яна сціхла, адступілася, выцерла слёзы. Дык не падманіш, Яўхімко? Не, сказаў, не кінеш. От бо зноў. Ён ужо амаль злосна павярнуўся і пайшоў назад. Трэба было етае. Звязаўся з дурною, ад душы пашкадаваў ён цяпер. Мало было клопату. Але, адышоўшы крыху, супакоіўшыся, разважліва падумаў: а калі на тое, чым я вінаваты? На той лавец, кеб рыба не драмала. Хіба б лепей было, кеб упусціў такі кавалак? Ён са здзіўленнем і разам з тым ужо з прыемнасцю успомніў. А атрымалася ж як? Хто б падумаў? А ўсё-такі не абераглася, дабіўся. Падымаючы на гумнішчы кінутыя граблі, ён успомніў другую. Успомніў, як непрыхільна рвалася, як пасмяялася, і радасць астыла. От каго б абламаць. Толькі цяжэй будзе. Нічога. Всяму свая. Пора. Раздел пяты. У Алешніках Шабета ўзяў фурманку і далей да Юравіч Васіля везлі. Конь быў не з порсткіх, возчык не спяшаўся, Шабета не падганяў таксама, і пакуль дапляліся да мястэчка, на зямлю лёг добры вячэрні поцемак. З гары спускаліся і ехалі па прыцішэлых местачкавых вуліцах ужо ў цемры, якую там і тут адно прарэзвала жоўтае святло з вокон. Всю гэтую дарогу Васіль перабыў у затоенай маўклівасці. Маўкліва сышоў ён і ў пакойчык унізе дома, які з гэтага вечара павінен быў стаць яму нямілым вымушаным прыстанкам. У пакойчыку было яшчэ цямней, чым на вуліцы, толькі святло зачыненых дзвярэй на час рассунула цемру, і Васіль убачыў нечыя ногі, абутыя ў лапці з прысохлай гразёю, убачыў край світы, умятую, збэрсаную салому. Адкуль сам? запытаўся з цемры голас, калі дзверы зачыніліся. З Куранёў. А я са Слабады. Хоць Васіль сваім маўчаннем ясна паказаў, што не хоча гаварыць, голас пацікаўся: за што? Васіль адмахнуўся: ат. Незнаёмы паварушыўся, пашамацеў саломаю і больш ужо не пытаўся. Доўгая і думная была гэтая ноч Васілю. А думкі ўсе круціліся вакол таго, што было неадступнай, злыгоднай ноччу. Згадвалі ўсё, перабіралі з'яву за з'яву і ноч, і наступны дзень, і бачыў зноў Васіль перад сабой то Ганну, то маці, то Шабету, і камень цяжкі ціснуў на сэрца. Крыўда і злосць апаноўвалі яго. Крыўда гэта расла, шырылася і была ўжо не на аднаго Шабету, а на ўвесь свет, у якім, як Васіль быў цяпер перакананы, няма ніякай справядлівасці, не было ніколі і не будзе справядлівасць. Дзе і калі яна была беднаму, цёмнаму чалавеку? Дзе яе шукаць яму адзінокаму, безабароннаму, які, можна сказаць, і свету не бачыў далей куранёўскіх балот, які ў Алешніках нясмела азіраецца. Поўны важкіх дум, ён задрамаў толькі пад досвітак. Але і цяпер спаў нядоўга, бо разбудзіла гаворка, хтосьці прасіў выпусціць да ветру. За акном пачынала зелянець неба, на яго зяляніве ўжо добра акрэслівалася нязвычнае жорсткае перакрыжаванне крат, і іх выгляд ураз адагнаў дрымотную супакоенасць, вярнуў да горкай рэальнасці. Але Васілю не хацелася не бачыць гэту рэальнасць, не думаць пра яе. Падаткнуўшы пад бок світу, схаваўшы пад ёй галаву, што ляжала на торбе з харчамі, ён зноў задрамаў. Цераз дрымоту адчуваў ён, што ўжо настала раніца. Чуў, як хтосьці з тых, што былі тут учора ў поцемках, сказаў: а любіць, мабыць, я тая жарабя дрыхнуць, але не падымаўся. Устаў толькі, калі пачалі будзіць. Прынеслі снедаць. Цяпер ён хмурным, заспаным позіркам дзікавата агледзеўся. Іх тут з ім было трое. Адзін з закарэлымі ранкамі і сінякамі, такі худы, што невядома, у чым і трымалася душа, а другі плячысты, здаровы, з густой барадой, зарослы амаль да вачэй. Заўважыўшы, як Васіль азірае кату, худы з сінякамі дробна хіхікнуў. Кубелца, жыць можна, не глядзі, што нізенькае, жыць можна, хі-хі-хі. Ён падміргнуў, борзда падсунуўся да Васіля. Ты, здаецца, ядры цябе паўнутром? А еш, паў, бачу. Я ядры адразу бачу, зірнуў, і ўсё відно мне. Не тапіся раней часу, і тут жыць можна. Жывём, дзякуй Богу. Жысть! Са злосцю плюнуў барадаты. А што ж, не гняві Бога, Мітрыхван. Жывём, хлеб жуём, кормяць, пояць і на работу не вельмі. Па-панску жывём, ядры яго. Як хто, а я дык рады, што трапіў. Та ж, каб не гэта, в зямлі даўно тух бы, як пазвярэлі людзі, наляцелі, бы з ланцуга сарваліся, жывога месца не пакінуць. Будзеш другі раз знаць, як на чужое квапіцца. Саграшыў, каюся, ядры яго, Мітрыхван, нячысты ўбіўся. Ён паясніў Васілю: Каня, хлопча, я чужога ўзяў, на кірмаш думаў, цыганам. Саграшыў, саграшыў, жарабятнік паганы, перадушыць вас, гадаў, мало. Ты маўчы, душагуб знайшоўся, звер. Вот як упякуць цябе на Салаўкі, будзеш ведаць, перадушыць бы. Уесца табе ў пячонкі, міліцыянерык гэты. Мітрахан пачырванеў раўно: «Маўчы, звер ты, проста звер», — прымірэнча, лагодна прамовіў, саступаючы з лодзі. Мяне таксама міліцыянер Шабета, уступіў у гаворку Васіль, як бы паказваючы гэтым, што прыстае да кампаніі. Насеў смалою, і ўсё, падпішы і ў кутузку. Ой, яго ядры, не тае, маўчы, не лезь. Сам раскажы. Барадаты важка зашамацеў саломаю, сеў. Ну, шчапіўся ён са мною, міліцыянер гэты Радзіон. З нашых сам, тульгавіцкім. Без штаноў нядаўна па вуліцы гайсаў, а тут улазь, не храні яго, а сам за змеявік ды пад ногі топтаць. Самагонку гнаў восеці, накрылі. Маўчы! Кеб змеявік быў мой, то я, можа б, і сцярпеў. А то ж Піліпчыкаў. «Кінь, — крычу, — Радзіон!» А ён хоць бы што. Ну, я і ашалеў. За грудзі яго, а ён у крык: «Улазь, — крычыць, — не слухаешся, пакажу!» І паказаў, праўда. Дзверы, да якіх ішлі ўгару прыступкі, адчыніліся, і загарэлы абветраны хлопец у зашмальцаванай паддзёўцы загадаў абодвум збірацца. «Куды?» — не ўтрываў злодзей. «На лесапілку». Хлопец строга адрэзаў: «Даведаешся». Васіль здагадаўся, што іх павядуць працаваць. І ў ім на момант паявілася спакуслівае жаданне папрасіцца з імі і самому, але ён прамаўчаў, адчуў, што прасіцца дарэмна. Не тое месца, каб выбіраць, што лепей, няволя. Калі дзверы за імі зачыніліся, ён загарнуўся ў світу і паспрабаваў зноў заснуць, аднак сон ужо не ішоў. Нудзячыся без занятку, не ведаючы, як запоўніць час, стаў пераабувацца, перацёр закарэлыя анучы, перавязаў парваныя аборы на лапцях. Абуўшыся, падышоў да акна, прабег позіркам па асеннім згалелым і пажоўклым агародзе, спахмурнеў, убачыўшы за рогам хлява наводдаль сіняваты ельнічак, бурштыновую рыску пяску, угадаў там нявідную дасюль красу Прыпяці. Увесь дзень то стаяў каля акенца, то сланяўся з кутка ў куток. Не мог звыкнуцца з думкаю, што цяпер не такі, які быў заўсёды. Арыштант. Што не блізка цяпер за гэтымі сценамі і вартавым курані. Хата свая, маці, Ганна, ўсё тое, чым жыў дасюль. За акенцам рос крывы, ужо амаль данізу ссохлы будыль сланечніку. Першы раз Васіль яго і не заўважыў. Але ж часам адзінокі, закінуты гэты будыль выклікаў ужо неадступны смутак, нібы жывая істота. Адзін, як я, падумаў раптам Васіль і адчуў: у горле зашчымела. Абвыкся. Прыцярпеўся б Васіль у турме, калі б балела яму толькі тое, што арыштант, прызвычаіўся б і да таго, што з цяперашняга часу ён чалавек з плямай. Да думак аб чалавечай нячуласці і несправядлівасці ён звык з малых год. З чужых гаворак і з свайго вопыту, хоць яны на час зрабіліся вастрэйшыя, хутка прыглухлі б і прыцьмелі б таксама. Горш за ўсё. Самай вялікай пакутай было тут проста сядзенне. Сядзенне без звычайных клопатаў, без працы. І доўгімі днямі, яшчэ даўжэйшымі ў крыўднай бессанні начамі думаў, балеў душою па дамоўцы, па недамалочаным жыце, па небараку Гузу, які, можа, стаіць недагледжаны як след, па хаце, для якой ён не прывёз дроў, якая, можа, выстыла, не дрэмлючы трызніў гумном, цэпам з выслізганым далонямі цапіль. Бачыў пустуток, убіраўноздрамі пах даўняй трухі з застаронкаў, чуў, як шамаціць сена в мяккіх маршчыністых губах коня. Рукі, душа яго прагнулі працы, але працы не давалі. Хоць звычайна не меў схільнасці прасіць, усё ж аднойчы не вытрываў, заікнуўся перад вартавым, што паклікаў барадатага і слабоцкага канакрада, каб дазволілі яму. Вартавы, русявы хлопец у доўгім кавалерыйскім шынялі, нядаўна дэмабілізаваны, адрэзаў па-вайсковаму адным словам: «Не загадана». З таго разу Васіль ужо не прасіўся. Паслухмяна і абыякава цягнуў нуду на прыгорбленых плячах. Адзінае, што абнадзейліва свяцілася яму наперадзе, была думка пра сустрэчу з маці. Ён чакаў яе як ніколі дагэтуль з дня на дзень і асабліва ў нядзелю, калі местачковая вуліца, нявідная, але добра чутная адсюль, стала поўніцца жвавым кірмашовым гулам, ляскатам колаў па бруку, гоманам. Ён не памыліўся. Маці прыйшла. Калі яго ўвялі ў пакой, дзе сустракаліся маці, якая асцярожна сядзела ўскрай слончыка, не зводзячы добрых вачэй з яго, хапаючыся, узнялася, стала ў замяшанні. Так і стаяла маўклівая. І толькі вочы насцярожаныя, чулыя, павільгатнелыя, поўныя вялікага шкадавання казалі, што робіцца ў яе душы. У гэты час Васіль пашкадаваў, што не пагаліўся, што рэдкая яшчэ маладая барада, якая выбілася тут, мусіць робіць яго твар пастарэлым, горшым. Ён заўважыў, як у маці жалліва смыкнуліся куточкі губ, і падумаў, што яна вось-вось заплача, але яна стрымалася. Звыкла правяла ражком паркалёвай хусткі па роце, стала заклапочаная. Падаючы торбу, загаварыла: «Я тут хлеба дзве куліткі паклала. Учора спякла. Мятку дзед расстараўся. У конаўцы берасцянай, кіб не выліўся, глядзі. Уюнкоў насушыла з дзесятачак, цыбулькі, гуркоў прынесла». «Мёд лепей было б на продаж», — строга зазначыў Васіль. «Яечак дзесятак прадам. Солі трэ, запалак». Васіль не сказаў нічога на гэта, пацікавіўся іншым. «Як там Гус? Не кульгае?» «Не, папраўляецца. Жыто не малочанае?» «Дамалочваем, дзед і я. Стары, дужы, кеўле, значыцца». «Кеўле, дужы». За кожным пытаннем і адказам ішла важкая, поўная матчына смутку цішыня. «Володька не дурэе?» «Не, от надысь на балоту хадзіў. Уюноў прынёс, кажа, Васілю. Глядзі за ім, не балувай. А Гузу паранку, зіма падыходзіць, у лес трэба будзе. Ды ўжо ж буду рабіць». Распытваў Васіль, раіў, наказу, а сам не раз, не два думкаю падыходзіў да Ганны. Як яна, ці помніць пра яго, ці не злуе за крыўду? Всё чакаў, што маці загаворыць пра яе, маці нібы прачытала яго думкі. «Ганну Чарнушкаву бачыла сягоння?» «Тутака? Не, дома, каля калодзезя. Кланяцца табе сказала». Ага. Васілю стала добра, хораша. І ты ёй перадай, што кланяюся. Перадам. Ён перахапіў спасцярожлівы матчын позірк і здагадаўся, што яна штосьці тоіць, не наважваецца адкрыць. Як яна? Вясёлая, маркотная. Бы з крыўдай якою. Васіль адвёў вочы ў бок, прамаўчаў, але таіла яна не гэтае большае. Разважыўшы, прызналася з непакоем: Яўхім Карчоў, кажуць, нешта стаў каля яе круціцца. Яўхім? Гаворка такая была. Толькі Ганна, кажуць, не хіліцца да яго. Паспрабавала супакоіць маці. Яна перавяла тут жа гаворку на іншае, але вестка, што неспадзеўкі дайшла да Васіля, ўжо не адступалася ад яго. З усяго, што Васіль пачуў тут ад маці, яна найбольш хвалявала яго, ныла ў ім. Нельга сказаць, каб вестка гэтая вельмі занепакоіла адразу. Васіль быў такі, што паддаваўся настроям не хутка. Новыя і радасць, і бяда валодвалі ім спакваля, всё мацней, глыбей з часам. Усё ж пачутая нядобрая навіна пра Ганну ўжо тут, у гаворцы з маці, захмарыла яго. «Ну, да Меціка карова ацялілася, — гаварыла маці, — цялушка такая добрая, а даваць сабе будзе? Не, абы, кажа, падрасла, прадам. Грошы трэ», — падумаў Васіль, але падумаў па звычцы абыякава, думкі ўсё ішлі да Ганны, да Яўхіма. Корч крывы. Уже тут ваду муціць, мало леснікоўны. Хваліўся Дамецік, сын яго са службы прыйсці павінен скора. А, адпускаюць. Міканор, мабыць жа, помніш? Ну, а чаго ж? Вучыцца хацелі там оставить, а ён сказаў: дадому. Ха, у балото пацягнула. Ведамо, дамоўка. Маці зразумела, што дарэмна стараецца суцешыць, змоўкла зусім. Адно не зводзіла вачэй з сына, добрых і сумных. Маўчаў і Васіль. Так у маўчанні сышоў канец іх спаткання. Толькі калі вартавы падняўся, маці, што раптам вельмі заспяшалася, не ўтрывала, выказала тое, што хацела чуць: ці скора хоць, сыночак, выпусцяць? Васіль адвёў вочы ў бок. Хіба скажуць? На другі дзень Васіля ўпершыню выклікалі працаваць. Калі ён, накінуўшы на плечы світу, выйшаў з барадатым іканакрадам на звонкі у мерзлы дворык, грудзі яго зайшліся ад бадзёрай чысціні радаснага ранішняга марозцу. Холодны ветер, што абмыў твар, абхапіў шыю, залез пад велікаваты каўнер зрэбнай сарочкі, адразу нагнаў па спіне дробныя прыемныя дрыжыкі. Васіль павесялеў, гарэзна павёў плячамі, нібы стараючыся сагрэцца. Ён тут жа заўважыў на сабе строгі позірк Мітрахвана і схамянуўся, нагнаў выраз сталасць. Іх павялі на вуліцу, потым загадалі звярнуць у вулачку, вузкую, крывую, што вяла ў той бок, дзе была Прыпяць, і Васіль, які сам сабе гадаў, куды іх вядуць, падумаў: мусіць, на рэчку грузіць баржу ці параход. Але да Прыпяці іх не давялі. Неўзабаве ўсіх трох спынілі каля паравога млына, перад гарой абы як скінутых дроў, якая займала ледзь не палавіну шырокага двара. На вокліч вартавога з цёмных дзвярэй млына выйшаў зацярушаны мукой чалавек, прынёс пілу і сякеру. «Вось, — сказаў ён і зірнуў на вартавога, як бы пытаўся, каму аддаць сякеру і пілу. Вусы яго, каротка падстрыжаныя, былі белыя ад мукі. Канакрад, не пытаючыся дазволу, узяў пілу і сякеру з яго рук. «Козлы вунь пад плотам, — прамовіў млынар і падаўся зноў да дзвярэй. «Ну, за работу!» — спакойна кінуў вартавы, адыходзячы ў бок, нібы не хацеў замінаць. Ціхі, курносы, ў вялікай не па свайму драбнаватаму росту ватоўцы, прытуліўшыся да слупка, ён больш нічога не загадваў, ні ў чым не папраўляў, адно моўчкі назіраў. Барадаты Мітрахван выцягнуў з-пад плота старыя козлы, узяўшыся за бервяно, гукнуў Васіля. «Не цябе!» — раўнуў ён на канакрада, які таксама памкнуўся да яго. «Толку з цябе лезе!» Цыркнуў з пагардаю сліну барадаты, калі паклаў з Васілём бервяном. Пацягнуўшы некалькі разоў пілу, Мітрахван загадаў спыніцца, вырваў канакрада сякеру, стаў хутка са злосцю папраўляць разварот. Так жа хутка нездаволена вярнуўся да козлаў. «Бяры, бяры!» — строга загадаў Васілю. З гэтай пары гадзіну другую гаварыла толькі піла. Мерна, роўна шархала яна, уядалася ў крамяную белую моц дрэва, сеяла на слізкую схаладнелую траву чыстае, як мука, пілавіння. Неўзабаве Васіль пачуў, што робіцца горача, зняў світу, кінуў на дровы, потым расшпіліў сарочку. Забыўшыся на становішчы сваё, ён пілаваў з той заўзятасцю і ахвотай, з якімі робіць чалавек, што ўзяўся за жаданы занятак. У гэты час на яго радасна было глядзець, ён нібы пахарашэў, стаў жывейшы, паружавеў і падабрэў. Стома ўсё больш абцяжарвала рукі, тулава, але ён не паддаваўся. «Душ ты!» — пахваліў Мітрахван, затрымліваючы пілу, аддыхваючыся, як клешч. Ён павярнуўся да канваіра. «Пакурыць трэба. Курыць». Мітрахван сеў на цурбак, зморана расставіўшы ногі, выняў капшук. Узяў двума пальцамі тытуню, працягнуў капшук Васілю, падаў не так сабе, а як знак павагі. І Васіль узяў гэта як знак павагі, стала, з годнасцю. Курылі павольна, з доўгімі зацяжкамі, астывалі на холадзе. Канакрад падсеў збоку, змораны, згорблены. «Калодкі, ядры іх, адны сукі, ніяк не даюцца, да і так і сяк, а яна хоць што!» Мітрахван і Васіль прамаўчалі. Васіль заўважыў на сабе зайздросны позірк канакрада, які прасіў акурачак, але зрабіў выгляд, што не здагадваецца, дасмактаў цыгарку сам. Кінуўшы дакураную цыгарку, Мітрахван падняўся першым. «Возьмемся». Васіль ужо зноў угрэўся, калі хтосьці па-прыяцельску ляпнуў яго па плячы. Васіль здзіўлена азірнуўся. Побач стаяў прыцярушаны мукою Косцік Хвошч, якога калісьці дражнілі Косцік Хвошчык. Мабыць, цэлы год не бачыліся. Косцік жыў і рабіў у мястэчку, і раптам такая сустрэча. «А я гляджу, ён ці не ён?» — засмяяўся Косцік. Васіль таксама усміхнуўся. «Я як ты то сюды трапіў?» Васіль не зніякавеў, не паказаў крыўды, кпліва па-маладзецку варухнуў плячыма. «Як? Арыштант! За што? Доўгі расказ». Але Косцік быў не такі, каб пры такіх акалічнасцях мог лёгка адступіцца. І не цікаўнасць простая брала яго. Справа датычылася прыяцеля. Прычым прыяцеля, як ён лічыў, ва ўсім слабейшага. Косціку не трэба было вялікай здагадлівасці, каб зразумець, што прыяцель гэты да таго ж адчувае сябе не так весела, як хоча паказаць. І прыйшлося Васілю, хочаш не хочаш, адкрываць закрытае на моцны замок недаверлівае сэрца. Пачаў спачатку так, абы адкаснуцца, суха, неахвотна, а потым неспадзеўкі разгарачыўся, стаў выкладваць усё з крыўдай, са злосцю. «І ты павёў іх? А што мне было рабіць? Аднаму? Я хацеў спярша, дык адзін наганам як трэсне. Усё адно людзей як-небудзь пазваў бы, калі спяць усе. У, гады! Не перадушаць іх ніяк», — пашкадаваў Косцік, і Васіль пачуў яго словах як бы спачуванне сабе. Расчулены, Васіль паскардзіўся: «Тут мяне самога ў бандыты прыпісалі». Ляпнуў: «Які ж ты бандит?» «Такі. Арыштантам от зрабілі». Косцік загарэўся памагчы. Я пагавару, каб праверылі, як усё было. І сам скажу, хто ты такі. Скажу, што ніякі ты не бандит, што ты такі, для якіх рэвалюцыю зрабілі, вот што. Хай за тое, што вінаваты, нагрэюць, а за што не вінаваты, адпусцяць. Не павераць мне, я ў камсамольцах, важна прамовіў Косцік. Я з самім Апейкам знаёмы. Стане цябе Апейка слухаць, будзе. І, каб зусім пераканаць упартага недаверлівага прыяцеля, дадаў: Знаеш, для чаго я то? Ён павёў позіркам па гары дроў і цурбакоў. Для млына, а ў млыне муку мелем для каго? Васіль маўчаў, не ведаў. Для горада, для Мазыра, нехватка дзецям, чырвонаармейцам і іншым. Мяне прыслалі сюды ў млын, як камсамольца, на выручку. Косцікавы вочы пыталіся: ясна? Васіль моўчкі кіўнуў галавою. Канваір, які, мусіць, ведаў Косціка, што дазволіў такую доўгую гаворку з арыштаваным, урэшце ўсё ж не так тонам загаду, як просьбы сказаў, каб канчалі гаварыць. Косцік падаў руку і хадою гаспадара пайшоў у млын. А Васіль узяўся за пілу. Позна ўвечары, вяртаючыся дамоў, старшыня валвыканкама Апейка рашыў зайсці да начальніка міліцыі. У пакоі начальніка было цёмна, свяцілася толькі акно ў дзяжурцы, і Апейка падаўся адразу на кватэру Харчава. Начальнік міліцыі жыў тут жа, у гэтым доме, ў двух пакойчыках з двара. Харчаў сядзеў каля ўслона босы ў галіфе з леямі і прапаленай на локці сарочцы. Мокрымі рукамі, аблепленымі луской, што серабрыста паблісквала в святле лямпы, чысціў рыбу. Якраз у пару прыйшоў, адказаў ён весела на прывітанне Апейкі. Як чуў, дзе налавіў, ці мо падарылі? Эге, падарылі. Так я і возьму. Плёткі потым на цэлы павет, найшоў дурня. Апейку яго словы не здзівілі, ён ведаў: Харчаў у гэтым непадступны, не возьме падарунка. Начальнік міліцыі дадаў ужо інакш разважліва: Одаранае яно, сказаць, і смаку ніякага, як лаза. Еш, калі хочаш, але пра смак не думай. Другое, калі сам палазіш, памокнеш, падрыжыш на холадзе, тады рыба, а ясі яе, як прорва. У Ламачах быў. Ночку не даспаў і вось бач, і гэта было падобна на Харчава. Пахадзіць, палазіць усюды, здабыць усё самому. Харчаў кінуў недашчышчанага ляшча, устаў, гукнуў жонку. Пачакай, сказаў яму Апейка, справа ў мяне, адзенься, пойдзем пагаворым. Харчаў па сваёй з ваенных часоў звычцы, не пытаючыся, пра што будзе гаворка, выцер ручніком рукі, хутка ўсцягнуў боты. Праз хвіліну ён выйшаў з суседняга пакойчыка ўжо ў гімнасцёрцы, моцна падперазаны, ўсім выглядам паказваючы, што гатовы да любой справы. Ён быў шырокі ў плячах, шырокі тварам, з чырвона-загарэлай дублёнай скурай, прысадзісты, падобны на каржакаваты палескі дуб, што моцна ўрос зямлю. Баявы кавалерыст, душа якога яшчэ жыла паходамі, атакамі, сніла украінскі стэп, ён хоць і моцна зацягваў папругу, быў ужо не такі стройны, як паўтара года назад, калі Апейка ўбачыў яго ўпершыню. Папаўнеў і неяк падабрэў тварам, падумаў Апейка, ідучы порач з ім па двары. І на цябе, брат, мірнае жыццё адбітак кладзе, кавалерыст заўзяты. Гімнасцёрка малаватая робіцца. Ён тут жа запярэчыў сабе, што Харчаў усё ж перамяніўся мала, што папаўнець і ад гэтага нібы падабрэць тварам ён мог бы і на фронце, старэш як ніяк. Да і якое яму мірнае жыццё, калі ў лесе маслакоўцы, калі таго і глядзі, кулю цэляць дзе-небудзь на дарозе. Апейка з нейкай зайздрасцю падумаў, што хоць ён на пасадзе і вышэй за Харчава, той у людскім уяўленні мае больш увагі і пашаны. Ціхі я, непрыкметны, як быў настаўнікам, так і застаўся ім. Харчаў жа адвага, надзея, герой. Ёсць скарга, Сказаў Апейка, калі начальнік міліцыі запаліў лямпу. Апейка знарок помаўчаў. Ён быў амаль таго ж росту, што і Харчу, быў таксама ў вайсковай форме, праўда, не ў гімнасцёрцы, а ў фрэнчы з грубага сукна, з вялікімі нашыўнымі кішэнямі на грудях і па баках, са стаячым каўняром, які падпіраў і цёр падбародак. Але ў сваёй форме ён выглядаў вельмі сціплым, дробным. Фрэнч быў яўна велікаваты яму, ад гэтага яго дробная сутулая постаць выдавала драбнейшай, як была сапраўды. «Якая скарга?» — запытаўся Харчаў. «Трымаеш чалавека без дастатковых падстаў, можна сказаць, невіноўнага». «Каго гэта?» «Дятла Васіля з Куранёў». На гімнасцёрцы на пятай на шырокіх грудях зазырчэў ордэн чырвонага сцяга, акружаны выгаралай паркалёвай зборкай. «А, все яны невіноўныя», — прамовіў Харчаў цвёрда, пераканана. «Што значыць усе?» «Усе, которые трапляются». «Гэта не доказ», — ціха, мякка запярэчыў Апейка тонам старэйшага, які абавязан паправіць, растлумачыць. «Трэба разбіраць канкрэтна. Кожны выпадак разбіралі, ёсць факты канкрэтныя, ёсць, ён прызнае іх». «Знайшоў дурня, прызнаецца ён, чакай». «Павінны быць канкрэтныя факты», — ціха, але ўпарта прамовіў Апейка. Старшыня валвыканкама папрасіў пратаколы допытаў. Стоячы пры лямпе, якая асвятляла бугрысты з залысінамі лоб, рэдкую павітуху чарнявых валасоў, моўчкі перагледзеў некалькі лісткоў. «Усё?» — падняў вочы на Харчава. «Всё? Больш нічога? Другіх фактаў віны яго няма?» «Другіх мы проста не ведаем». «Значыць, і спасылацца на іх не будзем. Чаму гэта? А калі я ўпэўнен, калі сэрца маё падказвае?» «Сэрца, дружа, можа часам і ашукаць». «І Шабета за тое, што птушка падазроная». «Даруй, але Шабета не даў ні аднаго доказу, што дзяцел бандыт. Ёсць толькі факт, які паказвае, што яго прымусілі правесці. І аднаго гэтага факта, калі на тое, досыць». «А я думаю, мала». Апейка заўважыў, як Харчаў рэзка з упартым выразам правёў рукой па папрузе, абцягваючы гімнасцёрку. Начальнік міліцыі быў нязгодным. Апейка мяккім голасам пастараўся растлумачыць: мала не таму, што факт адзін, а таму, што ён недастатковы для тваіх вывадаў. «Як гэта недастатковы?» «Ён, паўтараю, не гаворыць, што дзяцел бандыт або нават іх пасобнік». «Дык пасабляў жа, сам прызнаўся. Правёў пад абрэзамі адзін раз». «Да знайся, ідзі». Харчаў неспакойна захадзіў. «Адзін ці не адзін раз, пад абрэзамі ці не пад абрэзамі, усе яны, калі пападуцца, пад абрэзамі памагалі. Все чэсныя, ангелы, а маслакі арудуюць. Хто толькі іх корміць ды наводзіць?» Ён стаў перад Апейкам па-свойску, але цвёрда ўзяў яго за руку. «Я лічу, калі хочам кончыць маслака, няма чаго міндальнічаць. Памог маслакам — памог. Значыць, таксама ўдзельнік. Ну і пасядзі, папарся. Аднаго пасадзіш, другі баяцца будзе». «Баяцца будуць», — згадзіўся Апейка. Ён, зблізку гледзячы ў вочы Харчаву, уздыхнуў. «Але што мы за такая савецкая ўлада, калі нас свае баяцца павінны? Нічога, шкоды вялікай не будзе. Затое парадак будзе, дысцыпліна. Знаць кожны будзе як след, што спуску нікому не дадзім. Што б ні зрабіў, па ўсёй строгасці, як у рэвалюцыю. А то ж ну да чаго дайшло?» Харчаў загарачыўся. «Усюды ціша, спакой, і дзяцей бандытамі забылі палохаць, а тут у нашай воласці, под бокам у нас лазяць, абрэзы настаўляюць, грозяцца, мы сядзім, як цельпукі. Зрабіць нічога не ўмеем, міндальнічаем». Міндальнічаць з поганню, канешне, нельга. Але, Змітра, зразумей, не можам мы трымаць у турме чалавека без дастатковай віны. Без віны? Мы з табой, як у казцы пра белага бычка. Я адно кажу, а ты сваё гнеш. Харчаў зноў кінуўся ў контрнаступ. Ты што, знаёмы, што так упэўнены ў ім? Ты вось упекаеш мяне, што фактаў мала, а ў цябе яны ёсць. Апейка адказаў не адразу, нібы даваў Харчаву час супакоіцца. Многа, немного, а ёсць. Ёсць паручыцельства чалавека, які яго добра ведае і якому я веру. Ён апярэдзіў пярэчанне начальніка міліцыі. Калі хочаш, скажу, каб ён заўтра зайшоў да цябе. Пагавары, наш чалавек, надзейны. Апейка раптам папрасіў: ведаеш, а цяпер загадай, каб прывялі твайго злачынца. Давай паглядзім. Папытаемся разам. Харчаў неахвотна паслухаўся, выйшаў у калідор, гукнуў дзяжурнага. Вярнуўшыся, ён сеў за стол, дзелавіта заклапочаны, строгі, нібы загадзя гатовы да размовы з арыштаваным. Моцныя чырвоныя з набухлымі венамі рукі яго, сплёўшыся пальцамі, важка ляжалі на стале перад ім. Апейка, які сядзеў збоку стала, падсунуў да сябе газету, дастаў аловак, што тырчаў з кішэні фрэнча, стаў выводзіць завітушкі подпісаў. Увайшоўшы, Васіль прыжмурыў вочы ад святла, мелькам, без якой-небудзь цікавасці прабег позіркам па Апейку, з-пад ілба ўтаропіўся ў Харчава. У яго быў такі выраз на твары, які, здавалася, Апейку гаварыў: «Ведаю, навошта паклікалі, пра што пытацца будзеце. Дабра не чакаю». Харчаў расчапіў рукі, зварухнуўся. Ты што ж гэта, друг, не прызнаешся? Выразна, аддзяляючы кожнае слово, прамовіў ён. Не прызнаешся, што памагаў Маслаку? Васіль адвёў позірк у бок, пераступіў з нагі на нагу. Не памагаў я. Як жа не памагаў? Васіль прамаўчаў. Апейка ўбачыў на яго твары затоеным насцярожаным, так і ведаў, гэтага і чакаў. Скарыстаўшы момант цішыні, старшыня валвыканкама загаварыў сам, запытаўся пра такое, што, здавалася, не мела ніякага дачынення да гаворкі: «Які надзел у цябе?» Васіль абыякава адказаў: «Зямля добрая». Ат, якая зямля? У нас у Куранях зямля ёсць і добрая. Е. Ды не для нас. Для каго ж? Варухнуўся Харчаў. Васіль не адказаў. Чаму ж ты супроць землеўпарадкавання? Я супроць? Яўна не згадзіўся Васіль. А як жа? Не ты навёў маслакоўцаў, каб сарвалі перадзел, умяшаўся Харчаў. Васіль не знайшоў, што сказаць. Апейка заўважыў, як хлопец зноў стуліўся безнадзейна. Што тут скажаш людзям, якія ведаюць адно: вадзіў, памагаў, разумець нічога не хочуць. Я ведаю. Ты не бандыт, прамовіў раптам Апейка. Васіль ажыў, але тут жа схамянуўся, стрымаўся, кінуў насцярожаны позірк. Ты не бандыт, паўтарыў Апейка больш цвёрда. Ты проста баязлівец, трус. Апейка сказаў гэта нядобра, з асуджэннем. Але Васіля ні яго слова, ні тон гаворкі было відаць не пакрыўдзілі. Ён глядзеў ужо на Апейку не толькі з насцярожанасцю, з надзеяй, праўда, недаверлівай. Апейка неспадзеўкі стаў злавацца. Чорт вас пабяры! Нават злуючыся, ён гаварыў роўна ціха. Для вас, для вашага шчасця стараюцца, гінуць людзі, а вы? Вы за сябе пастаяць не ўмееце. Ты не бандыт, ты крот, які капаецца ў сваёй нары і толькі адну сваю шкуру беражэ, а там хоць трава не расці. Хай другія прынясуць табе шчасце на талерацы. Ты, канешне, з зямлі добрай узяць не адмовішся. Васіль пры гэтых словах кіўнуў галавою. Хто ад такога адмовіцца? Канешне, ты не супроць землеўпарадкавання і сам жа памог сарваць яго. Апейка заўважыў, што хлопец хацеў штосьці запярэчыць яму, але стрымаўся, пабаяўся, відаць, угнявіць. Эх, разгаварыўся суддзя, падумаў з одумам аб сабе старшыня. А ён стаіць, хоць бы што, ў галаве адно: пусцяць ці не. Я всё, я пагаварыў, сказаў ён начальніку міліцыі. Калі дзяжурны, што ўвайшоў на голас Харчава, паказаў хлопцу на выхад, Васіль нечакана пакланіўся. Апейка не памыліўся. Васіль, слухаючы яго, і праўда думаў аб адным: пусцяць ці не пусцяць. У ім, як ніколі за апошнія дні, забруілася, затрапятала надзея: можа, пусцяць. Всю ноч, слова за словам, думка за думкай успамінаў, перабіраў ён гаворку ў кабінеце Харчава, нібы нанова перажываў яе. Гадаючы пра свой лёс, ён адчуваў, што трымаўся не так, як трэба, маўчаў, не апраўдаўся і цяпер лаяў сябе за маўклівасць. Такі зручны момант упусціў недарэка. Адно толькі што пакланіўся добра. Знак пашаны, канешне, даспадобы начальству. Спраўдзіў такі хвошчык сваё абяцанне. Пайшоў да валаснога начальніка, значыцца, не брахаў, што з самім Апейкам знаёмы, як сваяк той. Глядзі, як сігануў. І што ў камсамольцы запісаўся, таксама, відаць, праўда чыстая. Дзякуючы ў думках таварышу, мімаволі пазайздросціў. Выскачыў хвошчык, хітры. Все хвашчы хітрыя. Пазайздросціў не са злосцю, не з абурэннем, а добра. Хітрасць, як тыя грошы, як удача, шчасце. Думкі ад Косціка непрыкметна перабеглі да Апейкі. Згадаў дробную ціхую постаць старшыні, здзівіўся: такі нявідны, а столькі ўлады ў руках трымае. Начальнік усёй воласці. Што асабліва ўражвала, маючы такую ўладу, разам з тым просты і абыходлівы. Як толькі падумаў пра Апейку, жыло зноў затрывожыла неадступнае жаданае: можа, пусцяць. Сказаў жа: ты не бандыт, не бандыт, знаю. Сказаў. А ён жа ніхто сабе, а начальнік воласці, улада. Слова яго штосьці значыць, не бандыт. А калі не бандыт, то не павінны трымаць. Няма такога закону. Але думкі гэтыя, добрыя спадзяванні тут жа мяшаліся з халодным, звыклым сумненнем. Наўрад. Так цябе і пусцяць. Чакай. Харчаў маўчаў, нязгодны, канешне. Ды і гэты ж таксама лаяў. Васіль успомніў, як сярдзіта, непрыязна кінуў яму Апейка папрок: крот, баязлівец. І на змену трывозе аб тым, пусцяць ці не, прыйшла упартая злосць. Прыставілі б табе абрэз да грудзей, паглядзеў бы я, чтоб ты запяяў. У мястэчку, у кабінетах, за спінамі міліцыянераў. Все вы смелыя. Он як яно ўсё павярнулася. Як знарок, всё супроць яго. Нават перадзел зямлі і той нібы ад яго залежаў. Нібы ён не за перадзел. Дабра сабе не хоча. Ад шчасця свайго, ад зямлі адмаўляецца, і вось жа паспрабуй дакажы тут, што не вораг сабе. Учапіліся, ведаюць адно: вадзіў, памагаў. І ведаць, здаецца, іншага не жадаюць. Маслакі праклятыя! Взяла іншы кірунак думка Васіля. Трэба ж было налезці ім якраз на мяне, увесці ў такую бяду. Ён думаў пра маслакоўцаў апошнімі днямі не ўпершыню. Думаў з непрыхільнасцю, з тайнай, неадступнай надзеяй адплаты, помсты. Сёння, аднак, да яго думак прымяшалася іншае. А чаго ім перадзел еты не даспадобы? Чаго яны свой нос сунуць? А мо яны не самі? Мо папрасілі іх? Уразіла Васіля адкрыццё, і тут жа прыйшла загадка, якая потым жыла ў ім многа дзён. А калі папрасілі, то хто? На гэта у яго не было адказу. Ён не ведаў. Мог адно рабіць здагадкі. Але здагадкі для Васіля былі нішто, ён цаніў толькі тое, што ведаў, што бачыў. Гэтыя Васілёвы развагі перамешваліся з гарачымі і трывожнымі згадкамі пра Ганну. Ён нібы зноў стаяў каля плота, чуў шум груш на чарнушкавым агародзе, брэх сабак, бачыў цьмяную шэрань туману над балотам. Калі ў мары і ўяве браў яе рукі ў свае, гарнуў да сябе, пытанне, якое так трывожыла, пачынала паліць неспакойна, нясцерпна: пусцяць ці не? Пытанне гэтае жыло ў ім і ўвесь наступны дзень, у які ён зноў пілаваў дровы каля млына, шоргаючы пілой з самага ранку. Васіль быў асабліва маўклівы, рабіў з нейкай рэдкай лютасцю да знямогі. Нават Мітрахван не вытрываў, пад вечар паскардзіўся: «Замучыў ты мяне, хлопец, нашчэнт». Дзень быў няроўны, то пасвятлее, то зноў насунуцца нізкія кужэльныя хмары, абложаць все неба так, што стане цёмна, як вечарам. Адзін раз парывісты ветер, шалёна круцячы, кінуў на двор хмару снежных высевак, абсыпаў траву, дровы, дыхнуў халадэчай. Такі няроўны, як гэты дзень, быў настрой Васіля, у якім мяняліся добрыя спадзяванні і злыя сумненні. «Не пусцяць», — рашыў ён, вяртаючыся. З маленства прызвычаены да крыўды, да злога, ён знарок рыхтаваў сябе на горшае. Трымаў у душы недавер'е да таго, што можа адбыцца жаданае. І калі пасля звароту хлопец вартавы загадаў яму збірацца, Васіль прымусіў сябе не паверыць, што гэта і ёсць тая чаканая хвіліна. Ён спакойна надзеў світу, як звычайна хмурна сутуліўся, чакаючы загаду. Толькі калі вартавы сказаў, каб узяў і рэчы, сэрца Васіля дробна, соладка затрымцела. «І торбу?» — перапытаў ён, баючыся, што памыляецца. «Всё», — адказаў вартавы. Васіль, беручы торбу, заўважыў, што рукі дрыжаць. «Ну, ядры яго, бувай!» — залапатаў канакрад. «Адлежаў, адбыў, мазалёў не нажыўшы, лёгка! Бувай, ядры яго, не памінай ліхам!» Барадаты Мітрахван прабурчаў толькі: «На мароз бярэ!» На ганку Васіль знянацку натрапіў не на каго іншага, на самога Харчава. Грозны начальнік міліцыі, не зважаючы на моцны халодны ветер, стаяў у гімнасцёрцы, на якой, як заўсёды, быў ордэн. Убачыўшы яго, Васіль мімаволі насцярожыўся. «Ну, дадому?» «Ды не кажуць, куды». «Дадому. Адпушчаем. Толькі глядзі. Другі раз будь разумнейшы, зноў зробіш так, не спадзявайся на ласку. Так і ведай». «Ведаю». Харчаў помаўчаў, адхіліўшы галаву ад моцнага напору ветру. «У вас там хтось шахер-махер маслаку робіць, пасабляе?» «Можа, пасабляе». «Не можа, а точно. Скажы там у сяле, што маслаку і ўсёй яго хэўры хутка труба будзе. Скажы, што я, Харчаў, паабяцаў. Так і перадай». «Перадам». Харчаў павярнуўся і важка, моцна ступаючы, падаўся ў пакой. Нават калі Васіль адзін пайшоў па вуліцы, галоўнай местачковай вуліцы, яму яшчэ добра не верылася, што ўся тая недарэчная, прыкрая гісторыя скончылася, што ён ужо не пад прыглядам варты, не арыштант. А вольны казак, што можа ісці туды, куды хоча, куды вядзе сэрца. Ён і не агледзеўся, як прайшоў вуліцу з радамі дробных крамак, з разнастайнымі шыльдамі і шыльдачкамі, як павярнуў к гары і паўз двухпавярховы дом воласці пачаў борзда ўздымацца па чырвона-глінянай каляіністай дарозе. І гару, увесь немалы круты ўздым, адалеў ён ураз, не прыпыняючыся, не аддыхваючыся, поўны незвычайным адчуваннем нецярплівай, крылатай лёгкасці ў сабе. Узляцеўшы на гару, убачыў перад сабой знаёмую дарогу з пабурэлым курганам справа, з голымі дубкамі, наводдаль у цемнаватай хмурай далечы, нізкую роўняць палёў, што ішлі пад самыя глінішчы, пад хмызнякі і балоты, за якімі таіліся родныя, жаданыя курані, стаў як бы больш верыць у рэальнасць таго радаснага, якое толькі што адбылося. Мітрахван казаў праўду. Брала на мароз. Удзень гэта амаль не адчувалася, а цяпер з надвячоркам мароз вельмі прыкметна мацнеў. Па гары спераду наўкася кідаўся густы ветер, сек дробным снегавым крупіннем, абцінаў холадаў, быў такі пранізлівы і дужы, што зрэбныя Васілёвы штаны і нават рудая світа, якая ліпла да ног, амаль не бераглі. Але Васілёў настрой ад гэтага не ападаў. Васіль як бы і не заўважаў холаду. Борзда тупаў прадранымі лапцямі па ўкамянелай камякаватай храпе, што біла ў падэшвы ў пяткі, грэўся добрымі, вясёлымі думкамі. Думаў пра Косціка, які так удала налучыўся. І хто б мог сказаць загадзя? Так памог, думаў пра маці, як яна там адна, як спаткае. Згадваў Володьку, што робіць Гарэза. Вельмі хацелася хутчэй пабачыць Гуза, ці спраўны, ці добра даглядалі гэты час без гаспадара. Ці навезлі з балота сена, трэба заўтра ж праверыць стагі, можа, не дай бог, расцягваюць іх злодзеі. А над усім гэтым, над неспакойнаю, бязладнаю мітусянінай думак была радасць спаткання з Ганнай. Калі думаў пра яе, ногі самі сабой паддавалі хады, брала моцная нецярплівасць. Ох, каб хутчэй пабачыць, сустрэцца, памірыцца. Ён быў так акрылены радаснай пераменай, што насуперак сваёй звычайнай насцярожанасці мог думаць толькі пра шчасце. Трывога да яго амаль не даходзіла. Пра заляцанне Яўхіма думаў спакойна, нават бесклапотна. Што яму той Яўхім? Пакуль падышоў Давадавіч, насунуліся поцемкі. Мусіць, каб не снег, навокал была б густая чарната, але снег адганяў цемру, бяліў усё. Ён ужо, як соллю, поўніў ямкі ў храпе, каляіны, канаўкі, і дарога выглядала нібы па-святочнаму падбеленай. Маляр, які фарбаваў дарогу беллю, зрабіў не ўсё, але і так і ў бела-цёмным роспісе радавала яна вочы. Рэчка за Вадавічамі, што перарэзвала балоты і падкову грэблі, з берагоў ужо была забрана лёдам, снег, які лёг на яго, белеў роўна чыста. Між гэтай некранутай белі вада пасярэдзіне здавалася густой, чорнай, як дзёгаць. Калі Васіль паглядзеў на яе, зрабілася нібы яшчэ халадней. Хоць ішоў хутка, ветраны холад абцінаўся мацней, усё злей, асабліва ногі ў каленях. Хлопец стаў, пацёр калені далонямі, потым, каб сагрэцца, пабег, знарок па-заячы падкідваючы нагамі і прытупваючы, перамяніўся на хаду толькі за балотам, можа, праз вярсту. Неўзабаве каля глінішчаў сышоў са шляху, узяўся проста на курані. Хоць мог ісці і сялом, знарок абмінуў яго, каб не сустракацца з людзьмі, падаўся сцежкаю па полі паўз могілкі. Абышоў падмерзлым узболаткам і алешнікі, зрэзаў вялікі круг, снег ужо начыста выбельваў сцежку і дарогу, на якую выбраўся за ўзболаткам, хмызнякі па баках цямнелі незвычайна рэзка. Тут ветру не было. Стала цяплей. Вакол панавалі цішыня і чысціня. Хараство першых зазімкаў, якія асабліва хвалююць і радуюць, і Васіль паддаваўся ўладзе гэтага хараства. Недаверлівае, насцярожанае сэрца больш і больш поўнілася шчасцем. Ганна, маці, гул, стагі — всё было ў гэтым шчасці. Калі наблізіўся да Ганнінага селішча, прыпыніў гон, пайшоў цішэй, гулка закалацілася сэрца. Вунь плот той, тыя грушы. У хаце свяціліся вокны, праз шыбу убачыў мачыху каля печы і Хведьку, які корпаўся на ўслоне. Ганны не было. Мабуць, к дзеўкам пайшла. Адарваўся ад шыбы, падаўся ў сяло. Яшчэ амаль усюды свяціліся жоўтыя варухлівыя агні, водсветы, лучыны. Сярод іх асабліва блізкі, родны, вылучыў агеньчык сваёй хаты. Гарыць лучына, значыцца, маці дома, не спіць. Можа, думае пра яго, сумуе і не ведае, што ён каля парога. Васіль ужо блізка быў ад хаты, калі пачуў наперадзе Ганнін голас, мяккі шорхат крокаў. Ён памкнуўся падацца да яе і адразу ж убачыў: яна не адна. Здалёк праз прыцемак адчуў, хто гэты другі. Яшчэ не думаючы нічога, хутка ступіў да Ясакара, што быў побач, стаяў за ім разгублена, сачыў за постацямі. Гэта была такая неспадзяванасць для яго нядаўняй радаснай бесклапотнасці. Яны ішлі па другі бок вуліцы, ішлі асобна, не вельмі блізка адно ад аднаго. Яўхім не хапаў яе нават за руку, ішлі проста як знаёмыя. І ўсё ж і гэта апаліла Васіля гарачай рэўнасцю, пякучай крыўдай. Яно ідзе з яго супернікам, яго непрыяцелем, у такі дзень, калі ён так ірваўся да яе. Яна так сустракае. Яўхім і Ганна набліжаліся. Ганна ішла, опусціўшы галаву, ці то хавала твар ад марозу, ці то глядзела на дарогу, на снег. Яўхім ступаў разваліста, засунуўшы рукі ў кішэні паддзёўкі, збіваючы калі-нікалі наском бота мёрзлыя камякі. У поцемку чырвоным вочкам зырчала цыгарка. Нават у тым, як ішла Ганна, абыякавая да ўсяго і, здавалася, таксама да яго, да Васіля, у тым, што на яго хваляванне яна нават брывом не варухнула, ішла, нібы нічога не было, вартага якой-небудзь яе ўвагі, бачылася Васілю вялікая крыўда. Тое ж, як спакойна, прывыкла трымаўся каля яе Яўхім, яго ўпэўненая, развалістая паходачка, нібы ўсё на зямлі належыць яму, яго ганарлівая цыгарачка ускінула ў хлопцы буру нянавісці. Корч задавока! Думае, як багацце ў яго, дак і ўсё. Яго нянавісць была тым большая, што ён лічыў, ведаў, што багацце сапраўды ўсё, што ён нішто перад Яўхімам. Ён адчуваў, што Яўхіму, калі захоча, проста як чхнуць, адбіць у яго Ганну. Все дзеўкі на багацце падкія. Калі праходзілі каля Ясакара, Яўхім заўважыў Васіля. Ён вырваў з кішэні руку і ухапіў цыгарку, так здзівіўся, пазнаўшы. Але гэтае здзіўленне было толькі момант. Спрытны Корч тут жа знарок заступіў Васіля, схаваў ад Ганны, адышоўшы некалькі крокаў, нахіліўся да яе, сказаў штосьці. «Ідзі, не брашы», пачуў Васіль яе адказ. Ганна раптам засмяялася. Смех гэты пранізаў сэрца. Васіль недарэчна Разгублена паправіў торбу і, не цямячы больш нічога, не бачачы, як сляпы, выступіў з-за ясакара.